Так, дорогие мои дорогие. Усім привітаночки. Так, зараз будем раскидывать посылку. Так, починаем. Так. Я в попередній раз, здається, забув закинуть УДС. В этот раз треба не забыть. Я буду, знову ж таки, ой, ёпта, кашлять, чихать усю трансляцію. Тому що, як я вже узгадував на попередніх, здається, я, блядь, знаходжуся під впливом охуєвших алергенів, а менавіта пыльцы. Причому я навіть не ведаю до кінця яких кветок. Але кожне лето тут у Кракові я просто помираю нахуй. То есть конец мая, червень и там навіть початок липеня. Это просто незносное, насамрэч, незносный стан. Так. Таму выбачай, калі буду гаварыць у нос, буду кряхцець, прыдзець. Гэта ўсё праз алергію. Я не магу нічога з гэтым пакуль што зрабіць. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Так, ДС. Такс. Так, усё ёсць. Все ёсць. Шановные. Напишите, дарэчы, хто ўжо падлучыўся, наколькі добра мяне чуваць. Ці няма лагаў якіх-небудзь. Зараз я яшчэ вебку подключу. Вебка, вось. Усім прывітаннічкі. Праз пару дзён пачынаецца летні сезон нашага каналу. Хаця у сэнсе контенту гэта пакуль што не азначае, што у мяне атрымаецца рабіць яго больш. Хутчэй наадварот, у мяне набліжаецца сесія, набліжаецца абарона дыплому, і я трошкі заёбаны. Так, вітаю маянезіку. Прывітанне, маргінезныя гайлайты. Чуваць добра, гэта добра. Ну вось. Блять, орех захраснуў у зубе. Блять. О, здаецца, нормально. Жыць можна. Ну, неяк так, карацей кажучы. Я сёння, дарэчы, планую доўга стрыміць. 6 гадзін. План у нас такі сёння, што спачатку мы будзем глядзець відосы, вамі замоўленыя, а потым паспрабуем подрубіць канфу. І я спадзяюся, што гэта будзе стрым не толькі вялікі па часе, але яшчэ і па колькасці контенту, па насычанасці ім. Так. Збіраюцца пакуль што людзі. Пішыце, як вашыя справы.
мабыць, штосьці хацелі б абмеркаваць на пачатак нашай сустрэчы сённяшняй. Я з такіх найбліжэйшых мне навінаў магу распавесці вам аб тым, як у Кракаве прайшоў рэферэндум нядаўна як гэта па-беларуску сказаць-то, па скасаванні мэра Кракава, карацей, аб ягонай адстаўцы, аб ягонай і рады гораду. Рада гораду гэта галоўны такі орган, які прымае рашэнне. І гэты рэферэндум быў прысвечаны менавіта таму, каб іх паслаць нахуй, што мэра, што раду. Пасля 2 год, здаецца, абралі іх у 23-м на выбарах мясцовых. Ну і, карацей кажучы, жыхарам не спадабаўся гэты мэр, не спадабалася гэтая рада, і на рэферэндуме яны паслалі нахуй мэра. Але на раду ім не хапіла яўкі, не хапіла там некалькі тысячаў галасоў, таму рада застаецца. Пры гэтым, хутчэй за ўсё, нічога асабліва не зменіцца, таму што сістэма мясцовай улады ў Польшчы выглядае так, што асноўная ўлада знаходзіцца ў руках рады, такога калектыўнага органу, а мэр з'яўляецца такім проста фронтменам, прадстаўніком гэтай рады. І ў нас фактычна проста скінулі фронтмена, пакінуўшы раду, то бок фактычна пакінуўшы тых самых людзей, якія прымалі рашэнні, якія людзям не падабаліся. То бок там стрэфа чыстага транспарту, падвышка цэнаў на білеты і гэтак далей, гэтак далей. Гэта не тое, каб вельмі цікава абмяркоўваць сядзець, просто сам факт таго, што у такім вялікім горадзе, як Кракаў, удалося сабраць 30% яўкі насельніцтва і прагаласаваць супраць цяперашняга прэзідэнта. Што нават у самой Польшчы здараецца не тое, каб часта, і наогул, наколькі я ведаю, не здараецца ў такіх вялікіх гарадах, а Кракаў, я нагадаю, гэта другое па насельніцтву места у Польшчы. Тут жыве каля 800 000 чалавек. Канешне, не Варшава, але амаль што Варшава. Ды справы добра, хутка экзамены, трэба рыхтавацца. Так, гэта жиза. Я вось рыхтуюся зараз да экзамену па фармакалогіі. Да і ў прынцыпе да сесіі, да здачы, да абароны, дакладней, дыплому. Гэта ўсё, як заўсёды, прыходзіцца рабіць у апошнія хвіліны перад тым, як сама гэтая абарона адбудзецца. Вось. Што яшчэ цікавага распавесці? Да, ў прынцыпе, нічога адразу ў галаву не прыходзіць. Я недавно размаўляў з палякамі, сябрамі, і сказаў, што трэба левацкі лозунг аб тым, што планета пłonie, то бок планета палае, перарабіць на Москва пłonie, Москва палае. І то ёсць добра. І гэта добра. Вось, у святле апошніх навінаў. Всем привет из деревні Бруклін. Прывітанне, містер Наскавец. Вас я заўсёды рады бачыць у сваім чаце, у сваіх чатах, нават, можна так сказаць. Дарэчы, хто яшчэ не далучыўся да нашага платнага чату у ТГ, вельмі раю, там весела. Вось. Хок, вельмі смешны мем. Яшчэ. Гэта таксама варта было адзначыць. А так у нас, глядзіце, што у планах знаходзіцца на гэты стрым. Відосы. Спасылкі ўсё ў апісанні, нагадваю, у тым ліку спасылка на чэргі нашыя. У нас ёсць відос па 3-й чарзе. Замовілі 10 хвілінаў. Ён не замоўлены цалкам чамусьці, але 10 хвілінаў ёсць. І я думаю, мы пачнем з гэтага відэа, каб задаць тон
сённяшняй дыскусіі. Такс. Ну і я вас заклікаю данаціць таксама, таму што акрамя гэтага відэа мы можам паглядзець штосьці яшчэ цікавае сёння, або пойдзем просто ў другую чаргу, там відос смаўжа, яшчэ нейкія відосы былі. Я думаю, будзе аб чым сёння пагутарыць. Такс. О, вось, як вы бачыце, стрым пачынаецца правільна. Так. У нас з вами відэа з каналу Алесь. Тут крыж ягелонскі, фон Далвец. Называется Коваленко і К. Патрабуе ад ураду жмудзі прыцягнуць да адказнасці шпегаў ды павярнуць віленскі край. Калі разумееш, што наступныя 10 хвілінаў будзеш просто драчыць пад сталом. Настолькі гэта ахуенны відос, я прачуваю. Так, ну давайте. Приступаем. Петиція до ураду Жамойської республіки, журналістами громадянської супольності. Перші секунди вже базує. Жамойці. Санкції супроти Республіки Білорусь учинили зміни во внутрішній політиці московського політичного режиму в Білорусі, до російської і покреслено антибілоруської, до розгону громадянської супольності, обмежування свободи слова для журналістів і подавлення білоруської позиції. Це посприяло вводу неабмежаванай колькасці. Мало хто ведае, але гэта батя Олега Фрэна. І гэта зараз не жарт. Московских войсков і порушення. Ну, мабуть, так трошечки. Міжнародних домольств. Привіт, секс-машина. Привітання. Правда, мені здається, ти мене з кимсь переплутав. Міжнародної безпеці і військових учениях. Підсумовуючи іншими словами, це відкрило полночний фронт московської агресії супроти вольної і миролюбивої України. Парламент Жамойці свідомо визнав московську газпромівську політичну махлярку аферистку Тихановську президенткою тільки на підставі фейкових виборів, не звертаючи увагу на потребування Конституції Республіки Білорусь і проводить парламентські вибори першими, не президентські. Але великобелорусько-литовський народ визнає гэтую особу політичною аферисткою і махляркою. Урад Жамойці предоставив ахову са спецслужбі. Да рэчы, хто не ведае, таксама беларуска-літоўскі народ, гэта вось гэтыя 4 хуі, што перад намі зараз стаяць. Гэта ўсе яны, тыя самыя старыя свіны. Жамойці, каб схаваць яе ад беларусаў у выгнанні, якія пацярпелі ад крымінальнага злачынства Тихановскай. Таксама урад Жамойці выдаў гранты офісу Тихановскай у памеры 400 000. Гранты, дайце мне, калі ласка, гранты таксама там спасылкі на донаты ў апісанні. Я просто жыць не магу без грантоў сваёй аўдыторыі. Штогод з падаткаў абывацеляў Жамойці на палітычную актыўнасць Тихановскай. За гэтыя грошы офіс Тихановскай гадамі праводзіць махлярскую прамаскоўскую палітычную дзейнасць, чым парушыў бяспеку і стабільнасць усяго усходнееўрапейскага рэгіёну. Мы, великобеларускі літоўскі народ, патрабуем ад ураду Жамойці, яе журналістаў і грамадзян. Мне падабаецца думаць, што ён менавіта што уяўляе сабе на пісьме гэтае слово як беларуска дэфіс літоўскі народ. Супольнасці. Выбачыцца перад великобеларускім народам, спыніць падтрымку і правядзенне санкцый палітыкі супраць Республікі Беларусь, разогнать офіс Тихановской, Жамойскому следчому комітету і прокуратуры Жамойці распачаць крымінальную справу о присвоении грошей жамойских податоплательщиков офисом Тихановской. Промосковские политики Жамойці мусять недокладно подать у отставку, спрыять и допомагать ААН у справе транзиту украинского збожжа праз Великой Литвы Беларусь у Балтийской порты згодно домовы Великой Литвы Беларусь. Украины... Мне здаецца, ён ужо сам заблытаўся ў гэтай хуйні, то бок, калі б яго зараз папрасілі пераказаць сваімі словамі тое, што ён прачытаў, ён бы абкакаўся і
так бы мовіць, аддзяліў бы ад сябе малы балскі народ. США Еўразвязу. Катэгарычна выключыць і не спрыяць удзелу Масквы ў гэтай дамове по любой прычыне. Мы мусім адзначыць, тут паглядзіце, тут яшчэ склейка была ахуительная. мы мусім адзначыць, што звернем увагу генеральны сакратарат. Не, ну чытаць гэта сапраўды катаванне для большасці насельніцтва зямлі. Я не здзіўлены, што ў людзей выклікае гэта такія праблемы. На дзіўную знешнюю палітыку жамойкі, асабліва ў слых. У адносінах Беларусі, якая выклікае шкодныя і нядобрыя змены бяспекі і стабільнасці ва ўсходняй Еўропе. 5 чэрвеня 2022 года. Народ Вялікай Літвы Беларусі. The government of Jamoitia, Lietuvos Respublika, its journalists and civil society. Нарэшце на нармальнай мове. Sanctions against Republic of Belarus caused changes in internal policy of Moscow, political regime in Belarus, to racial and strictly anti-Belarusian, Persian social society. Блін, паглядзіце, а іх цяпер ужо 5. 5 ліцвіноў. Freedom of speech restriction for journalists and suppression of Шырыцца наша армія. Belarusian opposition. That also facilitated invasion by limited account of Russian Federation troops, breaking international agreements on security and military exercises. Summing up, it opened Northern Front for Russian Federation aggression against free and peaceful Ukraine. А вось гэта прыйшлі ўжо пакаваць санітары. Parliament of Jamoitia, Рэпрэсіўны апарат Літвы. Жмудзінскай рэспублікі, ці як там было. Lietuvos Respublika consciously recognized Moscow Gazprom figure Tikhanovskaya as a president, so-called president, taking into account only fake elections, regardless constitutional law of Republic of Belarus and its requirements for parliament elections first, not presidential. Yet this person is really considered as a political swindler by the people of Belarus. Security forces of Jamoitia, so-called Lietuvos Respublika, provided security for Tikhanovskaya to На гэтым відосе 125 праглядаў. protect І 2 падабайкі. А на канале тут 35 падписчыкаў. Вось гэта класычны партрэт насамрэч любога маладога палітычнага калектыву, які ўзяўся змагацца з хунтай блядь, як гэта было, з хунтай хунтэс Святланы Ціханаўскай. Такія моманты ўзнікае пытанне, няўжо людзі не разумеюць, наколькі не тое, што смешна гэта выглядае, а ў прынцыпе гэта не выглядае. То бок галоўная праблема гэтых людзей, што для большасці юзераў у інтэрнэце, нават які цікавяцца палітыкай, і гэтыя відэа яны не існуюць, іх проста няма. Гэты відос, колькі у якім годзе ён выйшаў, 22 год, 11 чэрвеня. Ён, блядь, за гэтыя гады набраў менш праглядаў, чым любы мой стрым, які я просто подрубаю, блядь, пізжу на камеру. У такія моманты, я не разумею, гэта у людзей адсутнічае разуменне таго, што іх ніхто не заўважае, пра іх ніхто не ведае. Ці ім похуй, яны ведаюць пра гэта, але ім похуй. То бок яны проста выклалі гэты відос для справаздачы, каб, не ведаю, каб здавалася ім або іхнім спонсарам, калі такія маюцца, што сапраўды адбываецца нейкая бурлівая дзейнасць, нейкае змаганне з рэжымам Ціханаўскай у Літве. Ось на гэтае пытанне хацелася б сапраўды пачуць адказ. Маргінес, як думаеш, нахуя Тихановська припиздувала в Україну? Ой, ну гэта хуй ведае насамрэч. Тихановская, яна ж не сама припиздувала в Украіну, яе туды запрасілі. І выхлопу для саміх беларусаў ад гэтай сустрэчы не будзе ніякага. Там абсалютна ўсё, што адбывалася вакол сустрэчы, паказвае на тое, што гэта быў проста спектакль. Не тое, каб я вельмі моцна паглыбляўся ў тэму, не тое, каб я сачыў за ўсімі перамяшчэннямі спадарыні Святланы па Украіне, там па Кіеве, але
Тыя рэчы, што я заўважыў, яны паказваюць на тое, што яе запрасілі проста для таго, каб павысіць свае перамоўныя пазіцыі у дыпламатыі з Беларусю, у дыпламатыі з Лукашенко, я маю на ўвазе. То бок мэта была не ў тым, каб палепшыць свае стасункі з нейкім умоўным дэмакратычным асяроддзем беларускім за мяжой. Не, або там унутры Беларусі, тым людзям, якія яшчэ засталіся, якія яшчэ не здохлі, блядь, у турмах за тое, што яны па-беларуску слова сказалі. Не ў гэтым заключалася мэта. Мэта заключалася ў тым, каб гэтую сустрэчу паказалі па навінах, і Лукашенко паляцеў у стратасферу на сваім бамбячым пукане. Больше не бачу ніякіх прычынаў. Пазней там яшчэ дыпламатам паказваць пачалі, што, напрыклад, дэталі ракетаў, якія ляцяць ва ўкраіну з боку Расіі, яны змяшчаюць у сабе дэталі, якія вырабляюцца на такіх прадпрыемствах, як Інтэграл. Пазней, калі падрабязней разабрацца, апыняецца, што гэтыя дэталі яны выпрацоўваліся яшчэ да 2014 году, але людзі далей за загаловак не чытаюць. Людзі, якія далучыліся да нашага платнага чату, яны ведаюць цудоўна, на што я раблю адсылку зараз. Карацей кажучы, я проста бачу гэта проста як адзін шэраг падзеяў, якія ўсе на адну тэму, усе з адной мэтай, каб умоўна папужаць Лукашенко, каб стварыць для яго ўражанне, што Украіна сапраўды не іранічна на поўным сур'ёзе разглядае варыянт перамоваў з аб'яднаным пераходным кабінетам, з КР, з Ціханаўскай у асабістасці, каб Лукашенко трохі заёрзаў на крэсле. Хаця я думаю, што насамрэч яму абсалютна похуй. То бок, Ціханаўскую спрымаць сур'ёз у 26-м годзе не прыходзіцца. Гэта вось выглядае як тыповае няўдалае украінскае цыпсо, якіх, на жаль, досыць шмат. То бок, калі мы не бярем пад увагу мемы усялякія ў інтэрнэце, калі украінцы пачынаюць жартаваць там пра ХОК, пра палаючую Маскву, то ў прынцыпе прапаганда Украіны, яна за гэтыя гады асабліва не змянілася. То бок яна ўсё яшчэ выглядае крынжова. І тое, што яны праз 6 год дасталі, блядь, струны труп, палітычны труп Святланы Ціханаўскай, не падвышае ў тым ліку нейкі аўтарытэт Зяленскага ці Украіны ў вачах беларусаў, таму што беларусам самім ужо даўным-даўно похуй на Ціханаўскую. Неяк так. Я не лічу, што гэта была вялікая падзея. Там потым яшчэ апынулася, што яна сустракалася з добраахвотнікамі украінскімі, якія нават не з'яўляюцца ў поўнай ступені добраахвотнікамі. Там проста нейкія штабісты і гэбісты, блядь, былыя. Там даходзіць да таго, што проста медалі раздаюцца нейкай мусарні, якая і ў Беларусі, блядь, працавала супраць беларускага народу, і зараз ва ўкраіне нават не ваюе, а проста сядзіць у штабе, не выйшаўшы ніводнага разу на ніводнае баявое заданне. І я не буду канкрэтных імёнаў тут даваць як прыклад, проста раю усім, хто цікавіцца, зайсці на канал «Кепскія гены» Радзівона Батуліна і пачытаць, у прынцыпе, якія прэтэнзіі ёсць у сапраўдных ваяроў да людзей, якія проста вырашылі прымазацца, і да якіх, разам з тым вырашыла прымазацца і сама Ціханаўская, і Зяленскі ўсё гэта выкарыстаў. Там і Кабанчук, про Кабанчука я таксама не буду нічога казаць, хто ведае, той ведае. Я проста не хачу шмат эфіру забіваць крытыкай людзей, якія мне абсалютна не цікавы. Мне дастаткова проста паглядзець адзін раз на Кабанчука, каб зразумець, што гэта абсалютна бесхарактарны персанаж.
які можа з'явіцца прадметам дыскусіяў толькі там, не ведаю, у чаце Гены, у чаце Ксюшанькі ці там Пятрухіна якога-небудзь. Мне гэта абсалютна да пізды. Я бачу толькі факт, што на добраахвотніках спрабуе піярыцца чарговае палітычнае нішто, і я гэта асуджаю, канешне, са свайго боку, але мне здаецца, мае падпісанты ўжо ўсе ведаюць цудоўна маё стаўленне да Ціханаўскай. Я адмоўна стаўлюся што да яе паплечнікаў. Адпаведна, я адмоўна стаўлюся ад спробаў з боку Украіны зрабіць выгляд, што Ціханаўская мае хоць нейкую палітычную вагу. Гэта проста не карысна, гэта антыкарысна хутчэй. Таму што потым самі украінцы трошачкі глыбей пачнуць яшчэ цікавіцца Ціханаўскай. І я ўпэўнены, што ўжо з'явілася дохуя артыкулаў ва ўкраінскай прэсе, якія абмяркоўвалі ранейшыя выказванні Ціханаўскай датычна Расіі, датычна Пуціна, датычна Крыму, і не толькі самой Ціханаўскай, але і ейнай братвы, што, уласна кажучы, зноў ж такі кідае такі досыць нежаданы з нашага беларускага боку цень на тое, што называецца звычайна апазіцыяй. Вось. Неяк так. Я пра іх ведаю, я ніхто. Так. Яны, дарэчы, у відосе Чырыкаса былі як прыклад. Відос Чырыкаса. Відос Чырыкаса, ты пра тую неверагодную лекцыю, якую мы глядзелі некалькі стрымоў з некалькімі гасцямі запрошанымі. Так, ахуенна. Мне вельмі падабаецца, што інтэлектуальная дыскусія, яна адбываецца менавіта на такім узроўні. То бок у нас галоўныя тэмы ў палітычным дыскурсе гэта спрэчка паміж гэтай групай з 5 чалавек і Чырыкасам, блядь, 1 чалавек. Таксама, я не ведаю, колькі там іх турбужмудзінасаў існуе. Допустим, чалавек 10. І мне потым гэта на стрым, блядь, замаўляюць прычым. Пры тым, што пра гэтыя відосы ніхто не ведае. Гэта 125 праглядаў. То бок мяне проста троляць, блядь, гэтым палітычным контентам, каб я сядзеў і спрабаваў хоць нешта сябе выціснуць, хоць нейкае меркаванне наконт палітычных фрыкаў, на якіх нават калі б мне не было насраць, мне было б насраць, таму што яны ні на што не ўплываюць. Як і ўсе, там, скажам, ініцыятывы па тыпу, як гэта называецца, форум нязгодных, ці там партія несагласных, як гэтая хуйня называецца. Заходзіш на тэлеграм-канал, там 2 падпісчыкі, блядь. Тыпу, сур'ёзна, скуфы, спадары скуфы, вось, шаноўнае спадарства скуфарства, шаноўныя людзі за 50, шаноўныя карыстальнікі, блядь, аднакласнікаў УКонтакце ці Вайбера. Зразумееце ўжо нарэшце, што асноўнае жыццё сучаснага чалавека, яно засярэджанае ў інтэрнэце. Не, блядь, на вуліцы нахуй. Усім паебаць. Сход неабыякавых, так, сход. Усім паебаць на тое, што вы сабраліся перад нейкай амбасадай. Акрамя гэтых амбасадараў, якія таксама клалі на вас велізарнейшы болт, ніхто вас не ўбачыць больш. І вось гэтых 2 паліцыянтаў цудоўных. Ніхто вас больш не заўважыць, ніхто пра вас не даведаецца. Вы проста, я не ведаю, магчыма, гэта своеасаблівы копіум. Ім падаецца, што калі яны выгрузілі гэты відос у інтэрнэт, гэта ўжо азначае, што яны зрабілі максімум, каб распаўсюдзіць сваю палітычную ідэю, свой пункт гледжання. То бок яны лічаць, што далей гэты відос, паходу, павінен выдавацца ўсім у рэкамендацыях, яго павінны глядзець, павінны абмяркоўваць. Або што яны, я не ведаю, у іх ёсць тэлеграм-канал у гэтых пакемонаў, што яны вось у тэлеграм-канал выгрузілі, гэта азначае, што аўтаматычна гэта зрабілася часткай беларускага дыскурсу палітычнага. А гэта не зрабілася часткай нічога, таму што гэта ніхто не заўважыў, блядь. Гэта нават не шаптун, блядь, таму што калі чалавек бязгучна пярдзіць, можна прынамсі пах пачуць.
А гэтых чмобікаў мне просто на стрым замовілі. То бок ёсць адзін нейкі фрык у маім чаце, які гэта замаўляе, каб мяне патроліць. І ўсё, выключна. І я ўпэўнены, што праз маю трансляцыю зараз гэтыя цудоўныя твары, якіх, безумоўна, няма ніякага сэнсу аналізаваць па Ламброза, з'яўляюцца апанентамі Святланы Ціханаўскай. Можаце мне дзякаваць, можаце дзякаваць мне за тое, што я з'яўляюся такім правадніком для вас у свет ніжняй беларускай палітыкі. Але ў адрозненне ад ніжняга беларускага інтэрнэту агулам, ніжняя беларуская палітыка, яна нудная ўся. То бок усе гэтыя персанажы на экране, яны нецікавыя, ніводзін з іх не можа пажартаваць як-небудзь цікава, запісаць стендап пра Ціханаўскую, як вось Шабуцкі, напрыклад. Я ўпэўнены абсалютна, што Максім Шабуцкі здольны напісаць стендап пра Святлану Ціханаўскую, такога крытычнага характару, і ён будзе смешны, і мы гэта паглядзім і парофлім. А над гэтымі чудзікамі на літару М абсалютна не цікава сачыць. А хто ж гэта робіць? Так цікава, хто з'яўляецца гэтым ебанутым у маім чаце? Хто гэта замовіў? Па трэцяй, блядь, чарзе, нахуй, 10 хвілінаў, з якіх першыя некалькі хвілінаў яны прамаўляюць тэкст па-беларуску, а далей, паходу, яны будуць проста па-ангельску і, магчыма, на іншых мовах. А потым, я не ведаю, іх, магчыма, там была на іх мітынгу секцыя пытанняў. Задавайце пытанні, так, мы старыя ліцвіны, задавайце пытанні. That means to hide her from Belarusians in exile who suffered of her crime actions. I, the government of Zamoysia, Lietuvos Respublika, granted Office of Tikhanovskaya 400,000 euros per year from taxes of residents of Zamoysia for so-called political activity of Tikhanovskaya. With this corrupted money, Office of Tikhanovskaya has provided politics of Moscow for years, what has broken international security and stability of all Eastern Europe region. We, the people of Grand Lithuania, Belarus, appeal to the government of Zamoysia, Lietuvos Respublika, its journalists and civil society. Apologize to the Grand Lithuanian Belarusian people. Second, stop providing and supporting sanctioned policy against Republic of Belarus. Disperse Office of Tikhanovskaya, Zamoysian Criminal Police Bureau and Prosecutor General Office of the Republic of Zamoysia should open a criminal. А хто трушна беларуська опозиція, яку ти підтримуєш? Я не можу сказати, що я цалкам падтрымліваю будь-якую частку беларускай апозіцыі. Я незгодным палітычным актарам на 100% не згаджаюся, нават на нейкіх самых асноўных каштоўнасцях. То бок я звычайна дэфую Пазняка, Вольную Беларусь, там Усова, Беленькага і гэтак далей, іхніх усіх паплечнікаў на сваіх стрымах, там КХП БНФ тую ж самую, але гэта не азначае, што я з'яўляюся іхнім прыхільнікам. Ну, можна сказаць, што гэта трушная апазіцыя, але зноў ж такі, наколькі ў прынцыпе мае сэнс выкарыстоўваць тэрмін апазіцыя да людзей, якія існуюць за мяжой і не ўплываюць ніяк на працэсы ўнутры краіны. Што гэта за апазіцыя такая? Нават беларускія добраахвотнікі ва ўкраіне, яны ніколі не заходзілі ў Беларусь. Яны хутчэй з'яўляюцца, ведаеце, такім правадніком інтарэсаў Беларусі ў тым сэнсе, у якім сама па сабе перамога ўкраіны ў вайне гэта ў інтарэсах беларускага народу. А так-то я б таксама не сказаў, што гэта апазіцыя нейкая, трушная апазіцыя. Таму я у прынцыпе схільны лічыць, што на цяперашні дзень ніякай апазіцыі беларускай у прынцыпе не існуе. То бок ёсць палітычныя групы з цікавымі палітычнымі ідэямі, з часамі цікавымі профітамі ў іншых галінах, там, напрыклад, у вайсковай, у культурнай, у ідэолага палітычнай.
Але я б не сказаў, што гэта перакладаецца на непасрэднае змаганне з рэжымам праславутае. Не, просто вось ёсць, напрыклад, людзі, якія мне ідэалагічна больш-менш імпануюць. Гэта Пазняк і ягоная каманда. Хаця, зноў ж такі, з Пазняком у нас дохуя ёсць адрозненняў на самым фундаментальным узроўні. Ну, узяць, напрыклад, ягоную паталагічную веру ў беларускі народ. У мяне такой веры няма і ніколі не было. Я ніколі не лічыў, што сіла беларускай, што беларуская будучыня, яна будзе забяспечана тым, што мы проста будзем даваць асвету народу, насельніцтву, і гэта асвета зробіць іх свядомымі беларусамі, і яны вось гэтыя масы насельніцтва у Рэспубліцы Беларусь прывядуць да устанаўлення нацыянальнай беларускай дзяржавы. Я ў гэта абсалютна не веру, гэтага ніколі не будзе. Большасць людзей з'яўляецца апалітычнай, аморфнай, у большасці людзей няма ніякіх поглядаў, няма ніякіх прынцыпаў, гэта проста быдла, можна сказаць, просто каб забайціць людзей, каб людзі потым хадзілі і казалі: блядь, Маргінэс назвал мой народ быдлом, я мужик духа, я не люблю, когда мой народ называют быдлом, хочу какать хочу, тик-ток. Вось, але можна гэта сфармуляваць просто па-іншаму трохі. Можна сказаць, што гэтыя людзі некампетэнтныя, невалявыя. Масы яны не робяць гісторыі. Гісторыю робяць адзінкі, таленавітыя людзі. Некалькі адсоткаў насельніцтва, якія сапраўды здольныя прымаць рашэнні і іх выконваць, потым за іх адказваць. У Беларусі, на жаль, праз некалькі бліжэйшых стагоддзяў праводзіўся працэс адмоўнай селекцыі. Калі талковыя людзі ўзнікалі на нашай зямлі, яны з цягам часу або апыняліся ў турме, або з'язджалі за мяжу. А вось так званы народ з літарай Т, ён застаецца ў краіне, і яму абсалютна на ўсё похуй. То бок, калі Пазняк выступае супраць Ціханаўскай і супрацьпастаўляе яе жаданнем народу беларускага, ягоным інтарэсам, то у гэтай сітуацыі я проста не разумею, адкуль Пазняк узяў, што беларусам унутры Беларусі у прынцыпе не насраць, што іх нешта не задавальняе ў іхным жыцці, што у іх галавах існуе гэтая вага, на якой вось гэтыя самыя шалі, ці як гэта назваць, гэтай вагі, яны схіляюцца то ў адзін, то ў іншы бок. Ось, ці нам выступаць больш за беларушчыну, ці за Лукашэнку, магчыма, мы хочам у Расею, а магчыма, мы хочам незалежнасць нашай краіны, таму што мы так яе любім, мы беларускія патрыёты. Да не, проста ўсім насраць. Нават калі гаворка ідзе пра кансерватыўныя нейкія каштоўнасці, якія Пазняк бачыць у беларускім народзе, ён наогул іх часта блытае са звычайным саўкізмам. Напрыклад, калі Пазняк разважае пра месца беларускай жанчыны ў нашым грамадстве, ён фактычна ён апісвае ролю жанчыны ў савецкай сям'і. То бок жанчыну як такога другога бацю, таму што першы баця, ён сядзіць проста на канапе і п'е піва, блядь, цэлымі днямі, таму што задачай савецкага ўраду заўсёды было зрабіць фігуру мужчына максімальна пасоснай і зачуханай, каб ні ў кога, ніводнага маладога чалавека, там, будь то дзяўчына, будь то хлопец, не ўзнікла жаданне раўняцца на свайго бацю і бачыць у ім аўтарытэт, бачыць у ім чалавека, на якога варта арыентавацца ў сваім жыцці. Не, баця павінен быць проста такім абмуткам, блядь, які проста вырасціў сабе пуза і перыядычна ходзіць на працу, прыносіць дамой грошы, аддае іх сваёй жонцы, і жонка ўжо ўсім распараджаецца. Прычым яна распараджаецца як гэтымі грашыма, так і дзяцьмі, яна вызначае ўсе каштоўнасці, па якіх яны будуць гадавацца, і прымае галоўнае рашэнне, ў прынцыпе, што тычыцца сям'і. Гэта тыповая савецкая сям'я.
Чаму савецкаму ўраду было трэба усталяваць менавіта такія унутрысямейныя стасункі, таму што аўтарытэт павінен быць толькі у цэнтральнага ўраду, у той самай праславутай дзяржавы савецкай, у камуністычнай партыі, у сілавікоў. А ваш баця павінен быць проста абмуткам. Вы не павінны сур'ёзна ставіцца да сваёй сям'і, вы павінны ўспрымаць яе як анекдот, як цырк. І толькі тады можна быць упэўненым, што гарызантальная самаарганізацыя грамадства не паўстане, таму што не будзе ніякіх сем'яў, а здаровае грамадства, здаровая самаарганізацыя, яна палягае на такім вось саюзе сем'яў. І толькі сям'я можа з'яўляцца ячэйкай сапраўднай грамадзянскай супольнасці. Ну, вядома, калі ты савок, калі ты камуніст, ты хочаш, каб тваё насельніцтва было як мага далей ад гэтай канцэпцыі, ад такога палітычнага праекту. Ну і умоўна пазняк схільны лічыць, што гэта нейкія старажытныя беларускія традыцыі, што ў нашай культуры прынята шанаваць жанчыну, што нават у вялікім княстве літоўскім такая вось шляхецкая беларуская сям'я, ну там гаворка ішла пра такую дробную шляхту або сярэднюю шляхту, што вось замежнікі прыязджалі ў вялікае княства, распавядалі пра тое, як выглядае беларуская сям'я, як там усё існуе ў гармоніі, наколькі высокае палажэнне жанчыны, што да яе ставіцца як да нараджальніцы роду, ось як да такой нейкай, ведаеце, нейкая, што яна з'яўляецца такой боскай фігурай у беларускай сям'і. Вось ведаеце, як у шматлікіх рэлігіях, у тым ліку славянскіх, Божая маці там у розных ітэрацыях з'яўляецца раз за разам, і шмат хто з сучасных праваслаўных лічыць, што Марыя, маці Езуса, уваходзіць у Троіцу. Гэта ўсё паганскі ўплыў. Вось, і што нібыта гэта проста ўплыў такіх старажытных беларускіх стасункаў. Тое ж самае, напрыклад, Зянон Пазняк лічыць пра законапаслухмянасць беларусаў, што беларус ніколі не пераходзіць на чырвонае святло светлафору толькі і выключна для таго, выбачаюся, толькі і выключна простое, што ў вялікім княстве літоўскім існавалі, статуты, і што гэтыя самыя статуты яны прывучылі беларускі народ да шанавання права, і вось гэта нібыта перанеслася праз стагоддзі, праз расійскую імперыю, праз Савецкі Саюз, праз сучасную Рэспубліку Беларусь, вось да стаўлення сучасных беларусаў да сучасных законаў. Я лічу, што гэта ўсё wishful thinking. Гэта проста копіум з боку Пазняка. У яго і маючым нейкую будучыню. Ён сапраўды верыць у тое, што незалежная нацыянальная Рэспубліка Беларусь гэта проста гістарычная непазбежнасць. Ён думае, што гэта адбудзецца так ці іначай. Я ў гэтым яшчэ бачу і некаторыя ноткі прагрэсівізму. То бок шмат ёсць рэчаў на самым фундаментальным узроўні. Там я не хрысціянін, хаця Пазняк таксама такі сабе хрысціянін, шчыра кажучы. Шмат ёсць розных супярэчнасцяў паміж маімі поглядамі і поглядамі Пазняка. То бок, на мой погляд, увесь сучасны так званы менталітэт беларускага народу, ён будуецца выключна на апошніх год 50, то бок будуецца на познім саўку і сучаснай лукашэнкаўскай Беларусі, дзе калі ты не шануеш закон, вось на такім нейкім прымітыўным нават узроўні, як пераход вуліцы ў непаложаным месцы, цябе будуць штрафаваць і садзіць на бутэльку. І гэта з'яўляецца галоўнай прычынай, па якой беларусы, яны такія выдрэсіраваныя, у адрозненні ад якіх-небудзь украінцаў ці расейцаў. З іншага боку, Пазняк гэта палітык, яму прыходзіцца будаваць той самы нацыянальны міт, прыходзіцца распавядаць абосраным і абоссаным беларусам галадупам, што яны насамрэч з'яўляюцца нашчадкамі вялікай Літвы,
вось у адрозненне ад гэтых мелкіх педарасаў жмудзінаў. І ўсё, як бы зараз у дупу пороху наб'ем, усіх фашыстаў пераб'ем. Я гэта не падтрымліваю. Там шмат шапказакідальніцтва, там шмат копіуму у гэтым дыскурсе, там шмат саўкізму. Таксама таму, што Пазняк ён вырас у Савецкім Саюзе і увабраў у сябе, на жаль, шмат якія савецкія міты. Але разам з тым, я да гэтай пары лічу, што Пазняк ён увасабляе ў сабе самую радыкальную частку беларускага дыскурсу, радыкальным у сэнсе правым. То бок я лічу, што Пазняк гэта радыкальна правы палітык. Гэта не ультраправы палітык, то бок гэта ўсё яшчэ не манархіст, але вельмі блізка, таму што Пазняк літаральна выступае за тое, каб адраджаць інстытут шляхецтва у той ці іншай форме і за абмежаванне дэмакратыі. Гэта праявы правага палітыка, асабліва улічваючы, што ён спасылаецца літаральна на досвед Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Я запиздзеўся, спадзяюся, я адказаў на пытанне. Я не падтрымліваю ніводную беларускую апазіцыю, я сам па сабе. І пры гэтым я сам палітыкай не займаюся і займацца не хачу. На мой погляд, праблема вялікая беларускамоўнага сегменту інтэрнэту, яна заключаецца ў тым, што ўсе думаюць выключна пра палітыку, прычым на самым прымітыўным узроўні, ужо цэлыя 30 год. Ну, колькі можна та гэтай хуйні. Трэба вось перыядычна і Шабуху паглядзець, і Олега Фрэна на стрым запрасіць. Вось гэта я разумею. Вось гэта база. Вось якую апазіцыю я падтрымліваю, ёпта. Олег Фрэн, Зігфрэн, наш правадыр і ваш волос. Case on embezzlement of taxpayers' money by office of Tikhanovskaya. From Moscow, politicians of Zhamoitie should resign and leave cabinets immediately. Point 6. Support and cooperate United Nations organization in transit of Ukrainian grain via Belarus to Baltic ports in accordance to agreement between Belarus, Ukraine, United States... Блять, ну вось яны нават не падумалі над тым, каб мікрафон нейкі ўзяць. Ну сраную петлішку просто купіць, блять. Ну яна ж танная просто як гаўно. Просто налепіць і запісаць гук. Ну ніхуя ж я не чую, ёпта. Strictly exclude and do not lobby Russian Federation involved in such deal for any reason. You should also know that we will take, January Secretary attention to strange foreign policy of Zhamoitie, Lietuvos Respublika, on Belarus, which seems to be causing doubtful changes for security and stability in Eastern Europe. 5 June 2022. The people of Grand Lithuania, Belarus. В 1939 году країни Балтії дозволили увоз советских войск на свои территории. Причем Жамойте, так званой Литве, Советский Союз отдал белорусский город Вильню. Позднее из этих краин была здійснена агрессия супроть Финляндии, супроть Польши. Але им никто не сказал, что гэтыя краіны з'яўляюцца агрэсарам. Усе лічылі, што агрэсарам з'яўляецца Советский Союз. І таму я лічу, нельга прымяняць двойные стандарты. То есть для краін Балтыі такие, а для нас такие. Нас уже 30 год дае Европа. Подписали домовы с Беларусью, с Украиной, с Казахстаном. Меморандум Будапештский об дапамозе нашим краінам, калі мы отдали атомную зброю. Где дапамога, где зброя? Увесь час велась подрывная политика. Агент Лукашенко был приведены, а зараз
уже увогуле падтрымліваюцца полностью промосковские агенты. Тихановская, Латушки, Ковалевский, Ковальковы. Все служили у спецслужбах режима и ФСБ. Все вот эти вот режим Лукашенко, это тот же самый ФСБшный режим. Але яны маюць Ніхуя сабе, вось гэта адкрыццё вачэй людзям. свои интересы. Оказывается, Лукашенко гэта просто камуніст, які збудаваў сваю краіну на аснове БССР з усіх бакоў, што з боку ідэалагічнага, што з боку эканамічнага. Ну ніхуя сабе, вось гэта сапраўды гэта зрыванне пакроваў. Не сдавать Беларусь полностью. Але Лукашенко. А гэты новые агенты. Я спадзяюся, што гэта філія што гэта віленская філія руху беларускіх нацыяналістаў. Увогуле зацікаўлены здаць полностью Беларусь у Москву. Іх падтрымлівае Захад. Захад павінен падтрымліваць нацыянальную эліту Беларусі. А чаму ён павінен падтрымліваць нацыянальную эліту Беларусі? Можна, калі ласка, патлумачыць? Але мы не... І чаму вы лічыце сябе нацыянальнай элітай Беларусі? Падтрымліваем ніякой дапамогі, а падтрымка Захада вот этой гыбоўскай пазіцыі, псеўдапазіцыі, она выклікае увод тузман усёй грамадскасці палітычнай Беларусі, недавно нарадзіўшыся. Таму я патрабую перапыніць. Блять, не даюсь нам гроши, ёб твою мать! Хватит поддерживать Тихановскую! Дайте нам поесть, блять! Мы так само хочем сидеть на пособии и нихуя не робить, и вандровать по свете. О! Дык яны ж у Варшаве. У Варшаве? Блять, ну ну тады спадзяюся, што гэта варшаўская філія. Окей. Дзякуй за папраўку. Гэта вельмі важная для нас інфармацыя. Падтрымку гыбоўскай пазіцыі. Гэта першае. Гэта першае, ахуенна. Давай другое. Раднік, канфліктолог. Давай адразу трэцяе, мабыць. Все ж таки нам тут засталося хвилину 14 секунд. Спецслужбы Жамойці Путкевичус сказал, что после войны Беларусь повинна кироваться знешне. Это значит, вся промысловость и капиталы повинны пойти под знешнее кирование, и вся прибыль, которая будет от белорусской экономики, повинна, мовляв, будет контролироваться, не знаю, жмутами ці ще там кимсь. Так, контролироваться вуснами она будет. Хочу агрессии. Асабліва, блядь, у Літувы, конечно, найвялікшыя перспектывы ў тым, каб знешне кіраваць эканомікай Рэспублікі Беларусь. Так, гэта вось ані разу не пераказ з боку жмудафоба, жмудафільскай пазіцыі. То бок гэта ўжо не хок і не зок, гэта ўжо лок атрымліваецца. Амбасада Літвы ў Вільні, я нешта праспаў. Бля, ідзі нахуй, бля, долбаёб, ад'ебіся. Агрэсіўнымі словамі. Я ўжо сказаў, што мне похуй, блядь. І калі гэта Варшава, я спадзяюся, што гэта варшаўская філія. Ідзі нахуй, блядь. Супраць нас. Прычым, сказано, што пачынаецца, блядь, троллінг тупасцю, як быццам мне персонажаў на экране не хапае. Радыкалы павінны быць там нейтралізаваны. Радыкалаў у Беларусі ўвогуле нет. Там адзін только Лукашенко радыкал і акупант радыкал. Это так, разумеется, слово относится до нацыянальнай пазіцыі. Так я не разумею, трэба, каб быў знешні ўплыў на Беларусь ці не. А то неяк так атрымліваецца, што дайце нам грошы і падтрымлівайце нацыянальную эліту, а потым мы вас нахуй пашлем і не дамо аніякага ўплыву на нашу палітыку. Вось я б калі быў літувійскім палітыкам або польскім, я б дакладна гэтую прапанову разглядзеў. Так, я б яе разглядзеў, так, вось потым, вось ведаеце, я б яе вось так узяў,
У мяне, на жаль, няма ніякіх дакументаў побач. Я б узяў вось гэты ліст паперы, вось так бы з ім зрабіў. Вось так хорошенечко. Вось так. І потым бы, канешне, паклаў бы яго ў сваю стопку найважнейшых папераў, якія лепей чытаць седзячы. І седзячы на унітазе. Вось. Вось. Вот и нас. Але без нации, без яе национальной элиты не может быть никакой державы. Без нацыі не можа быць нацызму. Гэта база, гэта трэба ведаць. Толькі российская оккупация в Беларуси и балкон по нападу на всю усходнюю Европу. Дзякуй за гэтую прамову. Ахуенна зададзены тон для трансляцыі. Просто обосраться. Такс. Трэцяя чарга пустая. Нагадваю, мы пераходзім у другую. Гэта тое, чаго вы так усе чакалі. Текст. Відэа з каналу Смоуш. Называется «Ерас Хоруса Усходней Европы. Ад нацыянал-хаасізму да імперыялізму. Гуллівыя тэалогіі Укр-рас вайны». Ну, гэта класіка. Здаецца, я глядзеў гэты відос. Але не будзе лішнім яго папіярыць таксама і для вас, хто яшчэ не бачыў. Дарэчы, падпісвайцеся на канал Смоуш. Топовы контент. Я лічу, ён робіць контент на ўзроўні, якога беларусы не заслугоўваюць. Ось. На гэтым відосе 925 праглядаў. На новым відосе 521. Ну такое, конечно. Хотелось бы больше. Тому идите глядеть. И я хочу, чтобы эта кровь была очищена кровью мрази. И я на самом деле не могу выносить в себе эту кровь, пока я не увижу казненных ублюдков. Убивать и убивать. Больше разговоров никаких не должно быть. Амате, камате, каора, каора, тенейта, тангата, ху-ху-ху-ху. Краткое вступительное слово скажет наш друг, брат и соратник, идеолог радикального национализма русского, редактор главного журнала «Элементы» Александр Дугин. Гэта, дарэчы, голас таго самага чалавека, якога мы толькі што глядзелі. Страдайте с нами, умирайте с нами, убивайте с нами, пойте с нами, идите с нами, исчезайте в нас, спогребайтесь с нами, поститесь с нами, повергайтесь с нами ниц, пропадайте с нами, любите с нами, ненавидьте с нами, чтобы с нами воскрес, чтобы войти в русскую паству, в великую паству Христову. Вітаю цябе, шаноўны інтэрнэт-прыгоднік. Верагодна, калі ты зайшоў на гэтае відэа, цябе мусіць быць вядомы выпадак 1,5-гадовай даўніны, калі ў храме ўзброеных сіл Расійскай Федэрацыі святары асвятлілі нашыўкі з 90-м псалмом, якія фактычна з'яўляюцца калькай з так званых пячатак чыстосці, якімі актыўна карыстаюцца касмадесантнікі імперыума з сусвету 40-тысячнай вахі.
А калі ты з'яўляешся больш паглыбленым у тэму вайны, напэўна ведаеш аб тым, што існуюць асобныя тэлеграм-каналы, якія выкарыстоўваюць мову сусвета молата вайны ў прапагандысцкіх мэтах, выстаўляючы сабе ў якасці абаронцаў імперыі і чалавецтва супраць хаасісцкай пагрозы. Пры гэтым толькі адзінкі памятаюць тое, што тыя, хто сёння бароніць імперыю, раней былі самымі шчырымі хаасітамі рэвалюцыянерамі. Нават яшчэ да тых часоў, калі нехта з будучых гвардзейцаў нарадзіўся, а самі хаасіты не ведалі пра існаванне нейкай настольнай гульні. А нехта ўвогуле носіць цэтлік хаасіт з гонарам, прытым з абедзвюх бакоў канфлікта. Таму мы назіраем яшчэ адзін слой гэтай геймівізацыі вайны, вынікам якой з'яўляецца ларп-баталія, на якой, праўда, гікі паміраюць па-сапраўднаму. Мінулы слой звязаны з оркамі, мы разглядзелі яго ў папярэднім відосе. Таму заклікаю вас браць прысмакі і напоі, бо зараз мы будзем разбірацца з тым, як наратыў аб ерасе Хоруса трапляў у палітычнае поле Расійскай Федэрацыі і чаму пры абвастрэнні ўкраіна-расійскіх адносінаў учорашнія хаасіты сталі імперцамі. З вамі я, Сашка Смоўж, і прыемнага прагляду. Перш чым закрануць гэтыя дзве фракцыі ў палітычных наратывах Расіі, давайце спачатку звярнем увагу на тое, што такое хаасізм у адрыве ад усяго гэтага. Не буду катаваць вас самымі пачаткамі грэцкай касмагоніі, але адзначу, што хаос быў словам, азначаючым зяючую першацемру матэрыяльнага быцця, ад якой усё паўстае ў рэчаіснасць. То бок нейкім субстратам, наборам магчымасцяў, ад якога ўсё паходзіць і апынаецца існым. У рымлянаў гэта адлюстравалася ў тэйцы аб тым, што хаос гэта некантралюемая сума ўсіх рэчаў. Гэта ідэя пры вялікім жаданні можна таясаміць і з біблейскай безданню, тэхомам, сусветам на першым этапе яго стварэння Богам, калі ён быў яшчэ бесформеным. Але з шэрагам акалічнасцяў. Без персаналізацыі і антаганістычнай беспадкантрольнасці, бо матэрыя для юдэя-хрысціян не іншы бог, а паслухмяная гліна. Менавіта на такім субстанцыянальным разуменні хаоса будавалася ўся далейшая эзатэрыка, пачынаючы яшчэ ад алхімікаў. Яны, каб стварыць філасофскі камень, учынялі так званае ачышчэнне агнём, нігрэда, каб атрымаць з рэчаў гэты хаатычнасць перша субстрат, з якога, як яны верылі, можна да нешта і стварыць. Шчыльна думаем, ну так прыходзіць. Але само ачышчэнне адбывалася не толькі фізічна, але яшчэ і духоўна ў дачыненні да самого алхіміка, што з'яўляецца для нас даволі важным. Чаму? З гэтага натуральна вынікае тое, што трансмутацыі магчымыя толькі пры дасягненні пэўнай мэтапазіцыі. Трансмутацыю мы ухваляем, канешне. То бок пэўнага стану свядомасці. Я маю на ўвазе наступ Фрэна. Практыкам. Невялічка ўдакладненне. Нігрэда я тут назваў вогненным ачышчэннем, як сумаванне працэса алхімічнага рабення. У саміх алхімікаў нігрэда хутчэй было звязана з гніеннем пачатковага матэрыялу, пасля якога жужава ачышчалася вадой, адухаўлялася паветрам і апрацоўвалася інтэгруючым агнём. Апошняя працэдура мела назву рубеда. І калі раней людзі, што сімпатызавалі платанічнай і ці неплатанічнай анталогіі, лічылі неабходным быццё духоўным, каб быць у прамым кантакце з духоўным боскім першасубстратам, то ў часы секулярнага мадэрна з паняццём духоўнасці... Вось пов... Ты маеш сны пад тэмпературай 39 градусаў. Пачынала таясамляцца патрохі псіхіка самога чалавека. І тут мы падыходзім уже непасрэдна да мадэрновай магіі, што з'яўляўся рэакцыяй на пазбаўленняў чараў у грамадскім жыцці. Нас тут цікавіць галіна, якая ідзе ад культа канца 19 стагоддзя, зоскія, чальцы якога лічылі, што менавіта псіхіка змяняе ўспрымаемы знешні выгляд рэчаіснасці, шляхам падаўлення несвядомай сваёй частцы свядомай часткай, бо менавіта несвядомая частка крыніца магічнай энергіі.
Таму лагічным следствам такога пераканання было тое, што калі чалавек зможа навучыцца кіраваць несвядомым, то ён зможа змяняць сусвет і рэалізоўваць свае жаданні. Гэта, дарэчы, цалкам адпавядае разуменню сутнасці магіі па Алістару Кроўлі. Ён успрымаў магію, якой мы прысвяцім абавязкова яшчэ адзін відасян, таму падпісвайцеся. Як навуку і мастацтва Падпісана ўжо. выклікаць змены ў адпаведнасці з воляй. Таму усе дзеі, што маюць намер, акты магіі. Падобнае разуменне было і ў сатаністаў у дусе Лавея. Вельмі хаатычная канцэпцыя, ці не праўда? Так падумалі і паслядоўнікі англічанаў Кэрала і Шэрвіна, які ў 70-е гады сталі Блин, я хочу видос про релігію у творы «Архіпелаг Трудлах» Максима Шабуцкага. Вось гэта сапраўды было б цікава. І ў прынцыпе пра рэлігію Шабухі што-небудзь такое. ідэолагамі менавіта магіі хаоса. Мне здаецца, Шабуцкі ён таксама хаасыт. Галоўная тэза якога не прызнанне любой традыцыі як адзінай ісціны і прызнанне ўсіх магчымых варыянтаў духоўнага рабення як сапраўдных. То бок тэза вельмі проста, чаруе безасабовай воляй сваёй свядомасцю як табе зручнее. Таму яны і пачалі юзаць актыўна сімвалы поп-культуры ў сваіх духоўных практыках, адным з якіх стала і ўсім вядомая нам па Вархамеру зорка, якую яны, дарэчы, злізалі з ілюстрацыяў да кніжцы Эрлік Мельнбон самого Муркока. Дарэчы, гэту зорку пасля дадалі і ў ДНД у межах аддону Deities and Demigods, адкуль яна ўжо эмігравала ў Вархамер. А ў сусвеце молата вайны, наколькі мы ўсе ведаем, псайкеры якраз такі маніпулююць энергіяй варпа, якая з'яўляецца псіхалагічным субстратам сусвету. Таму нават богі ў гэтым сусвеце магутныя псіхафеномены, што атрымалі сваю суб'ектнасць. Але ўзаемадзеянне з імі і з іматэрыумам з'яўляецца не самым бяспечным заняткам, так як бескантрольная энергія можа пераўтварыць і у вас у хаатычнае месіва абамінацыі. І сам канфлікт у межах ерасі Хоруса, што стане асноўнай інтэрпрэтацыйнай рамкай для расійска-украінскай вайны ў асяроддзі аматараў вахі, можна інтэрпрэтаваць менавіта як спрэчку аб легальнасці карыстання псіхаэмацыйным варпам і неабходнасці татальнай секулярызацыі і атэізацыі для ўратавання людзей ад гэтага самага варпа. Хорус, хаця і дзейнічаў адпаведна з намовай, па зместу якой яго айцец хацеў дасягнуць апафеоза і знішчыць сваіх сыноў, але фактычна стаў зброяй псіхарэлігійнага вызвалення. Вызваленне якое, не гледзячы на яго смерць, паволі адбываецца за кошт узмацнення прыўладнага імперскага культа, галоўны бог якога фактычна не можа сказаць «не» пасля цяжкай бітвы, што спрыяе росту адагматычнага рэлігійнага хаоса і, як следства, эмацыйнага ў сусвеце. Але вы запытаецеся мяне, як такі рэлігійны анархізм стаў прывабным вобразам для правых? Прыкладна таксама, як і еўрапейскі традыцыяналізм, правадніком якога ў постсаўке стаў Александр Гелевіч Дугін. Але спачатку давайте паглядзім... Так, пры тым, што Дугін сам па сабе ніхуя не правы. Што па самавызначэнні, што па канкрэтна змесце ягонай так званай чацвёртай палітычнай філазофіі, ці як у яго гэта называецца, ідэалогіі. На правых хаасітаў на захадзе. З улікам усяго вышэй агучанага бэкграунда трэба адзначыць, што сімвалы хаоса збольшага выкарыстоўвалі, як лагічна падумаць, прадстаўнікі левых маладзёвых палітычных рухаў, што маглі цікавіцца абмежавана моднай тады новаўтворанай рэлігійнасцю New Age, эзотэрыкай і ці фэнтэзі-літаратуры. Асабліва гэта відавочна па метал-сцэне, дзе музыкі часта карысталіся хаасійскай сімволікай з-за блізкасці хаасізма і магіі сатаніста. Правыя ж маладзёвыя актывісты, якія маглі таксама цікавіцца ідэяй новай духоўнасці, маглі апрапрыіраваць гэтыя сімвалы з улікам іх брутальнасці і прывабнасці, перасэнсоўваючы іх у сваім дусе. Напрыклад, у 1977 годзе існаваў у якасці частцы брытанскага нацыянальнага фронту рух нацыянал-анархіст, ідэологаў якога выступоваў гэта аўдыторыя Міколы Дзядка. Саутгейт,
які прасоўваў выкарыстанне зорак хаоса сваімі прыхільнікамі ў Англіі і ў Аўстраліі. Але каб вы не думалі, што гэта ўсё было актуальна для захада толькі на фоне Блін, як жа шмат існуе ў людзей спосабаў хаваць свой нацызм. Вось, напрыклад, у польскай палітычнай прасторы нават самыя левацкія прадстаўнікі палітычнага дыскурсу, то бок там прадстаўнікі партыі левіца, гэта людзі па поглядах НСаўцы просто, то бок яны таксама выступаюць супраць міграцыі, яны выступаюць за нацыянальную польскую дзяржаву белую, але пры гэтым супраць рыначных механізмаў, за большае ўмяшальніцтва дзяржавы ў эканоміку, што іначай інтэрпрэтаваць як НС погляды немагчыма, асабліва ўлічваючы, што яны лічаць ПіС, партыю права і справядлівасць, недастаткова левымі ў эканоміцы. То бок іх нават не запішаш у звычайныя саздэмы, якімі ПіС з'яўляецца, а менавіта што НСамі. Менавіта што ў НС. Тое ж самае з нацыянал-анархістамі, тое ж самае з лібертарыянцамі. Просто як жа існуе шмат спосабаў хаваць ад людзей навокал, што ты просто шчыры НС. А НС погляды яны насамрэч самыя аўтэнтычныя для большасці насельніцтва, у прынцыпе. Менавіта таму дэмакратыя гэта хуёвы інстытут палітычны, таму што калі б сапраўды ва ўсім свеце праводзіліся шчырыя, ну або нават не ва ўсім свеце, допустим, у Польшчы праводзіліся абсалютна дэмакратычныя у сэнсе прамой дэмакратыі выбары рэгулярна, то досыць хутка уся палітыка Польшчы яна прывяла проста да нямецчыны 30-х год. Гэта просто па-іншаму мне прынамсі не ўяўляецца. Хаасізма і яго папулярызацыі правяду больш сучасны кейс. У 2020 годзе ў ЗША быў затрыманы Ітан Мельцар, якога апісваюць як неанацыста і чальца нейкага ордэна 9 кутоў. Ці чытаў пан Маргінезіс новыя допісы ў наступ Фрэна? А што там такое? Ой, не, я не буду чытаць хуйню, згенераваную чатам ГПТ, прабачце. Данатьце мне з гэтымі тэкстамі, тады буду чытаць. Прыхільнікі якога актыўна карыстаюцца зоркамі хаоса. Болей таго, сам Мельцар меў адпаведнае тату на локці, як і яшчэ адзін персанаж, аб якім паразмаўляем трошачкі пазней. Навошта? Як сам Мельцар лічыў, зорка сімвалізавала бунт супраць заходняй цывілізацыі. У справе, што датычыць яго кейса, можна сустрэць інфу аб тым, што чальцы ордэна лічылі, што прадстаўнікі авраамічных рэлігіяў выціснулі на перыферыю нейкую першапачатковую рэлігійнасць, якую можна практыкаваць ці праз госцію, амаральныя паводзіны, ці праз гіпергвалт у межах падкірунка храм крыві, які заснаваны на ідэях Дэвіда Маета і Джиліан Хой. Культ фактычна ўяўляў сабой сетку ячэек нексіёнаў. Гэтыя ячэйкі, як мінімум, займаюцца дамашнім акультызмам і інтэрнэт-тролінгам, а як максімум тэрарызмам. І ўсё для таго, каб дасягнуць прасвятленне на шляху ў рэвалюцыі супраць сучаснасці. Прытым гэтыя ячэйкі могуць быць аформлены як асобныя арганізацыі. Нацыянальная дзея Райана Флемінга 2013 года, як прыклад, ці дывізія Атум. Вось ніводнага разу не выглядае як розныя фракцыі ўнутры НС партыі, блядь. То бок калі б у Еўропе ў большасці краінаў не было забаронена дзейнасць нацыянал-сацыялістычных партыяў, то большасць палітычных аб'яднанняў выглядала бы менавіта так. Джошуа Каліба ад 2015 года. Існавалі таксама Зоненкрик дывізія Эндру Даймока і дывізія Фоер Крик Тэйлора Паркера Ды Пепе ад 2018 Мы гэта ўсё асуджаем, калі што. года. У інтэрнетах часам разганяюць факты, што ДШРГ Русіч з'яўляюцца калегамі ордэна, але факты гэта сцвярджаючыя.
украінская Так, прэса, але факты гэта сцвярджаючыя, яны праваліліся ў пусіч. што базуецца на іх публікацыях у ТГК з відавочна сцёбным характарам. Але больш пацверджаным фактам рускіх прыхільнікаў ордэна з'яўляецца ячэйка Легіён Аве Сатан, як частка рускай дывізіі Атомвафен, якую ў інтэрнетах звязваюць з расійскім імперскім рухам. Прадстаўнікі дывізіі Яшчэ адна правая арганізацыя. уже фактычна былі зафіксаваны ў прыгодах як на тэрыторыі самой Расіі, так і ў межах вайны з Украінай. Еўрапейскія аддзелы ордэна сапраўды правахаасійскія. Ну дзе вы знойдзеце выкарыстанне сатанісцкай сімволікі, зорак хаоса, заклікі ваяваць за ідзіл і свастыкі? Ну то-то же. Блядь. Так, цікава, дзе ж гэта можна, блядь, знайсці, нахуй? Мабыць, у амаль любой сучаснай палітычнай ідэалогіі. Але ўсё гэта мае і ідэйную базу, таму звярнем увагу на Дэвіда Майета. Гэты мужычок быў даволі вядомым англійскім неанацыстам другой паловы 20-го стагоддзя, які спачатку прыйшоў у нацыянал-сацыялістычны рух на палітычнай хвалі, але ўмацаваўся там па рэлігійным нагодам. Сэнс у тым, што ён пазнаёміўся з творам адной францужанкі, Максіміі Порта, якая больш усім вядома пад сваім псеўданімам Савітра Дэві. Гэтая былая шпіёнка Германіі ў Індыі верыла ў тое, што Адольф Алаізавіч аватар Вішну, што загінуў дзеля чалавецтва. І таму яна і самастойна, і праз створаны ёй усенародны саюз нацыянал-сацыялістаў распаўсюджвала ідэі аб тым, што Еўропе неабходны індуізм ці, прынамсі, сонечная рэлігія. Блядь, сука... Вы думаеце, я рофлю, калі кажу, што амаль што ўсе сучасныя палітычныя партыі, яны збудаваны ідэйна на аснове нацыянал-сацыялізму. Асабліва тыя, што прынята лічыць правымі. Так, то бок рэспубліканцы ў ЗША, якія-небудзь манархісты ў Польшчы. Так. Манізм, што будзе гэта просто моя такая тэорыя змовы. Прастаяць Эліна хрысціянства. Абаронцамі гэтай сонечнай рэлігіі, як яна лічыла, былі эсэсаўцы, як рэвалюцыянеры супраць часу. Сам Майет прайшоў пэўную эвалюцыю. Спачатку ён быў магам-сатаністам у межах храма Сонца. Так, а цяпер вы бачыце яго на канале Смоуш. Які верыў, што праз магію яны змогуць узняцца з бунтам і перамагчы хрысціянскую тыранію. Пасля гэты храм аб'яднаўся з ордэнам 9 кутоў, лідарам якога на той момант быў сам Маят пад псеўданімам Антон Лонг. І ў гэтым сінтэзе наш герой пачаў прасоўваць традыцыяналісцкі сатанізм і нават рэалізоўваць гэтае ваяўнічае паганства праз стварэнне вельмі спецыфічных абшчынаў. Але чаму Пачакайце секундачку. Лонг. І ў гэтым сінтэзе наш герой пачаў прасоўваць традыцыяналісцкі сатанізм і нават рэалізоўваць гэтае ваяўнічае паганства. А прычым ваяўнічае паганства да сатанізму? Сатанізм гэта антыхрысціянства прост. Гэта прадукт існавання хрысціянства. Паганство само по сабе яно не з'яўляецца антыхрысціянствам. Гэта ну, у прынцыпе, не існуе нейкага адзінага паганства, пачнем з гэтага, а вось адзіны сатанізм ён існуе. Ну, прынамсі, магчыма, я не ведаю чагось тут у гэтай тэме, магчыма, маецца на ўвазе нейкі канкрэтны сатанізм, але у прынцыпе-то так бы мовіць, класычны сатанізм, ён досыць універсальны. Ён настолькі ж універсальны, як і самое хрысціянства. То бок гэта ж гэта не істота паганскіх вераванняў, якія ў сваёй прыродзе плюралістычныя, нават у рамках адной арганізаванай паганскай рэлігіі. Таму я не вельмі разумею, пра што вядзецца гаворка тут. Ёсць інэт-мультык, дзе гэтая баба разам з Волай трэніруе галоўных герояў, прыхільнікаў НС, асуджаю.
Так, я таксама асуджаю, але спасылка б мне не перашкодзіла. Пра стварэнне вельмі спецыфічных абшчын. Але чаму традыцыяналісцкі сатанізм? Лічылася, што сапраўднай рэлігіі, якая вядзе да прасвятлення праз засяленне мсціўцы, для выкліка якога трэба было ўчыняць магічныя рытуалы левай рукі, з'яўляецца так званае дахрысціянскае Не, я больш люблю магічныя рытуалы правай рукі. Левыя не тыя адчуванні як бы. паганства, якое прайграла, што з'яўлялось даволі натуральным для цыклічнага асэнсавання гісторыі. Апошні раз такое паганство прайграла ў выглядзе нацызма. Новаадноўленай версіяй такога паганства з'яўляецца сатанізм, які адмаўляе існаванне багоў як самастойных сутнасцяў, але вызнае цёмных Ну, багоў. наколькі нацызм сапраўды быў антыхрысціянскай ідэалогіяй, гэта прадмет для дыскусіі насамрэч. У якасці межаў магічнай свядомасці чалавека. Менавіта ў межах такога магічнага сатана-традыцыяналізма павінен з'явіцца мсціўца, што спыніць цыкл гісторыі і апынецца бессмяротным царом сусвету. Ну гэта, па-мойму, нейкі прагрэсівізм ужо. Загульванне з нацыянал-сацыялістычнай сімволікай тут літаральна з'яўляецца То праявай павінен прыйсці нейкі хуй і разбурыць прывычны цыклічны лад жыцця. То бок, ну што гэта, калі не алюзія на другое прышэсце? бунту супраць дэкадансу. Калі Маят нагуляўся з гэтым, ён, падобна Рэнэ Генону, звярнуў сваю ўвагу на іслам, спрабуючы злучыць эзатэрычны нацызм і рэвалюцыйны ісламізм, Так. але не вельмі паспяхова. Вельмі па-паганску. Чаго ён закінуў гульні і з ісламам, і з экстрэмізмам. Пачаўшы Ну, вызнаваць іслам гэта вядомая паганская рэлігія, конечно. так званы нумінозны шлях, які будзе вельмі падобны да сузіральніцтва таго ж Генона. Ва ўсёй гэтай гісторыі акцэнт трэба рабіць на сінкрэтызме і прынцыпе актыўнага дзеяння як метада прасвятлення. Такі рэвалюцыянізм, як спосаб духоўных самапошукаў, спадчына філосафа-традыцыяналіста Юліуса Эволы. Погляды Эволы нам тут будуць цікавыя пастолькі, пасколькі ён рэінтэрпрэтаваў заснавальніка традыцыяналізма Рэнэ Генона на баявы лад. Што я маю на ўвазе? Калі вельмі сціпла, сам Генон, будучы прыхільнікам маністычнай анталогіі, сцвярджаў, што праз эзатэрычныя культы і іх містыку можна паўстаць на шлях злучэння з традыцыяй, як некаторым метафізічным промнем, які паходзіць ад самага Бога. І праз духоўнае праслоўванне па гэтаму промню у выглядзе пазнання можна літаральна злучыцца з Богам, дасягнуць збаўлення праз фактычнае самаабагаўленне. Даволі мірная канцэпцыя. Хаця, як вы можаце заўважыць, пэўныя падабенцы з іншай эзатэрыкай і хаасізмам прысутнічаюць. Прызнанне ўсіх традыцыяў, прынамсі эзатэрычных, як паўнавартасных. Але яшчэ больш падабенства будзе ў традыцыяналізме Эволы, які крытыкаваў Генона за пасіўную сузіральнасць і апусканне рук перад гістарычным дэкадансам. Эвола літаральна заклікаў паўстаць супраць сучаснага сусвету, асядлаць тыгра. А для гэтага трэба быць не проста сузіральным мудрацом, але і ваяром з чыстымі традыцыйнымі думкамі. І такі ваяр павінен быць З чыстымі ісламісцкімі думкамі. алхімік, ачысціць агнём сусвет, сам апынуцца царом сусвета і тым самым атрымаўшы перамогу над дэкадансам часу. І калі ён пераможа, ён стане літаральна Богам, што будзе змяняць сусвет згодна не з абстрактнай воляй, а сваёй воляй. Бо воля ваяра і сусвета стануць адзінымі. То бок Эвола прапаноўвае праз рэвалюцыйную барацьбу з заходняй цывілізацыяй у дэкадансе стаць царом сусвета ці Богам, які будзе здольны літаральна змяняць сусвет сваімі чарамі. Але розніца ад хаасітаў толькі ў тым, што гэты рэвалюцыянізм абавязкова мусіць быць правым, эгалітарным і мужчынскім. І на гэтым этапе Правым, эгалітарным і мужчынскім.
Гэта ж не агаворка, правильно? Вас не павінна цяпер здзіўляць тэндэнцыя да змяшання хаасізма, сатанізма, эвалізма. Не, пытанні ўсё яшчэ засталіся, то бок ты просто, так бы мовіць, апісаў філазофскую аснову гэтай шизофрэніі, але філазофская аснова сама па сабе таксама шизофрэнічная, блядь. Што значыць правы эгалітарныя? Што гэта за хуйня ў прынцыпе? У нас правыя гэта галоўныя эгалітарысты у палітыцы. Савітрызма ў галаве маята. Я галоўнага Блядь, ну па сутнасці любы НС гэта патэнцыйны ісламіст. Еўрапейскіх правых хаасітаў, што выходзілі па-за межы Менавіта таму, што ў галаве каша ёбаная. у сваёй Нейкія волы, блядь, Генона, Зянона. рэальнасці. Але што тычыцца вархамераўскага хаасізма, тут, на жаль, можна сказаць толькі адное слово. Хорн. Еўрапейскія Хуйня. правыя любяць выкарыстоўваць паралельна з зоркамі без звяртання ўвагі на лор вахі, бо ім лора маята хапае болей чым. Таксама і на сімволіку касмадесантнікаў з легіёна пажыральнікаў сусвету, бо тое просто брутальна, йоу. Але Ну вось тое просто брутальна ёў, гэта найлепшае тлумачэнне традыцыяналізму, блядь, нацыянал-сацыялізму, хаасізму. Сярэдні абывацель, ён далей за гэта брутальна ёў ніколі не заходзіць. І менавіта ў гэтай брутальнасці варта шукаць прычынаў папулярнасці такога роду сімволікі, такога роду ўжывання хаасіцкага лору у палітычным дыскурсе. для нас важнее вось што ўсходняя Еўропа мае свайго эваліста, які таксама загульваў і Зянон Пазняк? сімволікай хаоса, яку інтэгравалі ў палітычны Юрый Беленькі, Янка Дарашенко, Олег Френ. дыскурс менавіта ўжо праз Вархаммер. І імя гэтаму эвалісту Александр Дугін. Ой, блядь, ёб твою мать. Зноў міма. Ці хлопчык Саша з гітарай, Хлопчык Іслам. што выхоўваўся стваральнікам Хлопчык Іслам гэта наш Эвола. генанізма з танкамі, Яўгенам Галавіным. Хто з вас вельмі добра ведае лор Сангеліча, ведае, што Дугін на пачатку Дарэчы, давайте я дайду пассаць. Пачакайце, пакуль пасядзіце. Так, перапынак. Вось. Зараз прыйду. Буду параллельно зараз кушать батончики з арахісом. Таму выбачай, але захацелася перакусіць. Так, відосик.
станаўлення прафесійнага быў чальцом мамлеўскага гуртка, на базе якога быў створаны так. Дарэчы, я ахуеў, загугліце фотку Дугіна без барады. Дугін без барады выглядае літаральна як Неўзораў ёбаны. Просто адзін у адзін. У іх аднолькавая адзежа, аднолькавыя ебальнікі. Яны выглядаюць як такія саўковыя баці з хітрымі нейкімі вачыма. Гэта такія, ведаеце, саўковыя баці-жулікі. Што Неўзораў, што Дугін просто адзін у адзін. Фізіагноміка ўсё пра іх сказала яшчэ на тым этапе. Званы чорны ордэн СС, які збольшага займаўся магічнымі рытуаламі не самага этычнага характару, а таксама чытаннем кніжак, якіх... Не, ну ладно яшчэ рытуалы не самага этычнага характару. Вось чытанне кніжак гэта ўжо не па-хлапчоўскі, я лічу. Оны і волы. Там, дарэчы, адзін з чальцовых тусоўкі, Гейдар Джемаль, адчынна сімпатызаваў філасофіі хаоса. Пасля Дугін у часы нацыянал-бальшавіцкай партыі, якая таксама была Паглядзіце на гэтую хуйню. Дугін у часы нацыянал-бальшавіцкай партыі, якая таксама... Вось вы б даверылі такому чалавеку сваю палітычную будучыню? У яго 2 мікрафона, блядь, вы разумееце гэтую хуйню? Хаця, магчыма, гэта не мікрафоны, гэта проста ручки, ведаеце, ад крану, каб ваду ўключаць. І перад ім ракавіна стаіць. Дугін без барады больш падобны да Влада Савельева. Не бачу я падабенства. Была вельмі правакатыўны знешне і злучаў ультралевы і ультраправы, займаўся сатанізмам у дусе Кроўлі. Адно з перадвыбарчых мерапрыемстваў НБП увогуле цалкам было арганізавана як магічная містэрія. Калі Дугін нагуляўся з гэтым, стаў стараверам, ці дакладней пачаў нацягваць эвалізм на праваслаўе. Але пра гэта мы калісьці паразмаўляем у іншым відэа. Нягледзячы на гэтую мішуру, ён усё роўна нейкія сімпатыі да правага хаасізму меў. Самае відавочнае — сцяг міжнароднага еўразійскага руху, які літаральна з'яўляецца... Ну я адмаўляюся лічыць гэтую ідэалогію правай. Я вось пакуль за ўвесь відос ніводнага правага тэйку з гэтага асяроддзя не пачуў. Нават ніводнага рэлігійна правага тэйку, то бок там увесь традыцыяналізм так званы, ён пабудаваны на рэфлексіях на маністычнай аўраамічнай рэлігіі. І фактычна найлепшай ілюстрацыяй гэтага з'яўляецца тое, што сам Генон прыняў іслам пад канец жыцця. Я ўжо не кажу аб тым, што ўсе гэтыя ідэалогіі узгаданыя, як і сказаў сам Смоўш, з'яўляліся і з'яўляюцца эгалітарнымі, масавымі, што аўтаматычна робіць іх левымі, неправымі. Відазменены зоркі. І у тым ліку таму Дугін левы, а не правы палітык. Хаоса. У публікацыях, што да гэтага... Ну, як палітык, палітычны ідэолог, скажам так. Што пасля ён сцвярджаў пераважнасць хаоса над парадкам, ці тое, што збаўленне логаса знаходзіцца ў хаосе як другім пачатку. Калісьці Дугін з тым жа Джемалем і кампаніяй абмяркоўвалі 2 гадзіны хаосу ў межах аднаго семінара. Калі гэтыя 2 гадзіны паспрабаваць уціснуць, то маем наступную карціну. Хаос для них — гэта літаральна сума ўсяго ў змяшэнні без межаў, што вызначаецца як беспарадак менавіта філасофіі ці логаса, што намагаецца выціснуць яго на перыферыю, хаця і не вельмі ўдала, бо хаос існуе і ўнутры логаса, да якога ён сам па сабе з'яўляецца нейтральным. Тут я чамусьці хачу заўважыць падабенствы з прывабным для Дугіна неаплатанізмам, які працуе з катэгорыяй адзінага і такім разуменнем хаоса. Хаос як адзін. Цікава.
Але сам логас, прынамсі еўрапейскі, з цягам чалавечай гісторыі, адпаведна з Дугіным, дэградаваў, спрабуючы прапаноўваць усё больш вычварэнскія эксклюзіі, а не татальную інклюзію. І каб уратавацца ад гэтага, трэба стварыць новы падыход, філасофію хаоса, якая, як лічыў тады Сангеліч, пачала спачатку стварацца ў Расіі, але яна сілкавалася збольшага капіркамі... Не, ну калі гэта правая ідэалогія, правыя тэйкі, правы хаасізм, то называйце мяне, калі ласка, левай соевай ліберахай. Заходняй думцы. І таму ён заклікаў стварыць менавіта сёння рускую філасофію хаоса. Бо рускі чалавек – гэта зяючы хаос. Нават не гледзячы на тое, што на адной тусоўцы еўразійцаў найбольш хаатычнай рэлігіі яны назвалі індуізм, а Індыю цывілізацыю... Дарэчы, маргіназныя хайлайты. Ты будзеш рабіць хайлайт па стрыме, па канфе дакладней, з Олегам, той, што была на папярэднім тыдні. І хаоса. Чым, напэўна бы, адна францужанка была бы задаволена больш чым. На той жа сходцы яны... Дарэчы, вам можа падацца, што я спецыяльна раблю нейкі нізкі голас для стрыму зараз, але справа ў тым, што у мяне алергія і горла. Ведаеце, я фактычна зараз знаходжуся ў такім неперарыўным стане, такой пачатковай фазы прастуды, і адсюль вынікае і змена ў голасе, і тое, што ў мяне зараз увесь ебальнік чэшацца. Гэта жорстка, і выбачайце, калі... Дарэчы, я магу ў такім стане лепей парадыраваць Гжэгужа Браўна. Што-небудзь такое, тыпу... Секунду. Proszę Państwa, ja jestem kolejnym zwolennikiem tak zwanej idei euroazjatyckiej. Nasi bracia prawosławni naprawdę dobrze rozumieją koncepcję walki przeciwko cywilizacji zachodniej, a tak naprawdę żydo-banderowskiemu eurokołchozowi. I tutaj, proszę Państwa, bardzo ważne jest podkreślić, że jako polityk polski chcę przede wszystkim lizać buty Putina. Proszę Państwa, to jest najważniejsze zadanie dla naszej partii politycznej i moje jako osoby wierzącej, przede wszystkim chrześcijańskiej i w żadnym razie żydowskiej. Szczęść Boże. Ось, по-моему, охуительно. По-моему, я literally Гжегуш Браун. Часу не так шмат, напэўна, пасля канца сесіі. Ой, блядь, усім будзе похуй ужо да таго моманту. А можа нават заўтра ці сёння пачну рабіць гайлайт, не ведаю. Ясна, ты таксама, паходу, хаасіт. Оголосілі тэзу, што хора – гэта лагічна спроба асэнсаваць хаос, які з'яўляецца заўсёды актуальным і найбольш старажытнай мацеру ўсяго, таму яе трэба асэнсаваць па-жаночы, і тое будзе і рэвалюцыйна, і традыцыйна адначасова. Зыходзячы з гэтага, не павінны здзіўляць і чорныя містэрыі, якія праводзіліся ў межах летняга лагера Еўрапейскага саюза моладзі. Спадзяюся, іх там усіх трахалі досуха. Калі вы думаеце, што гэта сёння яму не ўласціва, бо там жа ж ён рускі логас апісвае на Наамахі, то трэба зрабіць шэраг акалічнасцяў. Першае, паралельна з Наамахіямі ў 15-м годзе выйшла кніжка «Рускі логас, рускі хаос», якая адной рускі логас сваёй назвай шмат чаго кажа.
Але калі разглядаць менавіта на Амахі, то ў першым томе рускага логаса ён сапраўды адыходзіць ад канцэпцыі рускага народнага хаоса, лічачы, што аналагічны падыход надае рускаму Хаос может быть только чеченский. рысы логаса. Але ўсё Вас вы... роўна гэты логас атрымліваецца не канфліктным, не бінарным, пабудаваным на жаночай геаметрыі. Да Ухваляем. і структурнае апісанне Аполлона, Дыяніса і Кібелы ў дзвюх далейшых тамах на Амахі, дзе другі том больш гістарычны, а трэці том пра гісторыю рускай філасофіі, схіляе чытача зразумець рускі логас як хаатычны, Дзякуй. прынамсі на ўзроўні народным. Хаатычна ў сэнсе уключаючы ўсё, а значыць абсалютна інклюзіўна. Таілоў, ён нават у 22-м годзе выказваў сімпатыю да хаасітаў, калі адказваў на пытанні слухачоў лекцыі «Псіхалогія сверхмоцнай асобы». І гэта калі не казаць, што яго культуралогія ў выглядзе гэтых жа наамахіяў разам з філасофіяй радыкальнага суб'екта гэта перакладанне эвалізма на больш шырокія кантэксты. О. Рулетик. Перакладанне эвалізма на больш шырокія кантэксты, але з адной невялічкай радзынкай. Ён усё ж такі лічыць радыкальнага суб'екта не індывідуальную асобу, а так званага саборнага суб'екта, тварам якога літаральна з'яўляецца ідэяносная дзяржава. У яго выпадку Расія, якая быццам-то змагаецца за палітычны хаос супраць заходняй гегемоніі. Таму і актара Ну, бля, дарэчы, вось гэты свін справа, гэта літаральна я сёння. Супраць заходняй гегемоніі. Таму і актара-чараўнікі у яго не асобныя людзі, а цэлыя народы. І таму ён крытыкуе аматараў аб'ектна-арыентаванай анталогіі, якая, па яго меркаванню, растварае суб'екта ў аб'ектах ці ў гіперхаосе, а яму патрэбны саборна-суб'ектны хаос. Дуалізм хаосу нейкі атрымліваецца, аб якім ён, дарэчы, заікаўся ў 2008 годзе, кажучы пра дзве цемры Генона. І метафору пазітыўнага хаосу ў 25 годзе ён знайшоў у даасізме, які з'яўляецца ў яго ўяўленні палітычнай тэорыі сялянства, што вяртае О, вось, беларусіяна, звярні, калі ласка, увагу. Гэта твоё, эвалюцыйна твоя тэма. людзей да залатога веку праз Нацыянал-мужыкізм. хаос, які з'яўляецца асновай легітымнай улады. Хаця сам выраз хаос ён, канешне, часцей зараз юзае ў негатыўнай канатацыі, але ўсё роўна гэтыя тлумачэнні яго мы будзем трымаць у галаве. І такі пакуль што хаасійскі дугін існаваў фону. На больш нізавых узроўнях правы хаасізм таксама ўтвараўся. І калі пра яго безвахаўскія праявы я прыгадаў раней у выглядзе аддзелу Атамвафена, то тут я распавяду ўжо пра прыклады, якія інтэгруюць у свой наратыў менавіта Вархаммер. І тут на сцэну выходзіць зноў Яраврат. Гэты чалавек, з'яўляючыся кіраўніком групоўкі Хацеў сказаць Яраслаў «Монолит», Григор'ю. прасоўваў праз яе ідэі таго, што касмалогія сусвета молата вайны з'яўляецца адпаведнай нашаму сусвету. Сябе, прамаўляючым такую ісціну, ён называў прарокам багоў хаоса. І ў сваім хаасійска-прароцкім выглядзе ён заклікаў да бунта супраць ворагаў белай расы. Прытым у сваю варыяцыю зоркі хаоса ён змог запіхнуць нават свастон. Сапраўды геніяльны чалавек, не проста апалагет аркізма, як навязанай, але добрай ідэнтычнасці, але яшчэ і рэвалюцыйнага нацыянальнага хаасізму. А цікава тады, ці спалучаецца ў расійскім дыскурсе хаасізм з тым самым аркізмам? Ці існуе які-небудзь хаос-аркізм? І з гэтым чалавекам сябраваў Аркхаус. больш сур'ёзны чалавек. Егор Аркхаус. Ну, прыдумаюць жа.
пагром, што нам вядомы не толькі як палітычны аглядальнік, але яшчэ як калісьці журналіст сусвету відэагульняў. Ён, хаця і не быў аматарам публікаваць такія самыя шизапасты, як Яраўратик, але ёсць падставы Сначала подумал, что это стрим Марго. Круто. меркаваць, што Ягорка быў сімпатызантам рэвалюцыйнага Нужно на фон флаг какой-то повесить. Я могу на фон повесить твою маму. Як ты на гэта глядишь? хаасізму. Прынамсі, яго татушка на локцю мне вельмі моцна нагадвае аналагічную татушку у Ітана Мельцера. Нават у больш сталым узросце на сваіх стрымах Ягор мог заяўляць даволі цікавыя для нашай тэмы тэйкі. Напрыклад, што касмадэсантнікі хаоса з'яўляюцца апакаліптычным суб'ектам, які учыняе гвалт як духоўную практыку ачышчэння, а гэта з'яўляецца самай відавочнай і самай эфектыўнай дарогай да атрымання палітычнай улады. На сваё 34-годзе ён выкаціў пост, дзе апозіцыйны На свое 34-годзе ён выкаціўся з балкона, блядь, і упрыгожыў Тверскую вуліцу Москвы. канатацыі апісваў як цінш ухуіў сатанісцкую федэрацыю і адзначыў пазітыўна працу нейкай невядомай Не выйдет, она слишком тяжелая, много крепежей понадобится. Не переживай, белорусы такие рэчы умеюць зладжваць. ДШРГ «Тысячи сыноў». Ціншу ён таксама удзячны за тое, што ён дазволіў выйсці з адчаю расчаравання ў рускім нацыяналізме і даў яму меч, каб зруйнаваць уладарства гэтае. Верагодна, не ён адзін быў гатовы інтэрпрэтаваць актуальную яму рэчаіснасць як шкодную рускаму народу і патрабуючую хаасісцкага бунту. Хочацца прыгадаць, што існаваў калісьці таксама У расійскім кантэксце хаасіцкі бунт гэта хутчэй бунт Чачэнскай рэспублікі. Таму кане, з іншага боку, чаму б і не? То бок ад Егора Пагрома менавіта такія тэйкі нібыта пачуць не было б дзіўным. рускамоўны рэпер, які, правда, Асабліва на познім этапе. нарадзіўся ў Кіеве і пражыў там 5 гадоў. Хорас Луперкаль ці Алексей Спірыдон. Разам з іншым Алексей Спідонаў таксама нейкі. Шароном яны Тыповы правы расійскі варушняк. записывалі рэп-трэкі у так званым Егор Гандон, Александр Спідонаў. праекце «Увечье», тэксты якога былі даволі праварадыкальнымі. Егор Пидор. Але, каб быць справядлівым, недзе ў 15 годзе ён паспрабаваў адысці ад праварадыкальных тэкстаў. Нават псеўданім змяніў. І пасля змены яго светапогляднай Не, арыентацыі гэта ж не Егор. Егор по-беларуску так і будзе? Ці гэта Рыгор? Рыгор Пагром. Хаця Рыгор гэта ж як Григорий. А ён не быў Григорий, ён быў Егор. ён выступіў Ну, нават вы думаеце? супраць праліцця крыві ва ўкраіне То- і заявіў аб тым, што пакідае РФ. Але пасля напісаў, што гэта было жартам і пачаў сваю канцэртную дзейнасць зноў на тэрыторыі Расіі. Але варта таксама улічыць, што Так, ну гэта як музыкальны шлях Maybe Baby насамрэч. такія трэкі, як «Наш Марс», могуць Музыкальны ідэалагічны. паказваць яго шчырую пазіцыю. Агульнае паміж зямлёй і Марсам можа калісьці і было, але сёння ўжо не актуальна, таму што больш не браты. А асуджанне вайны, што Агульная паміж зямлёй і Марсам гэта гравітацыя. вынікае са стрэка «Струна і меч», хутчэй агульнаэтычная, чым свядома палітычная. Тым не менш, шэраг такіх людзей, аматараў непасрэднага ўздзеяння ў стылі пагрома, па выніку ўжо назіраліся на тэрыторыі Донбаса, калі пачалася гібридная агрэсія з боку Расійскай Федэрацыі. Аднойчы было зафіксавана графіці так званых касмадесантнікаў хаоса. Нават сёння, калі вайна ўжо перайшла ў актыўную фазу, у Расіі існуе попыт на патчы, звязаныя з Шеврон на ліпучке. касмадесантным хаосам.
Чаму гэта так смешна гучыць? Толькі іх спажыўцамі з'яўляюцца учорашнія аматары белай расы, якія ваююць у складах аддзелу а-ля Русіч. А гэта ўсё ж такі цікавая, але меншасць. Больш важным з'яўляецца тое, што чым далей гэты канфлікт паглыбляўся, тым больш змяняўся ў Расіі сам нацыяналізм. І тым больш у асяроддзі аматараў Вархаммера адбывалася зрушэнне ў бок самаідэнтыфікацыі з імперыяму, якое сёння стала найбольш трэндавым. Гэтую частку нашага відэа трэба пачаць з метадалагічнага падзелу нацыяналістаў на дзве катэгорыі: этнанацыяналістаў і імперскіх нацыяналістаў. Вось, блядь, я б гэта не назваў імперскімі нацыяналістамі, хутчэй грамадзянскімі нацыяналістамі. Хаця ў кантэксце рашкі хутчэй прыходзіцца казаць пра беласаўкізм, чым пра нацыяналізм, таму што сучасныя зэднікі, беласаўкі, расійскія імперцы, так званыя рускія нацыяналісты, яны нават грамадзянскімі нацыяналістамі не з'яўляюцца. То бок яны грамадзянскія нацыяналісты у той плашчыні, што яны лічаць, напрыклад, што татарына, што чачэна, што лезгіна, што этнічна рускага прадстаўнікамі рускіх. А так-то яны не нацыяналісты ў тым сэнсе, што яны не будуюць нацыю, яны будуюць нешта яшчэ. Таму што нацыя гэта ўсё ж такі нейкая грамадзянская арганізацыя, якая з'яўляецца суб'ектнай, якая мае складаную ўнутраную структуру. Нічога падобнага ў Расіі не існуе, нягледзячы на тое, што нібыта палітычная нацыя існуе, то бок людзі маюць пашпарты Расійскай Федэрацыі і лічаць сябе умоўнымі расейцамі, але пры гэтым нацыі як такой не паўстала. То бок нацыя, яна хутчэй была створаная зверху, чым вынікла праз нейкія нацыянальныя рухі ўнутры самой Расіі. Гэта абмінаючы пытанне таго, што рашка сучасная гэта проста чарговы аскепак саўку. То бок гэта частка хутчэй савецкай так званай нацыі. Падзел гэта ўмоўна, і катэгорыі могуць злівацца, таму яны хутчэй з'яўляюцца двумя полюсамі вялікага спектра. І калі ўзяць гэты спектр цалкам, нацыяналісты, якія схіляліся да этнічнага нацыяналісту, нашмат часцей звярталіся да сімволікі хаоса, што падкрэсліваў іх контркультурнасць. У межах Расіі зварот... Не ведаю, па-мойму, Егор Пагром гэта ніхуя не этнічны нацыяналіст. Ён менавіта таму пазней змяніў свае погляды менавіта на імперскія. Звязваўся таксама з выказваннем пратэсту супраць антынацыянальнай палітыкі Расійскай Федэрацыі ў нулявыя гады. Тады сапраўды праўладныя людзі спрабавалі загульвацца менавіта з ліберальнай супольнасцю, але пратэсты на Балотнай сталі трыгерам развароту ад лібералаў да больш кансерватыўных колаў грамадства. Але сам пераход гэты быў паступовы, ды і быў скіраваны ў бок больш спакойных нацыяналістаў, чым да пагольных галоваў, што цікавіцца эзатэрыкай. Кажам так, спрабавалі захоўваць выгляд культурнай еўрапейскай краіны, але за сваімі традыцыйнымі каштоўнасцямі, аб якіх прагоны пачалі з'яўляцца асабліва актыўна толькі з 2012 года. І ў межах гэтага захавання прыстойнасці ніхто яшчэ не спрабаваў нацягваць на сваіх ваяроў нейкія поп-культурныя цэтлікі. Бо, вы з чаго, іх там няма. Але гэтым актыўна займаліся карыстальнікі сацыяльных сетак, у актыўнасці якіх ужо назіраліся пэўныя ўзрушэнні. Для абывацеля ўсходнеславянскі нацыяналізм сапраўды мог успрымацца як ерас супраць трыадзіннасці славянскіх народаў. Таму ўздым нацыянальнага руху ва ўкраіне сапраўды мог успрымацца некаторымі чымсьці падобным да ераса Хоруса. І гэтае падабенства стварала цэлы пласт абмеркавання ў перыяд з 14 па 22 год, які можна ахарактарызаваць як ватны Вархаммер. Правадніком ватнага Вархаммера дастаткова працяглы тэрмін часу быў паблік, які належаў мяцежніку Джеку ці Аляксандру Кіяшчынцы, вядомага ў пэўных колах блогера з Данецка, які актыўна прасоўваў і прасоўвае камплементарныя Наворосіі наратывы. Вядомага
у пэўных колах айца сына Стаса. У межах гэтага ватнага вархаммера сімпатызанты ЛДНР інтэрпрэтавалі іх ваяроў за асобны легіёны імперыума, што вядуць барацьбу супраць еретыкоў хаасітаў, якія з дапамогай варп-энергіі ствараюць дзіўныя машыны, быццам орачыя. Саму ерась яны называлі украхаасізмам, назва сустракаецца і па сённяшні дзень. Лідарам гэтых хаасітаў аб'яўляўся то выдуманы Хірус, што было сцёбам над украінскай мовай, то Прохорус, тэматычна каверканы... Ну, насамрэч, пэўны хаасізм расійскай прапаганды, ён акурат і праяўляецца і праяўляўся раней тым, што рацыяналізаваць можна абсалютна любую хуйню. Галоўнае, каб элементам гэтай рацыяналізацыі з'яўляліся канкрэтныя полісіс, якія карысныя рашцы. Напрыклад, вайна ва ўкраіне. То бок праводзіцца адначасова цэлы спектр розных прапагандаў. Няма такога, што існуе адзін Дугін, які проста... Ну, дарэчы, Дугін, ён таксама... Ён хутчэй кампілятар менавіта што. Дугін таксама добры прыклад такога хаасізму, таму што там у расійскай прапагандзе яно яднаецца ўсё. Проста яно яднаецца ўсё ў асобе Дугіна, але паасобку гэта таксама так працуе. То бок ёсць якія-небудзь лібералы у выглядзе Навальнага, ну, былі, скажем, хаця і зараз яны ёсць проста скажем, з іншымі фронтменамі. Ёсць якія-небудзь рускія нацыяналісты, тыпу Егора Пагрома, ну, хто там зараз у іх такія найбольш вядомыя. Ну, якія-небудзь гэтыя падсосы на канале Саргеймер, ці як гэтая хуйня зараз называецца. Былыя супрацоўнікі гэтага спутніку і Пагрому, так. Або, напрыклад, які-небудзь гоблін ад камуністаў, ці маладзейшы, там, Рудой, ад лібертарыянцаў Светаў, ад умоўных сацыял-дэмакратаў Штэфанаў, якія яшчэ ёсць палітычныя аб'яднанні такія важныя. Не ведаю, якія-небудзь зусім палітычныя шызікі, тыпу Стралкова, тыпу... гэтага хуя, які распавядаў пра брытанскі каланіялізм, што Рашка з'яўляецца калоніяй Вялікай Брытаніі. Я забыў, як ягонае прозвішча. Ну, неважна. Карацей, прадстаўнікі любой часткі гэтага спектру, яны могуць па-рознаму для розных катэгорыяў насельніцтва тлумачыць адну і тую ж хуйню, што ты, Ванька, павінен сабраць свае манаткі і ехаць катліць Бахмут. І там паміраць, блядь. І твая Наташка, паебашка, атрымае пасля коробку вафляў за тваю пагібель гераічную, безумоўна. То бок у гэтым заключаецца хаасізм прапаганды Расіі /Саўку. А вось прапаганда Ўкраіны, яна, магчыма, на жаль, з'яўляецца больш маналітнай і больш паслядоўнай. А прапаганда, яна не мусіць быць паслядоўнай, то бок. Ну, прынамсі, калі мы не гаворым пра інтэлектуальную прапаганду. Хаця нават інтэлектуальная прапаганда, яна можа быць розная і можа быць міксаваная, як у таго ж Дугіна. То бок Дугін, ён акурат дзейнічае хутчэй на аўдыторыю больш-менш інтэлектуальную. Ну, прынамсі, у яго ёсць такія ўзроўні. То бок можна ўспрымаць Дугіна на паверхневым узроўні, як проста смешнага дзеда з мемаў, які сядзіць і паказвае кніжку «Архіпелаг Трудлах». А можна апусціцца глыбей. І вось далёка не ў кожнага прапагандыста, асабліва расійскага, ёсць такія нейкія глыбейшыя слаі, у якіх можна разабрацца і знайсці там сваю ўнутраную логіку. Ва ўкраіне падобныя варушнякі, яны толькі пачынаюць зараджацца. Можна, канешне, сказаць, што пэўным аналогам Дугіна ва ўкраіне з'яўляецца Карчынскі.
Але на мой погляд, Карчынскі сам па сабе нашмат менш медыйная асоба, чым Дугін, і нашмат менш уплывовая. То бок не можна сказаць, у адрозненне ад Дугіна, на прапагандзе якога фактычна будуецца ідэалогія РФ сучаснай, не можна сказаць, што ідэалогія Украіны будуецца на ідэях Карчынскага. Яму б вельмі хацелася, магчыма, каб так было, але гэта не так. І не тое, каб мне хацелася, каб так было. Хаця я не украінец. Это вы ўжо самі вырашайце. Прозвішча Петра Парашэнкі. Паралельна з гэтым у межах ватнага вархаммера распаўсюджваліся і фотажабы з Пуцінам у якасці імператара, ці фотажабы з ВСРФ у якасці касмадэсантніка-лаялістаў. Асобныя фотажабы маглі спалучаць з вархаммерам як Савецкі Саюз, ствараючы касмадэсантнікаў-камуністаў, ці нават ваяроў расійскай імперіі з імперскімі гвардейцамі. Тут несістэмнасць зноў з'яўлялася сведкам цягі да быцця магутным, чым да нейкай ідэалагічнай схільнасці. Таму і сам распад Савецкага Саюза ў асобных пастах атаясамляўся з расколам у імперыю. Улічваючы той факт, што імперыум у вархаммеры далёка не дзяржава мары з-за таталітарызма і агульнай мілітарызаванасці, але гэтыя мінусы бачыліся менш значнымі, чым ерась, скажаючая саму прыроду сусвету, як, напрыклад, заходнееўрапейскія вычварэнствы, якія параўноўваліся напрамкі са славянашызмам. І таму такія асацыяцыі лічыліся выбарам меншага зла, якое апыналася ў рэшце рэшт светланосным дабром супраць цемры. І гэта, канешне, засталося бы проста следствам перасячэння ваярскай вархаммераўскай субкультураў на нізавых узроўнях, калі б не шэраг акалічнасцяў, якія адбываліся фонам разам з паступовым абвастрэння украінска-расійскіх стасункаў. Гаворка ідзе аб паступовым стварэнні сучаснай постсекулярнай ідэалогіі Расійскай Федэрацыі, якая павінна была бы прымярыць чырвоных і белых, чым у прыватнасці займаўся ізборскі клуб, а таксама стаць шляхам загульвання за такой пародненай гістарычнай памяццю ці духоўнай глебай для мас у часы, калі класічныя ідэалогіі і рэлігіі не зусім з гэтым спраўляліся. Чаму я кажу постсекулярны? Бо яна павінна была стаць нейкім варыянтам, кажучы мовы Ларса де Вільта, рэлігіі для ўсіх расіянаў, на падставе інфраструктуры рускай праваслаўнай царквы. Прычым гэтая з'ява чыста сімвалічны характар нясе, таму што так званае паяднанне белых і чырвоных, яно не выглядае як нейкі сінтэз ідэалогіяў. Гэта проста тая ж самая чырвоная ідэя, той жа самы необальшавізм, толькі цяпер нам дазволена выкарыстоўваць у якасці нейкіх натхняючых сімваляў, нейкіх натхняючых вобразаў, не толькі вобразы там Сталіна, Леніна, Дзяржынскага, Троцкага ці іншых савецкіх персанажаў, там Жукава якога-небудзь, якой-небудзь Зоі Касмадем'янскай і гэтак далей. Ну, хто чытаў беларускія падручнікі па гісторыі, павінен арыентавацца. Але яшчэ можна там дадаць іконкі усялякія, якія таксама з'яўляюцца добрым матэрыялам для стварэння набору сімваляў такога вайсковага накірунку. То бок сімваля, ну літаральна вось іконку якую-небудзь можна начапіць у якасці шаўрону на сваю вайсковую форму. Я у гэтым сэнсе маю на ўвазе сімвалічную функцыю, што праваслаўе, скажам, што ідэі імперыі расійскай, што там прывядзенне да ліку святых, скажам, Мікалая II, усхваленне дзеянняў Івана IV, Пятра I, якога-небудзь Александра Неўскага і гэтак далей, там ажно да князя Уладзіміра. Але па сутнасці гэта ўсё з'яўляецца проста сімвалічным матэрыялам для прапаганды бальшавізму, таму што ідэалагічнай асновай з'яўляецца менавіта ён. І гэта не сінтэз ідэяў, гэта сінтэз менавіта атрыбутыкі, для таго, каб яе можна было выкарыстоўваць у прапагандзе
і у такой атрыбутыцы, у тым ліку вайсковай. Хаціце, называйце гэта гуллівым постправаслаўем, якое вельмі прыязна ставіцца да поп-культурных элементаў і выкарыстоўвае іх. Самым відавочным... Так, гэта менавіта што такія поп-культурныя элементы, то бок Сталін, Мікалай II, Іван IV, князь Уладзімір, Пуцін. Гэта ўсё персанажы аднаго шэрагу для расейцаў. Шэрагу такога поп-культурнага значэння, не нейкага глыбока ідэалагічнага. Прыкладам фармавання такога постправаслаўя... Таму што, Украіна, у якой кіруючай клясай з'яўляюцца ФСБшнікі, не можа сінтэзаваць ідэі белыя з ідэямі чырвонымі. Гэта проста будуць ідэі чырвоныя. Прычым нават не ідэі якога-небудзь Леніна, там, Сталіна, Маркса, а менавіта што канкрэтна ідэя ЧК, ідэя НКУС, КГБ, ФСБ. Бок іхняя такая закрытая акультная ідэалогія з там прыбышамі з Нібіру, з каварным захадам, з ідэалогіяй асаджанай крэпасці. Сілу Расійскай Федэрацыі, архітэктарам з рэптылоідамі выступіў спадар Смірноў. Звычайна падкрэсліваецца, што ён набліжаны да мітрапаліта Ціхана Шаўкунова, якога называюць духаўніком Пуціна, і якога час ад часу любіць рэпосціць Цангевіч. Для мяне ж больш важным з'яўляецца тое, што спадар Смірноў малады спецыяліст па 3D-дызайну, які вельмі моцна любіць стыль арт-дэко, які яму дапамог рэалізаваць ідэю храма Ваяра. Таксама ён, верагодна, з'яўляецца чулівым да ідэю сучаснага рэлігійнага асяроддзя. Блять. Таксама ён, верагодна, з'яўляецца чулівым да ідэю сучаснага вось гэты фрагмент бы павярнуць рэлігійнага асяроддзя, адлюстраваць. Якое ён вельмі добра ведае, што праяўляецца ў даволі эклектычных элементах дадзенага храму. Таму магу меркаваць, што ён мог ведаць аб вархамераўскай архітэктуры імперыума і натхняцца ёй у асобных элементах, хаця непасрэдных пацверджанняў гэтага я, на жаль, не знайшоў. На нізавым узроўні, разумела, гэтае падабенства не было незаўважаным, і таму ў інтэрнэце пачалі актыўна з'яўляцца эдыты з панарамнымі кадрамі з гэтага храму, а таксама з музыкай, якая суправаджае відэагульні і кароткаметражныя фільмы па серыі «Молата вайны». Гэта не засталося незаўважаным і іншым персанажам у нашым расповедзі – Дмітрыем Кандрашовым. Спадар Дмітрый з'яўляецца адносна маладым фанатам Вархаммера, але паралельна і з'яўляўся сябрам Мельчакова, таго самага з ДШРГ Русіч. Яго асаблівая грамадзянская пазіцыя і любоў да вахі сутыкнуліся ў межах яго бізнес-дзейнасці, а менавіта крамы вайсковага рыштунку, ратнік тактікаў. Акрамя факта таго, што ён выкладваў на старонкі сваёй онлайн-крамы відэа, дзе Расія атаясамляецца з імперыумам чалавецтва, ён яшчэ ў 17 годзе прадаваў тэматычныя патчы імперыума. Але ў 2023 годзе, калі ваўсю хайпаваў Space Marine 2, ён пачаў прадаваць тыя самыя пячаткі чыстосці, з якіх мы пачалі нашае сённяшняе відэа. А ў траўні 24 года менавіта яго пячаткі пачалі асвятляцца ў тым самым храме ўзброеных сіл Расійскай Федэрацыі. Але ён не спыніўся, ён пачаў прадаваць і асвечаныя ў тым жа самым храме іконы Спаса Нерукатворнага з тытанавымі акладамі, якія аформлены, як і сам гэты храм, пад такі вахаўскі арт-дэко. То бок сама царква ў тандеме з Кандрашовым пачала загульвацца з пачуццямі гікаў, прадаючы ім постправаслаўе ў вархамераўскай акладцы. І самае сумнае ў тым, што гэта робіцца згодна з пануючым дыскурсам у рускай праваслаўнай царкве, адносна легальна. Справа ў тым, што праз так званы ўсесветна-народны расійскі сабор, які як бы не з'яўляецца царкоўнай структурай, але кіруецца непасрэдна патрыархам маскоўскім, рукой апошняга быў падпісаны так званы наказ, які фарміруе ідэалагічна-багаслоўскі фрэйм, у межы якога Сангеліч паспяхова прасунуў сваё вучэнне аб дзяржаве цывілізацыі і святой вайне.
То бок акольным, пазасаборным шляхам руская царква прыняла трохі скарэктаванае вучэнне Дугіна, дзе Расія літаральна духоўны рэвалюцыянер супраць бездухоўнага захада. Што можа быць лепей праваслаўны антыперсаналісцкі хаасізм з эстэтыкай імперыума? Ну, прыкладна ўсё як у па першакрыніцам. Эклезіархія ўзбудавала свой культ, што плодзіць гвалт, і тут тое самае. Забаўна. І гэтае сэнсавае поле даволі трывала. Існуе сетка тэлеграм-канал, што актыўна выкарыстоўваюць цэтлік украхаасіты, а свой бок атаясамляе з імперыумам. Нават больш. Часам вайсковая навінная стужка імі цалкам перакладаецца на мову Вархаммера, называючы ты ж ПВК Адептус Астралус, чым раней збольшага займаліся толькі асобныя ваяры. Найбольш паказальным тут з'яўляецца прыклад ТГ-канала Астrum Militarum, што пазіцыянуе сабе ў якасці рупара імперскай прапаганды. Сам канал дзейнічае ад красавіка 18-го году. Часам нават падзеі, якія трохі выбіваюць глебу з-пад ног у расіянаў, могуць перасэнсоўвацца гумарыстычна праз ваху. Напрыклад, чарговую ерась Хоруса карыстальнікі заўважылі ў прыгожанскім бунце. Тым самым імперскі, больш цывільны і гераічны дыскурс выціснуў этнахаасізм на перыферыю, прыкладна тады, калі ў больш высокіх колах адбыўся паўнавартасны пераход да імперскага нацыяналізму, які з'яўляецца глебай постмадэрнічнай грамадзянскай рэлігіі Расійскай Федэрацыі сёння. І ўсё роўна, што ён з падачы Сангеліча з'яўляецца тым жа хаасізмам, толькі з рускай дзяржавай чараўніком, а не мноствам рускіх белых чараўнікоў. Галоўнае, што людзі апранаюць аквілу, стылізаваную пад герб РФ, чапляюць на плечы 90-е псалмы, каб забіваць людзей. Ну, ці як мінімум гаўняцца ў інтэрнэтах. Вось нядаўна адносна выйшаў відос Міхаса, дзе ён спачатку чамусьці спрабаваў бараняць здаровы тэйк пра постмадэрнічнасць Вархаммера як тэкста, але пасля 20-й хвіліны пачаў абараняць рускую цывілізацыю і выстаўляць украінцаў у якасці Блять. З лёгкім вайбам сцёба і іроніі, але ўсё ж такі непрыгожа. І ладно, можна Да ладно, по-моему, было охуительно. бы казаць, нішавая шыза, якая існуе толькі ў вачах гэтых людзёў. Але праблема якраз у тым, што па той бок таксама ваююць аматары вахі, і ў тым ліку хаасіты. Аб чым зараз і будзе некалькі словаў. Тут я ўжо вас не буду напружваць вялікай колькасцю інфармацыі, бо гэтая тэма патрабуе больш пільнага дыяхроннага аналізу, але я выкажу некалькі сваіх уласных назіранняў, што характарызуюць актуальны парадак дня. Што за дэталі? Ну, варта адзначыць, што ва ўкраіне былі і тыя, хто сімпатызаваў культу 9 кутоў, і былі і тыя, каму падабаліся ідэі Дугіна. І разумела, што былі свае фанаты Вархаммера. Але каб існаваў нейкі ўкраінскі аналог Яраврата, шчыра кажучы, я ніколі такога не заўважаў. Але ўверу ў тое, што былі непублічныя асобы, што спалучалі свой нацыяналізм з эстэтыкай Вархаммера ці хаасіта Маята. Прынамсі, пра тое сведчыць і тое, што калі канфлікт з Расіяй пачаўся, былі людзі, якія маглі выкарыстоўваць тэматычныя патчы з оркамі, але без жорсткай сістэмы. Ну, гэта выглядае трохі больш па-аматарску, ніж чым тое, што мы бачылі у расейцаў, на жаль. Тэндэнцыя продажы патчаў у крамах украінскіх таксама не сведчыць аб наяўнасці нейкай сістэмы, бо прадаваліся актыўна як і хаасійскія патчы, так і імперскія патчы. І сёння на тэхніцы мы можам бачыць налепкі, якія тычацца як і хаасітаў, так і імперцаў. На паўафіцыйным узроўні таксама ніхто сімвалямі хаоса ці імперыума не загульваў. Але тое і не дзіўна, бо мы вядзем барацьбу з імперіяй, а хаасіты самі па сябе непрывабныя вар'яты. Да і прыняццё на ўзбраенне цэтліка хаасітаў было бы падгульваннем спачатку ватнаму Вархаммеру, а пасля імперскаму наратыву. Та і Вархаммер па факце, як і арыгінальны хаасізм, вельмі нішавая тэма, пра якую ведаюць толькі аматары. Ну так, то бок усім акрамя расейцаў відавочна, што хаасіты гэта проста нейкія садаміты ебанутыя, якія проста сабе пенісы, блядь, прыбіваюць да падлогі. Таму ніхто не хоча гуляцца вось у гэтае супрацьстаянне імперыуму і хаосу. І толькі, блядь, русня гатовая ісці
і не проста ляпіць на сябе гэтую крынжаціну, а яшчэ і забіваць і паміраць дзеля ідэяў імперыуму з кампутарнай гульні. Ну, дарэчы, вось гэта вось, прынамсі тое, што злева выглядае ўжо досыць эстэтычна, як па мне. Оркаў, якія вядомыя больш шырокай аўдыторыі. Сістэмы не То бок гэта хутчэй павінна быць нейкая раса, ведаеце, калі разважаем у канцэпце Вархаммера, нейкая раса, якая палюе ў прынцыпе на ўсіх аматараў увагі. То бок на оркаў, на хаасітаў, на імперцаў. То бок павінна быць раса украінцы, такая казацкая раса у прапагандзе Украінскай рэспублікі, ці як ваша краіна называецца там цалкам, што можна шэўроны карацей рабіць для ўсіх сартоў расейцаў, для оркаў, для хаасітаў, для імперцаў. Просто любой акупант з любой ідэалогіяй, які ступіць на нашу зямлю, апынецца насунуты на кол, блядь, трахнуты ў задніцу разам з ягонай тоўстай мамашай. Вось такая пазіцыя была б, на мой погляд, эфектыўная. Зніваецца актуальная карціна на полю бітвы. То бок іксмены гэта маглі б такія быць паляўнічыя на вахаёбаў. Украінскія імперцы, прыкладам якіх з'яўляецца тэлеграм-канал Інквізіцыі 59-го легіёна, што дэманструе свае поспехі ў справе знішчэння хаасітаў. Гэтыя імперцы могуць таксама апранаць пячаткі чыстосці, толькі ўжо забафаныя супраць оркаў. Вядомы таксама і хаасіты Кхарніты з так званай групоўкі Кхорна, што з'яўляецца часткай 116-й асобнай механізаванай брыгады ЗСУ, што фарміць кроў для бога крыві. Пры гэтым апошні, як апынаецца, з'яўляецца фанатамі арыгінальнай настолкі і тым самым проста пераносіць патэрны сваёй улюбёнай франшызы на рэаліі вайны. Чагосьці больш за гэтыя адзінкавыя, але тым не менш вельмі цікавыя прыклады я, на жаль, не знайшоў. Але думаю, дадаткі будуць знаходзіцца па ходу справы, таму заклікаю вас для падпісцы на мой тэлеграм-канал. Там я перыядычна публікую нейкую дадатковую інфу, якую я забыў паўставіць у відэа, або знайшоў уже пасля рэаліза відэа. А зараз да вынікаў. Такім чынам, практыкі духоўнага самаўдасканальвання і змянення сусвету, што калісьці пераўтварыліся прыкладна ў адзін момант у элемент як фантазійнага эскапізму, так і палітычнага экстрэмізму, знаходзілі і знаходзяць сваё прымяненне і ў межах разглядаемага канфлікту. Але яно не асабліва сістэмна і вельмі нішавае, бо што хаасізм Маята, што хаасізм Вархаммера рэчы цікавыя толькі аматарам з пэўнай палітычнай арыентацыяй. Больш цікавым уяўляецца тое, што паступовыя змены ў украінскіх расійскіх стасунках, а таксама ідэйных узрушаннях у самой Расіі сталі фактарам, які выціскваў адзін вобраз Вархаммера на перыферыю, змяняючы яго больш цывільным. І асабліва анекдатычна тое, што праз царкву такое ўзрушанне стала быццам цалкам апраўданым. Праз царкву ідэйны кірунак развіцця якой пачалі вызначаць не вернае вучэнню святых айцоў людзі, а хаваючыся за стараверствам постмадэрніст, філасофію якога вельмі умоўна можна апісаць як надсуб'ектны традхаасізм. Але будзем спадзявацца, што гэтая постмадэрнічная дымка постправаслаўя, апраўдваючага забойства з аквілай на сэрцы, калісьці развеецца, і мы зможам знову у братэрскай любові ва Хрысце яднацца з ім у славу яго. А сёння нам пакуль застанецца гэта ўсё назіраць, аналізаваць, ну і не губляючы веру ў лепшае, жартаваць, бо ў гумары жыццё. А вам, Слимачок... И ебать, блядь, русню ебаную, блядь, о, блядь. Вялікі дзякуй за прагляд. Але гэта ўжо мой дадатак. Буду вельмі ўдзячны вашым лайкам, падпіскам і каментарам. Бомбіць, блядь, Москву нахуй, дзе я пішу свае блядь. навуковыя заўвагі і навіны аб вырабу відосаў, а таксама Патрэёне і Баймеякофе. Там вы можете падтрымаць мяне фінансава, каб я і мае коцікі маглі пакушаць. І беражыце сябе, даражэнькі. Гэта важна, насамрэч. Ягоныя коцікі сапраўды павінны кушаць, я лічу.
папоўз па сваім смаўжыным справам. Вось нават вам не трэба так кушаць, як ягоным коцікам. Да сустрэч! О, ну-ка, вось. Асобныя падзякі за падтрымку, за распаўсюд, беларусіяна, дысідэнт, Гадзюшкін, Малаток, Маргінэс, Мікалай Лукашенко, вось нават ён вырашыў падтрымаць. Прычым заўважце назвы, блядь, беларускія ўсе на лацінцы. Палескія балоты, Сойджак.блр, гэта таксама наш Зубранюк. Вялікая рапушыная Літва, марцыпанавы лікёр, невядомая паэзія, правы угол і Роман Кунігас. Ну вось. Дзякуй за замову гэтага відэа. Так. Маргінес, яке твоє ставлення до слів Штефіка про білоруську мову? Ти з ним згоден, чи Штефік загнув? Я б хутчэй хацеў пабачыць ад цябе паведамленне «Штефік загінув», але паглядзі папярэдні стрым, які называецца «За дэбілаў без вас бы мяне не было». І мы там фактычна глядзім палову стрыму, фрагмент са Штефанавым. І я там выказваю сваю пазіцыю максімальна разгорнута. Паўтарацца проста не хачу. То бок, калі там выйшлі якія-небудзь новыя тэйкі Штефіка пра белмову, то можна абмеркаваць. Але я ўжо выказваўся карацей. Калі коратка, то Штефанаў даўбаёб ФСБшны. Так, пасядзіце пакуль трошкі, я яшчэ раз адбягу пассаць і працягнем глядзець відэа. Напишите пакуль что-нибудь цікавае ў чаце, каб можна было папиздзець, паразважаць. Зараз буду. Так, дарэчы, вось яшчэ наконт Штефанова пакажу вам відэа, якое я сам зрабіў. Секунду. Гэта я пакуль схаваю. Так. О,
Так. Во. Неяк так. Наступне відео у нас. Тут у чаті були повідомлення. Як думаєш, що зараз робиться в голові Лукашенка? Я думаю, там шмат чого робиться. Але я не з'являюся психоаналітиком. І копатися у голові чоловіка, про якого ми ведаємо виключно з провладних крыніцаў, гэта вельмі няўдзячная справа. А чого всі кажуть, що Штефанов контора? Ну, тому що Штефанов контора, мабуть, тобі не приходила така думка ў галаву? То бок, напрыклад, цяпер Штефанов займаецца тым, што здымае дакументалкі пра тое, што насамрэч разанскага цукру не было, што гэта ўсё не маглі, што дамы ў Разане не маглі падарваць расійскія ўлады, ФСБшнікі, што гэта ўсё чачэнскія радыкалы, што, напрыклад, вайна ў Грузіі, яна была апраўданая, або што яна насіла такі лякальны характар, а Расія там ні пры чым. Ну і шмат рознай іншай падобнай хуйні. Я ўжо не кажу аб тым, што чалавек сядзеў у Рашцы, здымаў дакументалкі пра вайну ва ўкраіне, і яму ніхуя за гэта не зрабілі. Гэта ўжо павінна нам казаць аб тым, што Штефанов падментованы. Дзіўна, што украінцу прыходзіцца гэта тлумачыць. Ладно, беларус галадупы, які ніхуя не разумее, што вакол яго адбываецца, але украінец павінен ведаць, што к чаму, як то кажуць. Дорошенко, якщо схудне, то буде схожий на Штефанова. Ні, ніхуя. Субстрат просто фундаментальна інше. Я думаю, у Дорошенки IQ вышэй, чым у Штефанова. Розумна контора. Да не вельмі-то разумная. Ну, блядь, Штефанов гэта літаральна такі ж прапагандон, як Светаў, як Гоблін, як Стасай как проста, як Рудой, як, блядь, Панасенкаў, хто там яшчэ, як ФБКшнікі якія-небудзь. Гэта ўсё адзін дыскурс. У іх проста задача стаіць, у іх нават не разыходжанне ў нейкіх, ведаеш, як гэта бывае, у нас адна задача, адна мэта, але пры гэтым мы па-рознаму бачым шлях да яе. Тут гаворка не ідзе пра шлях, гэта людзі, якія на палітыку ніякага ўплыву не маюць. Гэта выключна спроба да розных катэгорыяў насельніцтва ў Расіі і, у прынцыпе, на прасторы постсаўку данесці, што Украіна павінна перастаць існаваць як дзяржава, і украінскі народ павінен перастаць існаваць таксама разам з ёй. Гэта адзінае, да чаго накіраваная ўся гэтая хуйня. То бок яны будуць на некаторых этапах распавядаць пра дагаварнічок, забываючы распавесці аб тым, як выглядае сучасная Беларусь, і што Украіна ў выніку такога дагаварняку на умовах Рашкі будзе выглядаць як другая Беларусь, дзе проста забароняць размаўляць па-украінску, пачнуць людзей катаваць і забіваць у турмах, а у пасляваеннай Украіне хутчэй за ўсё проста на падвалах. Таму што, ну, хаосу больш у такой сітуацыі.
Ну і стасункі ўжо выйшлі на такі ўзровень гвалту, дзе масавае забіццё людзей, якія каментары проста дрэнныя напісалі ў соцсетках, нікога асабліва не будзе хваляваць, таму што людзі і так ужо прызвычаіліся да высокага ўзроўню гвалту ў штодзённым жыцці. То бок у некаторыя моманты людзі проста схіляюць Украіну і украінцаў да таго, каб яны зрабіліся такой другой Беларусю, другім, мабыць, Казахстанам. А часамі адкрыта выступаюць за тое, што тыпу вось вайна ў 22-м годзе пачалася, мы не разумелі, навошта яна вядзецца. А вось цяпер, калі хахлы пачалі ненавідзець русню, пачалі жадаць нам смерці, пачалі жартаваць пра Нагвельнага, пра Дашу Дугіну падрыўную, пра крокус братан. Вось у гэты момант мы зразумелі, навошта Путін увёў войскі. Гэта літаральна, вось, напрыклад, рыторыка Светава. За Штефановым я такога не заўважаў, але сярод іншых расійскіх прапагандыстаў распаўсюджана. Той жа Панасенкаў, напрыклад, распавядае, што вайна была пачатая праз тое, што Украіна прыгнятала расійскамоўнае насельніцтва. То бок тут усё на паверхні. Калі ты бачыш, што які-небудзь расійскі спікер схіляе украінскае грамадства да некарысных для сябе кампрамісаў. Алло, мяне чуваць? Мне ОБС напісаў, што было перазлучэнне. Мяне нармальна чуваць? Зноў кліент адлучаны, што за хуйня? Секунду, давайте я уключу свой стрим. Перазлучэнне. Мяне нармальна чуваць? Зноў кліент адлучаны, што за хуйня? Блять, у мяне просто кліент ОБС адключаецца сам па сабе. Што за дрысня? Так. Памяці нібыта хапае на дыску. Мабыць, з інтэрнэтам праблемы былі нейкія. Ну, я тебе зараз чую. Так, я подозраю. Мабыць, з інтэрнэтам просто перабой нейкі адбыўся. Таму што цяпер ужо ўсё ў адэкваце. Добра, спадзяюся, што гэта сапраўды несістэматычная з'ява. Пра што гэта я казаў там? Ну, карацей, не цяжка выявіць расійскага прапагандыста ў сучасных часах. Яны ўсе аднолькавыя. То бок, калі ты можаш падняцца ўзровень вышэй над звычайнымі ідэалагічнымі тэйкамі, то ты гэта адразу побачыш. То бок, калі ты можаш проста звярнуць увагу на тое, за якія канкрэтныя рэчы выступае той ці іншы спікер, а не проста славесную мішуру, якую ён выдае, зноў ж такі, з такіх сімвалічных досыць мэтаў. То бок, якая розніца русня з'яўляецца, вось канкрэтная русня перад табой, гэта камуніст, нацыяналіст ці імперац, калі ён кіруе ў твой бок ствол і забівае тваю сям'ю. Ніякага абсалютна. То бок, калі расеец так ці іначай выступае супраць Украіны ў гэтым канфлікце, то гэта расійскі прапагандыст, таму што ў сучасным расійскім палітычным дыскурсе літаральна няма ніводнай рэчы важнейшай за вайну супраць Украіны. Вакол гэтага ўсё круціцца. Нельга лічыць, што існуе хоць нейкая частка палітычнага дыскурсу ў РФ, якая не была б завязаная на гэтую вайну.
Таму што калі б такая існавала, або скажем, калі б існаваў альтэрнатыўны падыход, то гэтага чалавека ўнутры РФ дакладна б ёбнулі, а па-за РФ яго таксама маглі б ёбнуць, атруціць там ці іншыя якія-небудзь непрыгожыя рэчы пачаць вытвараць. Мне гэта таксама здаралася ўжо неаднаразова. Прыклад са скрыпалямі. Няўданы прыклад, але так ці іначай мэта там стаяла забіць журналістаў. Ось, ну да ладно. Што мы ўсё, пра кантору ды пра кантору. Давайте відосікі далей глядзець. У нас з вами ўсё яшчэ другая чарга. І так я вось думаю, ці варта пачынаць. Ну давайте пачнем хаця б глядзець. Таму што я думаю яшчэ канфу падрубіць хвілінаў праз 20. Так, стоп. Ось, відос у нас. Так, аўтадубляж нам трэба выключыць. Арыгінальная дорожка. Так. Так, гэта не тое. Во. Відэа з каналу Апостол Дмитро Карпенко. Называется «Надеюсь, дома уже знают, что я 200-й, и если что, Беларусь не виновата в войне». Так. Погнали. Так кто ты, Паша? Белорус. Или русский? Белорус. А мне кажется, узкий. А что ты плохо учился? Гулять хотел. Не учился. Ну что, батя ремня не давал? Ну так. Ну я знаю, что давал. Мясо воровал? Да. Как? Что? Зачем? Ротом. Ну, чтобы денег больше было. А, воровать стало. Воровал мясо сержанта, ось ягоное помежножное. Не. Да. Типа, и что, сколько ты по времени не воровал перед увольнением? Ну, месяца 2, наверное. Они все уходили, и никто не возвращался? Да. У завязку пошел. 2 месяца не воровал, нихуя себе. Что с ними там было? Все 200-е. Ты их потом видел? Да я про операцию слышал. Угу. Раненые 200-е. Так а что ты не хочешь домой звонить? Блин, калі нам ужо замовіць сапраўднае інтэрв'ю з 500-м расійскім. Вось гэта было б цікава глянуць. Они не знали, что я в плену. То есть пусть мучаются, думают, что ты 200-й, да? Ну да. Жить хочется, я же говорю. А почему жить хочется Да, только ладно. тебе, а не всем тем, кого убили, потому что зашли с твоей любимой стороны? Всем хочется жить. Ага. Ну, гэта перабольшанне, канешне. Усім хочацца жыць, не? Заходнія ліберальныя каштоўнасці. Нам гэта чужда. Жыць. Прыдумаюць яшчэ. Жыццё нейкае. Готов? Да. К чему на? Блін, ён выглядае як завадчанін МЗС. Ці як гэта хуйня называлася? МТЗ. Моторно-тракторный завод МТЗ, так, Менскага. Літаральна такія чаліксы выходзілі на мітынгі ў 20-м годзе. Зачем на? Чтобы не 200-м быть. А может лучше 200-м быть? Не. Чё так? Жить хочется. Жить. Нихуя. Да? Придумал. А когда шел нас убивать, не хотел жить? Хотел. Передумал. А чё, пошел? Как тебя звать? Паша. Паша.
Чё, пошел-то? Вось паглядзіце, петлішка. Чтобы в тюрьму не сесть. Все добра чуваць. Чтоб в тюрьму не сесть. Паша мне близкий по роду, да? Да? Чё? О, забыл. Чё? Блізкі па роду, Ты же белорусский знаешь? адна мама. Да. Давай я буду с тобой говорить на русском, а ты будешь отвечать на белорусском. Ну, наверное, не смогу отвечать. Будешь. Будет интересно. Давайте попробуем. Ну а что? Так, лагоднай беларусізацыі не будзе, я так гляджу. Хочешь, я могу на украинском? Ну, не знаю. Ты понимаешь? Ну, с большего. С большего. Добре. А я зменшыла. Мы, дарэчы, глядзелі ўжо відос. Ён быў цікавейшы, там карацей клон Нікалая Росава сядзеў і тлумачыў, чаму насамрэч вось ён, як ебларусік, пайшоў ваяваць за Рашку ў складзе Вагнера. Прычым сядзеў такі зусім, як то кажуць, невозмуцімый і зусім не разумеў карацей, у якім кантэксце апынуўся, што гэта за размова такая, а потым ён вярнуўся, яго абмянялі на нейкага КДБшніка, здаецца, ці то на русню звычайную. Ён паехаў у РБ назад, і яго там пасадзілі за наемнічества. Ён сядзіць зараз у турме, прычым, па-мойму, на такім узмоцненым рэжыме. Смешная гісторыя, вясёлая. Паша в нас звідки? Республика Беларусь, город Ишмяны, Гродненской области. Вось яны, гродненцы. Хто там у чаце пісаў? Абсіраў Віцебск, казаў Гродна Сілля. Вось вам ваши захадэнцы. Вось вам ваши старые литвины. Угу. Представься в камеру разбитого Самсунга. Я Неважно. Валентинович, Республика Беларусь, Гродненская область, город Ашмяны. Дата народження. Неважно. Неважно. 99-го. А місце? Месяц? Июнь. Місто народження. Республика Беларусь, Гродненская область, город Ашмяны. Ашмяни. В Ашмянах і жив. Да. Угу. Пачаўся тролінг украінскай мовы. Гэта як дэбаты Ющенка з Ежы Сарматам, дзе Ежы Сармат у нас вось злева сядзіць. Ужо насраў у штаны і адкісае. Ти даєш згоду на запис? Да. Добре. Да, так і буде, да, на білоруському? Да. Блять, відос нейкі быў на Ютубе, дзе карацей там быў чарговы эксперымент, наколькі добра сябе могуць зразумець прадстаўнікі розных славянскіх моўных групаў. І тамашняя беларуская, яна просто ўсе словы, якія з'яўляліся ў гэтым, карацей, у іхнім эксперыменце, яна перакладала просто на расейскую. Хаця там быў сцяжок беларускі, гэты лукашэнкаўскі. Усё як трэба. А на украинском как? Тоже, наверное, да. Нет. Так. Так? Так. Поки не вивчиш українську мову, додому не поїдеш. Понял. Хочеш? Как скажет. Так, пакуль беларускую не вывучыш, будзеш сядзець на вакзале беларускім, дадому не патрапіш таксама. Так, короче, поехали. Братья сестры. Асабіста азаронак будзе па слоўніку, блядь, штудыраваць сябе. Есть. Брат, 3 сестры. Давай. Сколько брату Вот лет? это сумно. Чем занимается? Брату 28, работает на складе. Спадзяюся, іх пиздзіць іхны бацёк. Не До этой поры. а кладовщиком. Кладовщиком. Как слово кладовщик на белорусском? Не знаю. Ага. Ты камерник? А ну, Складаўшчык. подожди.
А что ты свой язык не знаешь, Паш? Ну, с большего знаю. С большего? С Так ты больших, больше- я знаю свой язык с больших, русский. Ты будешь говорить на белорусском? Ну, то, что буду знать, буду отвечать на белорусском. Ты белорусский учил? Да, А в школах на каком языке преподавание? русский. Тата, да, Паша? Ну, да, Так кто ты, Паша? белорус, Или русский? белорус. А мне кажется, узкий. А что это в независимой Белоруссии преподают на узком языке? Не знаю. Не знаю. Я згродна. Европейская столица, культурная Беларусь. Что такое белорусский язык? Я всю жизнь разговариваю на нормальном. Читай. Кладовщик. Складовщик. Кладовщик. Кладовщик. Щик. Я сумняюся, што гэта правільны пераклад, але хай будзе. А почему ты не знаешь, Паша? Ладно, хорошо. Я руснявое хуйло. Две сестры. 3. 3. Вас 5? Да. Ужо 3. Я просто кожную са сваіх сясцёр трахаў, блядь, і яна нараджала наступную. Первому 33. Так і паўстала Гродненская вобласць. И первый 32. 32. Потом Старолитвинское племя. сестра сколько? Как звать? Марина это 32. Тоже 32. Нет, Марина 32, это старшая. А ну дату рождения ее. 93 год. Дату полную. 21 июля. Хорошо. Чем она занимается? Заведующий в магазине. Заведующий в магазине. Как заведующий будет? Не знаю. Заведуючы, Будет стыдно тебе? Ну да, наверное. кіруючы. Интересно? Загадчик. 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 Ну так. Ну, дарэчы, так, загадчик. Загадчик кафедры. Интервью будет. Позор белорусской нации, да? Наверное. Часамі складана нават вось так напрамую перакладаць якія-небудзь расійскія словы, таму што ты калі ўжываеш выключна беларускі, а ты забываеш расійскі варыянт. І табе трэба, напрыклад, узгадаць, што загадчык гэта сапраўды адпавядае слову заведуючы ў расійскай мове. Але тут сумняюся, што мы маем дачыненне з такім выпадкам. Хорошо. Вторая сестра. Дата рождения. 29 марта, 28 марта 95 года. Сколько полных лет? 31. 31. Чем занимается? В декрете. Как будет декрет на белорусском? Не знаю. Ну, блядь, декрет. Ёпта. Я думаю... Я белорусский изучал только в школе. Так. Блять. Зноў кавалак стрыму знік пізду. Ці як? Блять. Буду штудировать себе. Есть. Брат. Перакладаць якія-небудзь расійскія словы, таму што ты калі ўжываеш выключна 31. 31. Чем занимается? В декрете. Бля, ебать тут, дарэчы, затрымка на ютубе, я ў ахуе. Карацей, я там ахуительна прадаваў бубарыку, які не ведае слова банк, і ён сказаў, што гэта слоік. Маю на ўвазе, што я гэта прыдумаў. Напішыце, дарэчы, ці чуваць нармальна ўжо. Вы фрагмент пра бабарыку бачылі? Блять, стрым глядзіць 17 чалавек. Хоць хто-небудзь напішыце штосьці, нахуй, ёпта, блять.
Не, вы нихуя не побачили. А идите... Идите вы, блин. Там такі охуительный жарт был про Бабарыку. Вы его не почули. Антонина. Антонина. Да. Сколько дата рождения, сколько... 03.03.98. Чем занимается? В декрете. Тоже в декрете? Да. Понял. Потом брат. Андрей? И потом ты. Нет, сразу я. Ну, я крайний. Что это за писк? Шаша? Я крайний. Ты крайний. Да. Дзякуй за фідбэк да майго відэа. Можа нават заканспектую некаторыя нюансы і посцік напишу. Окей, я не тое, каб спецыяліст у гэтай тэматыцы, просто у некаторых момантах названне тых ідэалогіяў, пра якія ты разважаў правымі, мне рэзала вуха. Асабліва там спалучэнне права эгалітарнае. Сейчас 1 минута будет обрезка. Обрезка. Гіюр. А што тычыцца іншай расы, для украінцаў ці ўсіх антырасіянаў, то выкарыстоўваўся цэтлік эльфа, але ён вельмі хутка сам сябе здэскрэдытаваў. Окей, а якім чынам ён сябе здэскрэдытаваў? Так, итого вас 5. Да. Я просто вось пакуль стрым лагаў, я казаў, вось было б ахуенна, калі б інтэрв'ю з Віктарам Бабарыкай у такім жа самым ключы адбывалася, што яго просто пыталі: вось, Віктар Змітравіч, вось вы кіравалі банкам 20 год, як банк будзе по-беларуску? І ён бы такі: я не знаю, наверное, слоик. Я только в школе белорусский язык изучал. Да. На факультативе. Так, была техническая обрезка, нужно было срочно там что-то важное. Але ў моманце гэта гучала смяшней, калі я выдаў гэта на імправізацыі. Блядь, ёбаный ОБС, ёбаный интернет польский. Работает, плачу деньги за информацию, которая позволяет таких, как Паша. Приветствую всех, моя программа работает. Я плачу деньги за информацию. Добавились 2 новых способа связи со мной. По традиции, первый WhatsApp, он в приоритете, потом Telegram, потом идет Google Mail и также добавлен iMessage. И если у вас iPhone, вы можете написать мне на iMessage, он не контролируется ФСБ, не читается. И пока он не заблокирован, потому что если не заблокируют iMessage, то лягут все iPhone. А чему не мессенджер Также, Max? если вы служите в армии РФ и находитесь на СВО, можете написать мне, я сделаю так, что вы выживете. До новых встреч. Хорошая программа? Да. Почему? Хорошо, поехали. 1. Ось, гэты тайм-код мы запомним, 8.24. Хотя, в принципе, можно пакуль дать кліш на конт конфы. И параллельно глядеть яшчэ видос. Так. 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 Так, здаецца, усіх позапрашаў. О, магчыма, зараз Дед Дазайн далучыцца.
Толькі трэба яму яшчэ раз спасылку даць на Discord. Тыкс. А ён стрыміць, па-мойму, нават зараз. Так, а там сэнс у тым, што яго вельмі хутка перахапілі БСБшнікі. А, ну ясна. І то, як Светаў выкрыў, што яны стварылі сваю фабрыку троляў, толькі назвалі яе фабрыкай эльфаў. Як контрупрыгожану, але атрымалася таксе. Нахуя арыентавацца на тое, што Светаў піздануў? Просто Украіна, яна ў адрозненне ад Расіі існуе ў нейкіх нармальных палітычных стасунках з іншымі краінамі. Таму на афіцыйным узроўні яны не могуць проста ўзяць і пачаць выкарыстоўваць хуйню пра оркаў, блядь, пра хаос, пра імперыум. Прыходзіцца ўсё ж такі адасабляцца трошкі ад інтэрнэт-культуры. Чыста ад гікаўскай хуйні, а русні нічога не пагражае, тыпу яны і так не дбаюць пра свой імідж. Там можна быць і оркамі, і эльфамі, блядь, і некронамі, абсалютна да пізды. Я, дарэчы, не здзівіўся б, калі б сапраўды сярод расійскіх вайскоўцаў быў бы нейкі атрад некронаў, якія проста пастаянна маўчаць і такім чынам таксама зладжваюць пэўныя рытуалы ачышчэння. Дарэчы, Смоуш, я цябе таксама запрасіў у канфу. Ось, карацей, пакуль народ збіраецца, давайте відос глядзець далей. Ой. Отец? Да, И все 5 биологические, одна мать? да. Чем отец занимается, кроме как изготовления? Водитель. Чего? Кроме как изготовления детей. Забыў яшчэ казаць наконт оркахаасізму. Агулам такога не сустракаў, аля ў лоры Вахі ёсць типа оркі кхарніты. А зараз навушнікі апрану. Ну вось, давай. Апранай. Слухайце, я тады, напэўна, зраблю паузу яшчэ адну. І зараз вярнуся да вас.
Текс. Так, калі што я ў канфе, хто на стрыме і хоча долучыцца, заходзьце ў канфу. Я пакуль буду відосик глядзець далі. Алло? О, я подключыўся і адразу шаноўны гаспадар канферэнцыі прыйшоў назад. Так. Затрымка. Не, нормально. Нормально. У меня просто телефон уключился. Я Со тут. стримом. Ти меня не чувать. Чувать. Ты меня чуешь? Алло. Да только я дорого. Ебать, у нас такая затрымка великая, эти что? Блять, стоп, что? Алло. А, я походу тебе у Дискорде не чую, бля. Потому что у меня гук зараз от стрима, а я думаю, что зараз. У меня стрим затрымка. Так, ну да, в натуре. Дай-ка я почекай, хотя микрофон працуе, може мне динамик вывести. Не, Юрий, да, я выведу ее праз. А мне, а где это? Нет, это... Так, алло? Алло. О, все нормально. А то у меня, короче, гук был не праз гуковую карту, праз нейкие перди, так не чул. Выбачаюсь. Окей. А вебка будзе з твайго боку? Вебка, напэўна, не зараз. Я просто зараз охолоджваю, скажем так, охолоджваю свое траханне. Окей. Я вось думаю, мне ўключаць сваю ці не. Ж я кажу, трэба будзе просто тут, каб уключыць мне трохі тут гэта блок зарадны подрубіць і нешта наверх накінуць, а то я тут зараз трошачки голенькі. Так, окей. Ну я на усялякі выведу адразу, калі хтосьці яшчэ далучыцца, каб было весялей. No. Так. Як твоя справа? Ты стрым глядзеў, наколькі я разумею? Ну, мне карацей паведамілі, што ўсё ж такі чарга да майго відосіка гэтага дайшла. Праўда, яна дайшла ў той момант, калі я пайшоў у краму закупацца на заўтра квасам. Вось, і таму я так напалову слухаў у краме, напалову слухаў тут у доме, ну і вось. Пакуль бульбу чысціў. Так. Таму што, да, трэба і бульбу было пачысціць, бо трэба зараз ежу нейкую згатаваць, типу рагушкі. Дарэчы, шаноўныя гледачы, можете замовіць новы відос Александра. Там выйшаў таксама нядаўна. Таму што мы глядзелі перадапошне. Ну так, то быў перадапошні, апошні відос он такі больш акадэмічны, он усё ж такі зараз вайны Расіі і Украіны не тычыцца, он больш пра відэагульні, менавіта такую рэч, як праваслаўныя відэагульні, праваслаўны геймдэв і ўвогуле як праваслаў, як такая багаслоўская сістэма павінна ўспрымаць і ўспрымае відэагульні. Вось, то бок там і ну і паказаў, адкуль увогуле ногі ў страх асобных папоў перад лічбамі по ігрулькамі растуць. Вось, таму усіх, скажем так, заахвочваю да прагляда асабіста, калі хочаце тут паглядзець туда, можаце ахвяраванне спадару Маргінезу прадставіць. Вось. Так. І лепш за ўсё замаўляць па трэцяй адразу, каб без канкурэнцыі карацей прайшло. Ну, ось, а так што? Так, ну, можа быць, хутка пачну над новым відосам працаваць, але гэта хутка, хутчэй за ўсё, пасля 7 чэрвеня, таму што тут яшчэ тыдзень буду кавыряцца з нейкімі навуковымі канферэнцыямі, з нейкімі мелкімі справамі,
Вось, а там пасля 7 пачну сцэнар да новага відэа пісаць, ну і адпаведна здымаць. А з улікам таго, што я ўжо трохі больш незалежны ў сэнсе абсталявання, таму ж дзякуючы падарункам на дзень народзінаў у меня з'явіўся новы мікрафон, я магу цяпер гэта рабіць больш аператыўна ўсё. Гэта добра. А што ў цябе за мікрафон? Увогуле мікрафон у меня Fifine называется. У меня тут нават ад яго інструкцыя на стале лежыць. Я зараз я адчыню і цалкам скажу, типа Fifine AM8. Вось. Ага. Fifine AM8, такі мікрафон, лічыцца типа для стрімераў, для запісы падкастаў і гэтак далей. Ён типа гэта кардіоідны, то бок ён не запісвае гукі, якія адбываюцца за мікрафонам, а толькі па скіраванню. Ён, дарэчы, вельмі чулівы апынуўся. Я яго параўноўваючы з тым падкастам мікрафонам, які мне прадстаўлялі, скажем так, калегі з Варшаўскага універсітэта, ён апынаецца сапраўды лепей голас схоплівае. Вось. І яшчэ прыкол у тым, што ў яго ўнутры асобная гукавая карта, вось, што дазваляе, ну, скажем так, лепей кіраваць гукам непасрэдна падчас працэса здымкі відэа, таму што тут ёсць пэўныя паўзункі. Але урэшце рэшт у яго ўсё роўна ёсць XLR гэты провод, які можна падключаць да знешняй гукавой карты ці да усілка, што можа будзе дазваляць узмацняч, дарэчы, што будзе дазваляць там таксама нейкія гукавыя эксперыменты праводзіць. Але ну вось сёння гэта, дарэчы, першы такой публічны тэст гэтага мікрафона, ну і здаецца, больш-менш працуе нармальна. Ну так. А што вось лічыш пра гукавае абсталяванне Янкі Дарашэнкі? Наконт гукавага абсталявання Янкі Дарашэнкі я просто ніколі не назіраў за тым, які ў яго мікрафоны і не глядзеў спецыфікацыю, хаця імхо, ну, я не такой вялікі спецыяліст у гуках, да? У меня, скажем так, таварыш адзін гукавік, музыка, і я з ім звычайна па такім пытанням гукараюся. А вось, але пра камеру магу нешта сказаць, таму што яго камера тая, якую я мог выкарыстоўваць, то бок у яго назву канторы забыў, але карацей у яго камера, якая тут у Польшы бэушна таксама каштуе прыкладна 1002 злотых. І яна типа такой непасрэдны канкурэнт маёй камеры, на якую я здымаю Sony ZV-E10, але у яе ёсць пэўныя моманты з матрыцай і з тым, як яна менавіта відэа запісвае, і які яе робіць больш горшым варыянтам для запісаў такіх, скажем так, відэа а-ля падкасты, ну, нават не а-ля падкаста, а просто для запіса відэа якасці высокай, так, якасці карцінкі. Але яго камера, яна лепшая для падкастаў, наколькі я ведаю, таму што яна менш пераграваецца. Вось, напрыклад, на маю трэба было дакупаць асобны гэты кулер, каб яна не перагравалася, таму што моя камера, калі на яе стрыміць, яна праз 40 хвілін можа перагрэцца і вырубіцца, што вельмі непажадана. Ну, то бок Янка Дарашэнка канторскі атрымліваецца. Ну, у яго ўвогуле, як паглядзеў, так, ну, ён чамусьці укладваецца ў рэчы эканамічна, якія, скажем так, з'яўляюцца абвесамі, назовем гэта так. У яго ж там, здаецца, некалькі аб'ектываў, а у яго там, здаецца, пару мікрафонаў ёсць. У яго ёсць вось гэтыя сценачкі, вось гэтыя кубікі аўдыоізаляцыі, якія, скажем так, калі ў яго нармальны мікрафон і ён запісвае такія адносна хатнія трэкі, не заўсёды патрэбныя. Ну, прынамсі, з тых ведаў, якія я ведаю, таму што, ну, рэп можна запісваць і без гэтых сценачак. У тебя эха ўсё роўна на постпрадакшане не будзе. А з улікам з таго, што зараз гэтае не Audacity, а адобаўскі софт для апрацоўкі гука, і ён тебе дае магчымасць выпіліць усе эха і ўсе пердзяжы з выкарыстаннем шыічных інструментаў,
то ўвогуле гэта атрымліваецца трохі пустой траты грошаў менавіта тады калі ты запішваеш рэп. Вось, тому что там рэчтатыў. І адзіна, што там можна выпіліваць, гэта калі ў цябе кепскі рэчтатыў, пердёж паміж вуснамі. Вось, але асноўная праблема, якая як для мяне ягоная, гэта то, што ў яго MacBook нейкі стары і бэушны. Таму што ён нават, наколькі я памятаю, калі стрыміў, можа месяц таму, ці некалькі тыдняў таму, яго ж стрым, лагаў. З-за таго, што яго, паходу, працэсар MacBookа не асабліва вывозіць усю гэтую мішуру. А ты чуў, дарэчы, нядаўнюю гісторыю аб тым, як Дарашенко цэлы дзень здымаў кліп на сваю новую песню, а потым пасля цэлага дню здымкаў заўважыў, што забыў зняць накладку з камеры. А так пачакай, гэта я просто думаю, што гэта типа гісторыя рофл, таму што я ее бачу у канфе, але гэта што? Таму што ён гэта ў свой паблос не пісаў. Гэта інфармацыя з асабістых крыніцаў. Я прыняў, окей. І ён настолькі бамбануў, што вырашыў гэта не публікаваць. Так, гэта вось ведаеш, як пра X-Factor. Не X-Factor, а Factor Buy. Яго ж запрасілі на Factor Buy выступаць. І ён напісаў на сваім канале, што вось я буду на гэтым канале. А потым, апынулася, што пусцілі ў эфір нават людзей, якіх спынялі, таму што яны настолькі хуёва спявалі. Спынялі і пасылалі нахуй. А Дарашэнку не пусцілі ў эфір. Ну, гэта, дарэчы, дзіўна з улікам таго ж, якіх туды асобу часам пускаюць на Factor Buy. Не, там ёсць і таленавітыя людзі, але ёсць і зусім нейкі. Але што яго выразалі, типа, каб не кпіць з людзьмі, а над людзьмі, скажем так, своеасаблівымі, назовем гэта па-культурнаму. Назовем гэта па-сапраўднаму, над Полішукамі. Ну так. Ну і що, типа, каб не кпіць над ним, ну гэта, як па мне, трохі крывадушна. Вось. Ну, так. Таму што пры ўсім гэтым, ну, трэба прызнаць, што Дарашенко, ён усё ж такі біты пісаць умее. Хаця не сказаць, што там трэба мець 7 пядзей ва лбе, каб пісаць біты, таму што я нават пісаў біты калісьці па прыколу, да? Не на продаж, а просто так для сябе спрабаваў. Да і плюс знову, я памятаю, у годзе 17-18 Маргенштерн у сваіх гэта типа ізі-рэп так званым настолькі вычарпальна паказаў гэту тэхніку напісання бітоў, што я думаю, што паглядзеўшы 2 відосы Маргенштерна, можна самому стаць вельмі геніяльным бітавіком. Ну так, і грэць потым у людзей распавядаць, што ты діджэй. Ну так. Ну не, таму што біты увогуле гэта ж літаральна 5-6 гукавых дарожак, і 4 з якіх гэта літаральна будуць розныя варыяцыі ударных, да? Адзіны скіл просто які трэба ўмець рабіць, гэта з гэтых сталерак, снейраў, да? Рабіць вось гэты тыповыя трапаўскія вось гэты стрыкатанні, где там типа это просто трэба ведаць. Але калі ты гэта ведаеш і умееш сімуляваць ударнымі розныя гукі, то пісанне бітоў пераўтвараецца ў дастаткова манатонны працэс, просто падабраць нармальны рытм, BPM і ну і тэкст пад біт, хаця апошні не з'яўляецца абавязком, таму што я думаю, што можна ўвогуле просто злаўму нейкую зачытаць і гэта будзе нармальна. Ну так. А вось, дарэчы, Зміцер, шаноўны, вы глядзіце зараз наш стрым? Вы пісалі біты калі-небудзь? Напішыце ў чат, калі ласка. Тут пішуць, бо Дарашенко прыйшоў, прафесійна праспяваў, выканаў працу і паехаў у Пінск. Ніякага шоу, хайпа, таму і выразалі. Ну, гэта ганарова. А я чакаў, што там будзе пра тую гісторыю, што я распавёў, што Дарашенко прыйшоў здымаць кліп, прафесійна праспяваў, выканаў працу і паехаў дадому, а потым яму ўжо сказалі, што карацей, мы забылі.
Притым, што ў Мы забыли Дарашенко... снять накладку, блядь. Дарашенко. Притым з Дарашенко я вось нейкі калі кліпы яго глядзеў, душка, калі мне паказвалі іх. Там ён ж сапраўды недзе нават дрону знаходзіў, каб паздымаць яго недзе зверху. Каб пабамбіць яго. Каб ён пабегаў. Не, ну гэта, канешне, забаўна. Так, дарэчы, калі я зраблю трохі так, можа, меней гук, спадзяюся, што мяне чуваць, а то мне здаецца, што я занадта громкі. Так, цябе чуваць. Напішыце, гледачы, ці не занадта гучна яго чуваць. А тут вось Олег напісаў, што зможа падлучыцца праз 1,5 гадзіны. 1,5 ажно, я просто праз бляха, я просто праз 1,5, напэўна, і сыходзіў бы, таму што я хацеў яшчэ, скажем так, і пост трэба в канал напісаць, хаця там у мяне плануецца невялікі, таму што пакуль што няма пісаць. Не заўважаў нейкіх цікавостак, якія бы мне траплялі. Табе няма пра што пісаць, таму што ты даўненька не сядзеў у канфе з Олегам. Пасядзіш, і адразу з'явіцца новы матэрыял. Ну. Хаця, ведаеш, часам матэрыял он сапраўды так з жытухі з'яўляецца. А дарэчы, наконт Олега, Олегу трэба дапамагчы фінансава, таму што вось вы ржэце з кнігі типа апошні натурал, але гэта сапраўды ён будзе пісаць гэтую кнігу. Дарэчы, калі ты ведаеш, можаш распавесці канцэпт кнігі, калі гэта не сакрэт, я вось не ведаю, наколькі... Я вось сам не ведаю наконт канцэпцыі кнігі, таму распавядаць не буду. Блин. Ну да, я гэтую інфармацыю, на жаль, кажам так, у менеджера Олега Фрэна не ўдакладняў. Шкада. Я таксама не стану распаўсюджваць, каб не сапсаваць продажы. Але я просто думаю, што гэта навязаны рофу, але ўрэшце рэшт, паходу, Олег захацеў яе напісаць і будзе пісаць як свае, кажам так, палітычныя мемуары. І ў гэта трэба грашова укласціся. У чаце пішуць. Потым высветлілася, што ён прыйшоў на Фактор Бай здымацца ў нядзелю, а ў нядзелю студыя зачынена. Я не ведаю, запісаўся і сышоў. Ну, бывае. Так, запісаўся, не зняў накладку на камеру і сышоў. Ну... Дарэчы, мне цікава, як Олег вызначае такія дакладныя тэрміны 1,5 гадзіны. Ну, магчыма, у яго ёсць норма па гунінгу. Яму трэба пагуніць яшчэ 1,5 гадзіны, і ён да нас прыйдзе. Потым. Так сказаць, а вы бачылі гэты інсайт спіса справаў Олега? Я бачу, але мне падаецца, што гэта хвейк. Хвейк? Потому что там занадта мало інфы пра Лізу Пракопчык. Брать Прокопчык. Дарэчы, сёння выпадкова дазнаўся, што Олег хоча паехаць вучыцца менавіта ў Познань. Яму, як ён сказаў, яму прапанавалі працу ў радыё Свабодны Смаленск, і ён будзе там галоўным. Блять, радыё Свабодны Смаленск. Гэта радыё, на якім уступная песня для гэтага радыё, яна зробленая праз нейронку. Ну, дарэчы, увогуле... Нават без рофлу абсалютна, то бок там абсалютна сур'ёзная песня, уступна смаленскае радыё. Ну, калісьці мы выдадзім свой альбом з нейратрекамі, прысвечанымі кандыдату ад народа Олегу, і ён будзе называцца сапраўды типа такой нейранародны, створаны, кажам так, калектыўна-штучным інтэлектам беларусаў замежжа. Вось, і будзе выдадзены альбом, і он будзе самым папулярным. То бок, ведаеш, там пофіг будзе там на Дзецюкоў, на Міхалка, там на Вольскага, там што на Дарашенко. Да, у тым ліку. Вось будзе, кажам так, гімны, там корпус Фрэна, слёзы Фрэна. Дзяўчына Фрэна. Ну.
Як ведаеш, як у скандынаўскай песні на вершы Богдановича. Там была Інгеборг, як сасонка страйна. Толькі пра Пракопчыка і Фрэна. Тут, дарэчы, мне падказваюць, што вось ты бачыў апошні кліп Шамана, дзе ён праз нейронку вымусіў усіх, кажам так, замежных агентаў спяваць з ім трэк «Моя мама Россия» ці нешта такое. Не бачу. Ну, карацей, там просто у выглядзе супрацоўніка следчага камітэта Шаман расклеіваў на сценцы фоткі ўсіх там гэтых замежных агентаў рускіх, там типа гэтага Штефанова, Варламова, хто там, Дуці, гэтак далей, Галкін, там, Манет, Нойзі МС, карацей, усіх наклеіў. І ён, карацей, іх вымусіў праз нейронку яму падпяваць. Бля. Чаму мне гэта не замовілі? У мяне толькі такое пытанне. Каб яны ўсе спявалі пад Фрэна, ягоны гімн. Так, я хачу, каб з Олегом Добрыдневым быў такі ж самы кліп. Ну, так усіх сваіх палітычных апанентаў бы прымушаў, толькі не з дапамогай нейронкі, а проста з дапамогай палкі якой-небудзь. Я бы іх прыцапляў кайданкамі да батарэі і прымушаў спяваць з ім ягоныя гімны. І казаць, што рускіх прыдумаў Ленін на камеру. Дарэчы, ён ж там абяцаў, што хутка выйдзе нейкі відос прадстаўнікам вольнага Смаленска аб дэкаланізацыі Масквы, вызваленні Масквы ад Расіі, нешта такое. Свабодная Масковія. Гэта ахуенна. Гэта нават лепей, чым Палеская імперыя, шчыра кажучы. Палеская імперыя. Дарэчы, ведаеце, ёсць якое задавальненне спецыфічнае, гэта карацей рабіць аўтасубтытры на відосы Олега, а пасля іх скармліваць чату ГПТ і казаць «зрабі факт-чекінг». І пасля зглядзець, як нават інтэлект штучны прасякнаецца ідэямі Олега, як ён іх блізка да сэрца ўспрымае. Ну так, таму што гэта ягоныя ідэі. Не, дарэчы... Такая аўтафагія атрымліваецца. Не, дарэчы ж, Олег не карыстаецца ГПТ, ён ж карыстаецца гэтым Google Gemini, калі што. А я Google Gemini, акрамя гэтага студэнцкага софта, які тут у Польшы даюць за бясплатна студэнтам, гэтага Google Note, я Google Gemini як нейронку я просто не ўспрымаю, таму што яна, ну, такая жудасная, я не ведаю. Ну, яна паверхневая вельмі. Яна адзінае, на што здольная, гэта, кажам так, на выдачу хуткіх вынікаў. І то, вось што забаўна, я параўноўваючы яндексаўскую нейронку і гуглаўскую нейронку у камплікацыі хуткага адказу ў пошукавікі, Яндекс пошук дае лепшыя адказы. І гэта піпец, па умове таго, што сама па сябе нейронка ад Яндекса, яна жудасная для ўсіх задачаў, акрамя пошука. Ну, я не знаёмы з нейронкай ад Яндексу. Ну, я просто, кажам так, я аматар асаблівых вычварэнстваў, у меня, я просто з тэлефона, калі мне трэба нешта шукаць по СНД, по Саўку і гэтак далей, лепей карыстацца Яндексам, таму што Яндекс інфу па постсаўку шукае лепей. Калі ты, канешне, не закранаеш тэматыку, якая, кажам так, для РФ не вельмі пажаданая, бо цэнзура. Але калі ты там шукаеш нават нейкія навуковыя траваядныя артыкулы, ты праз Google іх ніколі не знойдзеш. А вось праз Яндекс ты іх знойдзеш. І нават больш. Інфу на белмове Яндекс шукае лепей, чым Google. Ну, гэта таму, што беларусы, украінцы і рускія гэта трыадзіны народ. Не, ну просто такі факт, і сапраўды я калі яшчэ працаваў у Беларусі, я свядома карыстаўся збольшага Яндексам, таму што просто для маіх задачаў, які мне патрэбна было выконваць у Беларусі, там у межах працы ў інстытуце сацыялогіі на НРБ, мне пасаваў Яндекс лепей для пошука тых жа артыкулаў.
і гэта такой трындзец. А калі трэба было замежную літаратуру шукаць, ну ішоў у Google адпаведна. А ёсць яшчэ такая іронія, то што цалкам сервісы Яндекса яны працуюць у Беларусі, асабліва напэўна, ну на момант 23-го года, чым сервісу Гугла, таму што Яндекс мапы яны больш асаблівасцяў, кажам так, сучаснай геаграфіі Беларусі улічваюць, чым Google, таму што на Гугле Ну гэта акурат не дзіўна, гэта заканамерна досыць. Ну, так, да. Там Street View ёсць на Яндексе, на Гугле толькі асобныя панарамы. Ну, таму што Google гэтую машыну не пускалі ніколі ў Беларусь. Агулам так, праўда, меня цалкам гэтая манаполія Яндекса ніколі не зацягваў, хаця я памятаю, нават сервісам Яндекс дастаўкі карыстаўся, ну, зручна было. Ну. Калі ты жывеш у Беларусі, то асабліва няма чым больш карыстацца, па ідэі. Не, ну ёсць жа нейкія дастаўкі, просто Яндекс, ён, ну, вось, нават не пасля пачатку вайны, а нават крыху раней, ён просто пачаў так шмат сфераў жыцця ў Беларусі манапалізаваць, то што ты, ну, нават сябе не ўяўляеш, а як можна карыстацца чымсьці акрамя Яндекса. Хаця, я думаю, на сённяшні дзень, ну, да сих пор нейкі Яндекс.Маркет у РБ не актуальны, я думаю, так. Вось, Яндекс.Маркет, ці там, я не ведаю, ці вось, асабліва Яндекс гаманцы, таму што Яндекс гаманец ты на беларускую карту, нават якая там нармальная, там Прыёрбанк, напрыклад, ты ніколі не зарэгіструеш. Я карыстаўся, здаецца, з усіх сервісаў Яндексу, толькі Яндекс Таксі. Ну, Яндекс такса, яна была зручна. Хаця я таксой прынцыпова ў Беларусі не карыстаўся. У меня таварышы карысталіся, і я адзіныя разы, калі я ездзіў у таксе ў сваім жыцці збольшага, гэта былі выпадкі, калі іх замаўлялі таварышы, каб кудысьці даехаць. А я, каб сам замаўляў на сябе таксу, это было толькі 4 разы за жыццё, і то з розніцай 2 дні, 2 разы ў Азербайджане і 2 разы ў Будапешце. І ты ўсе гэтыя разы палічыў. Ну як паліч, ну блин, таму што гэта літаральна было даехаць ад аэрапорта да гатэля і назад. І то, скажу так, я ў Азербайджане спачатку не хацеў карыстацца гэтым таксі, каб даехаць да гэтага, але пасля калі я пабачыў, што я выйшаў з аэрапорта 5 раніцы, а да горада ісці пехатой ад аэрапорта, здаецца, 15 кіламетраў, ну я апусціў рукі. І то і гэта быў мой першы досвед карыстання самастойным таксі, і ён быў не самы лепшы, скажем так, таму што мяне там трохі бамбіла, нагрэў на грошы. Не так моцна, як мог, але трохі нагрэў. Пішуць, а можна да цікавых тэмаў вярнуцца? Людзі хочуць больш пра Дарашэнку, пра Олега Фрэна, паходу. Цікавыя тэмы. А вось як ты думаеш, Олег ён хаасід ці імперец? Олег? Так. Не, ну просто ведаеш, Олег з улікам таго, як ён гэта, кажам так, якое яго спецыфічнае лібертарыянства, я думаю, то, што ён да нейкага расізму будзе бліжэй. Ну так. Ну, па сутнасці, вось адзін лёзунг Фрэна можа апісаць усю ідэалогію хаасізму, а менавіта не суть. Ну так, не, хаця ведаеш, калі ён апошні раз сказаў там типа пра гэта, пра хаўку наркаманам, пра прастытуткам гэта секс, а ваярам вайну, это літаральна апісвае гэта типа ідэалогію гэтых каго гэтых слаянішытаў. Типа воюем і трахаемся. І колемся. Гэта нават них, ну, это ж Дарк Эльдары, яны ж слаянішыты, дык гэта ж літаральна, то бок Фрэн гэта, кажам так, правадыр Дарк Эльдараў, гэта іх гэты архонт. Вось калі ты ўдаў на воры з казармы наймаеш гэта іх героя, там ж гэта архонт, просто у Олега пакуль яшчэ няма 4 падсосаў. І секса.
Ну, бляха, а мне стало цікава, вось калі Олег будзе апранаць гэтыя вушы эльфійскія і паверне свой, кажам так, ружову чубу. Ён будзе сапраўды... Няма ўжо ружовага чуба. Ты спазніўся. Да, шкада. Хотя я думаю, что калі ён лысіну пафарбуе у ружовы і будзе такой, типа, кулічык. А у яго будзе такая 2D прычоска намаляваная. Так. І ён калі намалюе яшчэ як у гэтага заводнага апельсіна сябе пэўныя татушкі падвод, што ён ж сапраўды будзе як гэта. Ну так. Не шыт. Хаця мне вось цікава, вось меня вось забаўляе, што у Олега, кажам так, спецыфічна аватарка ў Дыскордзе з уніформы БКА типа. І гэта уніформа БКА, ведаеш, яна ж мне нагадвае на пэўныя кшталты парнухі, дзе людзі, типа, максімальна танна апранаюцца, типа, у гэтай, у нацысцкую, типа, форму і гэтак далей, і пасля ўчыняць БДСМ практыкі. Дак вось уяві яго, типа, ведаеш, такі, типа, вось у фрак... Уявіць яго у БДСМ практыцы? Так, у такі БДСМ нацы касцюме. Гэта ж будзе сапраўды хаасіт сланішыт. Ну, блин, шкада, што у Лізы Пракопчук няма такой аватаркі. А можна ёй зрабіць, так. Да, можна намаляваць. Толькі гэта тады трэба спаміць не мне, а майму дызайнеру. Ну так. Аўтару канцэпт-арту стасункаў Лізы з Олегам. Вось. Так, а дарэчы, ведаеш што? Я вось, дарэчы, як я прыгадаў гэту штуку, карацей, ёсць такі прыкол, ты ж ведаеш, што такое мангольскі нацыянал-сацыялізм? А чым ён адрозніваецца ад любога іншага нацыянал-сацыялізму? Ад іншага я магу тебе паказаць калісьці, можа нават зараз пашукаю, там просто, блин, мангольскія нацыкі, яны просто не іранічна, яны аматары яшчэ здымаць нейкія спецыфічныя порнокліпы уніформай. А яшчэ ж нацызм у Манголіі не забаранёны, як такой. І яны там носяць літаральна гэтае... А що там? У іх, карацей, ёсць піўнуха нацысцкая у цэнтры Улан-Батара. І яны там усе ходзяць у гэтых БДСМ-касцюмах, і яны часам, типа, гэта, выходзяць на мітынгі са свастонамі, ездзяць як байкеры і гэтак далей. І там у іх, здаецца, гэтых нацысцкіх БДСМ-арганізацый штук 5. Напрыклад, Цаганхас, типа, белая свастыка, яшчэ нейкія. А яны менавіта белыя супрэматысты? Яны мангольскія супрэматысты, то бок яны супраць кітайскага ўплыву. То бок для іх на расейцаў ім пофіг, ім не пофіг на кітайцаў. Яны лічаць, што кітайцы унтэрменшы, яны типа захопліваюць мангольскія рынкі, а самі мангол гэта звышраса, якая калісьці нагнула типа кітайцаў, вось, і яны павінны адваяваць у Кітае калісьці вось гэтую типа ўнутранюю Манчжурыю і павярнуць яе ў склад Манголіі. Вось. Ну, гэта цікава з таго пункту гледжання, што значная частка гэтых усіх нацысцкіх груповак у еўрапейскіх краінах і ў ЗША гэта проста крэатура спецслужбаў. Вось, напрыклад, у Польшчы ёсць такія таксама хлопцы ОНР, обуз народова-радыкальны. Там людзі таксама бегаюць па лясах са зброяй, вучацца страляць, праводзяць усялякія заняткі тактычнай медыцыны, карацей, ва ўсё рыхтуюцца да вайны, прычым, ну, пад эгідай такой, ну, не ведаюце нацысцкай, але прынамсі такога фашысцкага кірунку ідэалогіі. Не, ну ты, дарэчы, ларпам, ну, нават не ларпам, а такім, типа, трэніроўкамі з ММГ, яны, наколькі я ведаю, не займаюцца. Яны займаюцца тым, што яны проста ходзяць па мангольскім аулам і б'юць кітайцам твары, учыняюць нейкія, кажам так, мотапрабегі, ну і ствараюць нейкую такую, типа, мангольскую, типа, панкуху, то бок яны там розную музыку пішуць, ствараюць нейкія вельмі забаўныя кліпы, і вось. Ну, іх дзейнасць, дарэчы, не
забаронена, і калісьці гадоў 10 таму нават яны мелі, кажам так, у іх мангольскім парламенце пару дэпутатаў, то бок, ну, НС ідэалогія ў манголу яна не забаронена, што смешна. Вось, і, ну і вось, то бок такое. Але як яны выглядаюць, яны ж не іранічна могуць хадзіць тупо ў форме эсэсаўцаў, просто па Улан-Батару там хадзіць там на помнік Чынгісхана і фоткацца там. А ў іх сцяге там літаральна там, типа, ведаеш, блакітны сцяг, і на ім, типа, белы свастон с орлом. Ці там чорны сцяг з белай свастыкай. Я, блин, бы, ну, да, на Ютубе, напэўна, такое показывать нельга, потому что я показал. Так. Ну, у меня ранее просто была целая коллекция фоток монгольских нациков. Я думаю, нам трэба якім-небудзь чынам пралабіяваць Олега туды, у палітычнае мангольскае жыццё. Ён мог бы таксама супраць Китаю выступаць там нормально. Ну. Я бы сказал, что китайцев придумал Мао Цзэдун. Ну, дарэчы, такой тейк я мог бы з вуснаў Олега поверыць з-за таго погляду, то що ж типу ж гэты, ну, існуе ж меркаванне, што Кітай гэта ж не монаэтнічная дзяржава, а там тьма тьмушча розных этносаў. І яны просто аб'яднаныя, кажам так, вось гэтым типу мандарынам і адной, кажам так, палітычнай адзінай кітайскай ідэнтычнасцю, якая менавіта такая нацыянальная, дзяржаўная, мадэрновая і гэтак далей. Вось, хаця кітайцы, кажам так, поўдні і поўначы, яны будуць вельмі моцна адрознівацца і размаўляць на розных, кажам так, кітайскіх мовах. Типа ёжы ж такія меркаванні. Што, кажам, так, гэта кітай... не тое, как меркаванне, гэта так яно і ёсць. Вот, так я думаю, што вось тут, прынамсі, тэзісы Олега пра то, што там нехта выдумаў адзіных кітайцаў, маглі бы быць і рэчаіснымі. Просто пытанне, хто прыдумаў. Ну так. Ну гэта як з немцамі, як з расейцамі. Ну, з немцамі, з французамі, кажам так. Ну, адзіная Францыя гэта вынік, кажам так, французскай рэвалюцыі збольшага. Вялікай французскай. Таму што ж, ну, рэгіянальнай ідэнтычнасцю французаў яны ж былі вельмі моцныя. Типа, калі там пачытаць, ну, пэўныя, кажам так, крыніцы за той перыяд, асабліва там па нейкай Брэтоні. Ну, Брэтоні зараз са сваёй асаблівай ідэнтычнасцю. Калі там прыходзілі нейкі хера-камісары з Парыжа і пасля казалі, што, типа, вы падпарадкоўваецесь адной дзяржаве, то ўсе там такі, чё, бля, ты хто ўвогуле, Вася? А рэгіянальнай ідэнтычнасці ў Дойчланде, напрыклад, яны і зараз захоўваюцца. Я вось, напрыклад, ведаю, што баварцы, напрыклад, яны і зараз маюць такую спецыфічную ідэнтычнасць. Прынамсі, мне знаёмы, які жыве зараз там у Баварыі, да, і ён кажа, што яны сябе разумеюць не як немцаў, але чымсьці бліжэйшым да аўстрыйцаў. У той момант, калі у самой Аўстрыі зараз аўстрыйцы самі, ну, яны, окей, сабе зараз, здаецца, лічаць больш аўстрыйцамі якасці асобнай нацыі, хаця калісьці даўнейча, там 100 гадоў таму, аўстрыйцы не ўспрымалі сябе ў якасці аўстрыйцаў, яны лічылі сябе немцамі. Ну, гэта штучнае аб'яднанне, штучныя падзелы. Ну, так, але, ну, вось, баварцы, яны зараз выдзяляюцца на гэтым фоне. Ну, вось, бачыш, універсальны такі палітык. Можа прапаганду ва ўсе бакі пускаць. Не, ну, гэта так. Алешка, эх. Шкада, што яго не было сёння ў Беламстоку. А што сёння было ў Беластоку? Сустрэча з Северанцом. Ты быў там? Ну не, я не быў, я сёння ў Варшаве цэлы дзень.
так займаўся выпраўленнем свайго, кажам так, внёска да камісіі этычнай, бо я буду ж гэта даследаванне правадзіць вялікае, а трэба ж, кажам так, атрымаць ад Варшаўскага універсітэту згоду на даследаванне, што маё даследаванне не парушае там, кажам так, правы удзельнікаў, не амаральныя і так далей. То бок яшчэ 10 запаведзяў, так. Літаральна 10 запаведзяў сучаснай, кажам так, еўрапейскай навукі. Вось, павыпраўляў яго, даслаў там сацыёлагам на праверку, ну буду чакаць. Ну і спадзяюся, у бліжэйшы час злажу гэты внёсак і можна будзе, дарэчы, ўжо арганізоўваць эксперымент. І, бляха, мне на эксперымент патрэбна будзе 20 землякопаў. Вось, і калі яны збяруцца, і хутчэй за ўсё гэта будзе з нагродай, ну як нагрода, это будзе нагрода ў выглядзе гульні ліцэнзійнай, то бок лічыць у эквіваленце сённяшнім злотых 200-300 за ўдзел у эксперыменце. Нормально. Да. У нас Таму некаторыя так зарабляюць, студэнты. Ну, дарэчы, можна спакойна, таму што тут жа сапраўды можна на ўдзеле ў такіх мерапрыемствах гэта ўдзельнічаць. Просто калі у нас, напрыклад, гледачы захочуць паўдзельнічаць калісьці ў такім, то буду ўдзячны, таму што мне трэба набраць, кажам так, фактор 2 групы па 20 чалавек, вось. І да, просто 2 групы па 20 чалавек, то бок 40 чалавек патрэбны, якіх я буду, кажам так, катаваць 4 месяцы. Ну так. Пытаюць, а Палешукі да каго бліжэй? Палеская ідэнтычнасць. Палешукі, яны бліжэй да зямлі, мне здаецца. Это уже нейкае дугінства. Дарэчы, я вось нешта, вось калі ты глядзеў відос, вось глядзеў то, што вось типа у Дугіна гэта рускае сялянства логас Дыяніса, і таму яно больш такое хаатычнае і гэтак далей. Пасля прыгадваў то, што ён жа лічыць типа беларусаў больш такім типа больш рускім, чым саміх расіянаў, да? Згодна з наамахіямі. І з меншым, але такім, на які, кажам так, на беларусу часткова паўплываў, кажам так, вертыкальны польскі логас Аполлона, да? Вось, і то бок у гэтым сэнсе, як іх там, беларусы, яны менш хаатычныя, чым рускія. Адпаведна з Дугіным атрымліваецца. Ну, я з наамахіяй не азнаёмлены, я ведаю толькі канцэпцыю Дугіна з лекцыі ў ягоных па геапалітыцы, і там ён адасабляе украінцаў і беларусаў ад маскавітаў па прыкмеце таго, што ў беларусаў і украінцаў ёсць рыцарскі эпас. Таму што была развітая арыстакратыя з палітычным уплывам, а вось для маскавітаў гэта ніколі не было характэрна. Так, ну у наамахіх ён гэта просто да гэтага падыходзіць іншым чынам, то што типа вось так, у нас была арыстакратыя, але ён звязваў з польскім уплывам, таму што для яго, напрыклад, Польша гэта выключна такая типа апаланічная культура, то бок яна максімальна вертыкальная, і яна не як руская, то бок палякі для яго гэта антыхаатычная культура. Вось. У той момант, калі рускі гэта такой, ведаеш, літаральны нечысты хаос у пэўным сэнсе. А вось беларусы, украінцы, паколькі яны знаходзіліся пад уплывам Польшы ў складзе Рэчы Паспалітай, вось у іх, кажам так, вось гэтых арыстакратычных рысаў трохі болей. Вось. І таму яны меней хаатычныя. Так, ну гэта, канешне, неверагодны талент патрэбны для таго, каб выставіць больш нестабільную і свабодную сістэму арыстакратычную, як вертыкальную, і больш задрочаную вертыкальную сістэму у Масковіі як хаатычную. Ну, ён, ведаеш, для яго ж рускае гэта менавіта што сялянства, яго ж типа сялянства. Разумеў, што ён, кажам так, імперскія структуры, там типа расійскую вось гэтую манархію, ён там разумеў у пэўным сэнсе апаланічна, хаця трэба гэта яшчэ, ведаеш, типа удакладніць, таму што я уже, кажам так, не так добра памятаю. Але таму што для яго у рускім логасе важны менавіта вось гэты сялянскі складнік. Вось.
больш чым, кажам так, сама структура улады ў дзяржаве. І ён ж типа дрочыць менавіта на уладкаванне вось гэтых, кажам так, расійскіх вёсак, асабліва стараверскіх. Вось, таму што стараверы у іх, кажам так, улада не вертыкальная. У старавераў ж няма вертыкалі, у іх гарызантальная структура. У іх нават без папоўцаў, прынамсі. У іх жа гэта святару няма. А ёсць вось гэты, кажам так, настаўнікі і чотнікі. А гэта хто? Як і ў юдэяў, проста найбольш адукаваныя чувакі. А на тэрыторыі Беларусі у гэтых рускіх беспапоўцаў часам, кажам так, выконваць функцыі настаўнікаў маглі жанчыны нават. Жах. Ну, гэта, дарэчы, прикольна просто. І я просто, кажам так, знаёмы з адной, кажам так, дзяўчынай, якая паходзіць з сям'і стараверскай, і то, як там стараверская, типу, я наколькі памятаю, у яе дзед быў стараверам беспапоўцаў, типу, такім настаўнікам, а матка, здаецца, ці нехто ў яе, карацей, з іншай галіны каталік. Што забаўна. І там распавядала ўсе гэты, кажам так, перыпеці беларускіх беспапоўцаў. І гэта, дарэчы, вельмі цікавы, кажам так, этнаграфічны матэрыял. І ён вельмі адрозны, менавіта калі, кажам так, параўноўваць яго з тымі же беларусамі, якія жывуць. Недалеча, дарэчы, ад вашай, будь дароў, ад вашай, кажам так, малой радзімы, назовем гэта так, таму што ж беспапоўцы яны там, на поўначы Беларусі, тусуюцца збольшага. Так, ну я, на жаль, ніколі з беспапоўцамі не тусаваўся сам, толькі з беспісюноўцамі. Пішуць у чаце, дарэчы, нячысты хаос, гэта калі Олег сраў на лініі. Блять, дыверсіі, так. Ну, гэта спецыяльная аперацыя па вызваленні Беларусі. Ну так, змаганне з лукашызмам. Ой, бляха. Блин, послезаўтра лета. А якія у вас планы на лето? Здаць сессію і абараніць дыплом. Ну, гэта першы месяц, а пасля ж. А пасля спачатку трэба дажыць. А. І гэта не толькі першы месяц, гэта будзе цягнуцца да ліпеня, блядь. Да, настолькі доўга? Ну, у чэрвені сесія, но я не магу абараніць дыплом падчас сесіі. Трэба пасля сесіі, значыць у ліпені. Слушай, у Польшу увогуле з гэтым дзіўна, што ты можаш типа скончыць сесію і пакуль нават не абараніў магістарскую типа ліцэнзіат, пайсці паступаць на магу, паступіць или з абяцаннем абараніць дыплом цягам года яшчэ. Забаўна, так. Ну я працягам года не чуў, але сапраўды ўжо зараз збіраюцца спісы для тых, хто хоча паступаць у магістратуру. Ну, і гэта, дарэчы, у меня шмат знаёмых, так яны типа паступалі ў магу, а пасля абаранялі дыплом толькі на першым курсе магістратуры, там у канцы недзе. Хаця з улікам таго, якія тут лайтовыя патрабаванні да гэтых дыпломаў. Ну, хаця яны залежаць ад універсітэта да універсітэта, але ўрэшце рэшт. Усё роўна лайтовенька. Не ведаю, правда, як гэта на негуманітарных дысцыплінах, таму што ў меня больш досвед пра гуманітарнасць. Ну, на негуманітарных дысцыплінах наогул існуе падзел на працы практычныя і тэарэтычныя. Ну, так, лагічна. І там за практычныя даюць дадатковыя пункты ЦТС. Ну. Вось я пішу практычную, а некаторыя пішуць тэарэтычныя. Што за тэма? Тэма... Ну, назва працы гучыць як перакладзе, як жа гэта перакласці? Карацей, тапаграфія
дафамінавыя сістэмы у адказ на светлавыя сігналы. То бок фактычна мы правяраем, ці існуе якая-небудзь асіметрыя у адказе дафамінавай сістэмы на сігналы святла у розных абшарах поля зроку. Ага. Ого. Ну, Я просто гэта гучыць страшна, але па сутнасці. На чалавеках правяраеце? Не на чалавеках. На чалавеках гэта асабліва так не праверыш. Мы працуем на пацуках. На чалавеку гэта прыйшлося б задзейнічаць ФМРТ які-небудзь. Хаця, дарэчы, гэта не тое, каб немагчыма, прям можна паспрабаваць. Ну я вось таму прадумаў, што праз нейкае МРТ. Вось. Дарэчы, наконт МРТ. Мне ж прыгадаў, як мне МРТ мозга рабілі ў навінках. Забаўна было. Таму што там увогуле, там просто гісторыя такая, ну, ад ваенкамата ў навінкі трапіў. Вось, і там у нас адзін дзень усіх гэтых прызыўнікоў адправілі рабіць МРТ мозга, а там у навінках у гэтай псіхіятрыі для гэтага ёсць спецыяльны такі маленькі двухпавярховы будынак. Так, божа, гэта МРТ скончылось па выніку не МРТ. Ну, то бок мы стаім, а там, типу, ну, трэба пасля быў у асобны кабінет зайсці, але мы пакуль чакаем. І пасля прыбегаем, а там мы пакуль ідзем да гэтага будынка, ідзем уздоўж нейкага корпуса, у якім, паходу, трымалі жанчын, якія зусім з глузду з'ехалі. Так там ты ідзеш, і там сапраўды, як у нейкіх хорарах, просто бабы аруць, быццам іх рэжуць, типа... І ты чуеш гэта праз шкло, окна, і думаеш, ёб твою мать, гэта што такое? Оргія КР. Пасля ты прыходзіш у гэты будынак МРТ, ну і сядзіш, чакаеш, да? А пасля да вас прыбягае нейкая медсестра і такая просіць: бляха, там типу трэба пацыента на хуткую аперацыю, а пацыент памірае і гэтак далей. Пацаны, дапамажыце яго спусціць, типу, з другога паверха ў першую аперацыйную нейкую. Ну, карацей, там пацаны ўздымаюцца. Ну, іх няма хвілін 5. Ну, мяне не ўзялі, бо я, кажам так, шчуплы, там не асабліва кажам так, карысна было бы. А пасля яны па лесвіцы, таму што ў ліфт гэтая туша не змяшчалася, спускаюць нейкага, походу, кілаграм 200 з куфа, які там літаральна быў абасравшыся. Папрашу, палезка рэпера. Блять. Нейкага абасравшага з куфа, які там у не на сарта цячэ, і ён у гэтай кашулі аперацыйнай, да, і яны там яго спускаюць, адзін хлопец не можа ўжо трымаць, адпускае, і там ён ледь не валіцца з гэтай лесвіцы, і яны яго несуць літаральна на нейкім падносе, там нават ножак не было, то бок літаральна на падносе несуць. Там пасля нейкая іншая баба прынесла ўжо гэту каталку, яго ледь кладуць на гэтую каталку, і он не і яна там хрышыць, трашчыць гэтая каталка, і пасля яны не могуць гэту каталку ўмясціць у дзверы аперацыйнай, яны здымаюць яго знову на падносе і заносіць туды. А ён там уже сапраўды просто вочы закатуюцца, нейкая пена, і ты думаеш, ёб твою мать, што за хорар, блядь. Вось вам і канцэрт Дарашэнкі. Ай, блядь. Не, ну гэта сапраўды страшна. Гэта той самы выпадак, калі пад ім разваліўся ровар. Ён не вытрымаў псіхічна. Блядь. Ай, блядь. А сама МРТ, я памятаю, мне апранулі на галову ў нейкім цёмным пакою гэтыя датчыкі. І, дарэчы, я... Не, стоп, секунду. МРТ гэта калі цябе кладуць у такую вялікую хуйню з магнітам. Томаграфія тады... Ну, блядь... Не, калі табе шапачку такую з электродамі на галаву апранаюць, гэта ЭЭГ. Электроэнцефалаграма. Так, вось, энцефалаграфію мне рабілі, окей.
Вось, шапку апранулі, у нейкі цёмны пакой запіхнулі, пасля мне просто казалі на нейкія тэмы думаць, пасля просто сачыць вачамі за нейкімі типа гэтымі ліхтарамі, я памятаю, ну і ўсё. Напісалі нешта, я, дарэчы, уже не памятаю, што напісалі, я, дарэчы, не вельмі ўпэўнены, што гэта нават да мяне напісалі, таму што у меня такое адчуванне, што ў маёй справе трохі нешта пераблыталі тэкста, хаця пры вялікім жаданні мог бы зачытаць, і ты мог бы патлумачыць мне, што гэта значыць, таму што я памятаю, не зразумеў, мне кампетэнцыяў на гэта не хапіла. Ну, я не психиатр и... Не, ну там менавіта, што там нейкая, ну там гэта менавіта, што тычыцца энцефалаграмы, то што там типа, я не ведаю, там нешта электрамагнітнае, што это такое, чё, бля, чё там напісана, па-чалавечы нельга, ці інтэрпрэтацыю адразу для смяротных. Вось. Дзе гэтую херню адшукаць? Блять. Ну, там есть разные режимы регистрации. Бывает просто, что у тебя региструют агулам активность мозгов, и там конкретно подчас конкретных станов, например, подчас сну або подчас чуйнавання, у тебя будет разная активность. Я уже подзабыл зараз, какие там конкретные хвали, якому стану отповедают. Але бывае яшчэ, калі табе даюць канкрэтнае заданне, і тады глядзяць на такі кароткі адрэзак, можна сказаць, часу. То бок табе даюць які-небудзь стымул, і потым сочаць на працягу там некалькі секундаў, як змяняецца твоя энцефалаграма, таму што гэтая актыўнасць, она досыць паўтараючаяся. Там ёсць, там калі вось бачыш гэты графік з рознымі пікамі, там нават кожны пік мае сваю назву канкрэтную. І калі ён змяняецца, гэта сведчыць аб тым, што тая ці іншая функцыя была задзейнічана. Не, ну у мяне гэта было трохі іншым, таму што у меня там просто напісалі 2 ці 3 абзаца нейкага складанага тэксту, то бок у меня там апісанне пікаў менавіта што адсутнічаў, і не было самой, кажам так, інфаграфікі. А вось, неяк так это было. Ну а табе не казалі, тыпу, выканаць нейкае заданне, падумаць аб чымсьці? Казалі падумаць, вось такія заданні ў мяне былі. То бок падумаць, пасачыць за чымсьці. Вось, у мяне нешта было такое. Ну тады хутчэй за ўсё гэта быў другі варыянт, які я пісаў. Блин, только дзе гэтыя, блин, фоткі вынікаў, таму што я іх фоткаў, памятаю, але, блин, не магу іх зараз знайсці. Можа быць, калі знайду, то яшчэ зачытаю. Так пакуль шукаю, можна было бы, кажам так, і трохі пераключыцца з гэтага, таму што... Пішуць, што Дарашэнку не паказалі на фактор бай, і ён праз гэта... У яго пена пайшла з роту. Блядь. Не, пачаў біцца галавой аб сцяну, так. Ой, блядь. Не, ну там прям... Там, дарэчы, прям такіх, якія бы біліся, я не памятаю такіх. Вось. Але, ну, ввогуле, я калі ў навінках быў, ну, мяне, карацей, яшчэ 5 прызыўнікоў закінулі ў аддзяленне для алкашэй типу, на рэабілітацыі. То бок алкашэй, якія, типу, уже там доўга сядзяць, але яны, карацей, ну, іх там уже марынавалі і лячылі ад гэтага. Вось. Ну, алкашэй, наркаманаў, дарэчы, я памятаю, ад нефіг рабіць, хадзіў на гэты, типу, групавыя, типу, псіхатэрапіі, дзе там яны збіраліся ў колы, і там, карацей, нейкая лекарша, карацей, быццам сцібалася над гэтымі алкашамі, і, типу, казала, што вось вы думаеце, што
не хотите, а вы на самой справе пить хотите. Вось яны такія, ну да. Там ну сапраўды яны там... Не, гэта Тонка. сапраўды цікава назіраць, таму што там сапраўды, ну, там прыходзіць, там яна спачатку іх выслухавае, пасля, типу, ну, вядзе такую паралельную беседу з 2-3 найбольш, скажем так, цікавымі кадрамі. І яна там сапраўды пасля іх выводзіла на чыстую воду, што там людзі сапраўды прызнаваліся, ведаеш, яны на пачатку размовы прызнаваліся, ну, казалі то, што нет, ніколі боль в бутэльку ў руку не возьму і гэтак далей, а пасля гэтага просто чыста сардэчна давалі, ну да, я калі выйду, я першае, што зраблю, да, я ўсё ж таки возьму, типа, пойду і нахуярусь. Не. Ну, вось. Блін, мне трэба адбегчы. Пасядзі, пакуль параспавядай якія-небудзь гісторыі з навінак. Окей. То бок магу параспавядаць. Вось. Толькі не ведаю яшчэ які. Я хацеў бы тут на чатик звярнуць увагу. Але тут у нас у чатику, я гляжу, тут у нас Дорошенки. Порнуху у Яндексе шукаю. Дарэчы, мне вось цікава, што ты... Не, я, дарэчы, ж порнуху ніколі не шукал, вось, спецыяльна. Калі гэта, конечно, не амаральны грабеж. Амаральны грабеж — гэта класіка, вось. Але я не ведаю, якая індексацыя гэтых матэрыялаў у Яндексе. Таму гэта вы, гледачы, распавядзіце. Вось. Студэнцкі адпачынак, ну да, ён возьме студэнцкі адпачынак, каб пасля рабіць нейкую кваліфікацыйную дзейнасць. OnlyFans зарэгае. OnlyFriends. Ён ж будзе ствараць новы палітычны рух, сваю фракцыю OnlyFriends. Ну, типа, толькі фрэны. Сябры Олега Фрэна. А так, што тут яшчэ... Нячысты хаос, гэта... Олег срал на Ну да. Это, кажем так, лібертарны хаос. Вось. Без саракоўцаў, ну, без саракоўцаў, на жаль, няма. Хаця можна іх пашукаць, я думаю, тут. Вось. А ёсць у Фрэна там шанец. Дзе? У OnlyFriends'ах? Ці Factor Buy. Factor Buy, окей. Окей, я бачу. Смоўж цяжка драчыць у навінках. Я не ведаю, але чаму? Таму што я не спрабаваў, маі калегі, з якімі я там ляжаў, не спрабавалі. Хаця па гісторыі майго аднаго сябра, які там перыядычна тусуецца, і які там у навінках літаральна піва глушыў, пасля выкладу гісторыю ў Інстаграм, як ён там піва глушыў. Я думаю, што гіпатэтычна можна. Да і плюс, а што перашкаджае? Там ёсць душавыя кабінкі, там ёсць сральнікі, і таму я думаю, што там можна замкнуцца і, кажам так, паганяць лысага. А ў выпадку Фрэна, ну, блин, тады гэта атрымліваецца нейкая грэка-рымская барацьба. Лысы лысага паганяе. Ну, вось, а пакуль, бляха, можа гэта тут. Таму што я сапраўды не памятаю, дзе гэтая фотка мусіць быць. Можа быць, гэта ў скриншот, да не ў скриншота гэта. А можа гэта я кудысьці яшчэ кідаў. Божачкі. Пашукаю. Так, а тады я, напэўна, уже актыўна карыстаўся. Нет, гэта нет. Дарэчы, паглядзім чатик яшчэ раз. Ці ёсць нешта? Нет, нічога няма. Ноты. Блин, я б, дарэчы, хацеў бы, каб калісьці гледачы Маргінеза замовілі ў Дорошэнкі рэп-трэк пра Маргінеза.
Заданаціць ему грошы і сказаць: вось тебе ТЗ, ёсць такі блогер Маргінез, азнаёмся з яго контентам, калі ласка, і напішы пра яго камплементарны рэп. Вось. І мы тады у новую, кажам так, эпоху уступім, эпоху типа гэтых не калабаў, а гэтых кросовераў. Вось. Я думаю, гэта было бы овер клясна. Так, ладно, працягваем пошук. Дзіва дзіўнае. Лепей што? Лепей хай дыс запіш. Это ты як маргінал усё падслухваеш з нейкіх таемных пакояў. Ды супраць палітыкі. Я, дарэчы, калі ў Познань ехаў, а гэта было о 5 раніцы, у мяне першы трэк, які ўключыўся ў цягніку, гэта быў «Беларусы, гэта мы». І, боже, як меня з яго просто ў цягніку разнесла. З гэтых еўрапейская каўштоўнасць, сядзіш ты ў Беластоку. Да, я адчуў сябе, кажам так, не беларусам, быццам мяне, кажам так, выкрэслілі з беларусаў пасля гэтага ўсяго. Да. Выкрэслены з беларусаў. Ой, бляха-муха, бляха-муха. А можа гэта ў дакументах недзе маіх? Текс, я тут. О, здарова яшчэ раз. Як табе ідэя дысу на мяне ад Дарашэнкі? Ну гэта, ведаеш, гэта бы адчыніла нарэшце то, о чым я мару. Гэта, ведаеш, типа, беларускі ніжні інтэрнэтаўскі рэп забіў. Versus Battle на канале. Увогуле насамрэч, вось у вольнай Беларусі будучыні, як жа шмат было б ідэяў для контенту. Я б рэальна мог бы сабраць разам Дарашэнку, Олега Фрэна, Романа Кунігаса, всіх гэтых людзей і сутыкнуць іх лбамі. Ну да. Але я думаю, што ведаеш, блин, а што калі Фрэна прапанаваць пачаць чытаць рэп? А ты думаеш, ён рэпер ці металіст? Ну, ён ж прызнаваўся нам, што ён слухаў Оксімірона, хаця яму і металовыя запілы падабаюцца. То бок, ведаеш, гэта так званы... Гэта... Блядь, я хацеў сказаць міленіал, але... Блядь, слово, здаецца, было, то не міленіал. Меламан, во, меламан. Я думаю, яму трэба Оксімірона на беларускую мову перакладаць. Ну, дарэчы, ёсць жа такое. Я, здаецца, недзе бачу, што нехта нешта спрабаваў, прынамсі, у вершах перакладаць Оксімірона. Мабыць, гэта і ёсць творчасць Дарашэнкі, проста пераклад Оксімірона на беларускую мову. Я ганаруся, што нарадзіўся ў Лондоне. Джиммі Нейтрон. Джиммі Нейтрон. Так, а гэта што гэта?
акт. Слухай, вось, мы абмяркоўвалі ўжо трохі у платным чаце, але як ты ставішся да тэзісу аб тым, што 10 запаведзяў гэта не хрысціянская тэма? Ну, гэта нет, гэта ўсё ж таки яно новы запавет нельга выкідваць, скажем так, за корпусу свяшчэнных тэкстаў новага запавета і нават больше. Той, хто так рабіў, Маркіон, ён быў асуджаны царквой як еретык. А Маркіон гэта карацей быў такой рымскі хрысціянін, які быў паралельна антысемітам. І ён на падставе антысемітызму карацей спрабаваў выкінуць усё яўрэйскае з хрысціянскіх святых тэкстаў. А гэта яго антысемітызм, ён яшчэ засноўваўся на такіх гностычных канцэпцыях, што типа богі старага і новага запавета яны розныя. Типа вось яўрэйскі бог это злы бог Дэміюрг, і ён типа здзекаваўся над людзьмі і увогуле ён такі сякі, ён кепскі, да? Вось. І таму гэта яўрэі вераць у кепскага бога. Хрысціяне яны вераць не ў кепскага бога Дэміюрга, які здзекуецца над людзьмі, а ў светлага такога эфірнага бога, які нават па-сапраўднаму не пакутвае. Таму ён прапаноўвае менавіта гнозіс, то бок, кажам так, адмаўленне ад цела, духоўнае пазнанне, каб урэшце рэшт з богам злучыцца. То бок нешта такое Маркіон прапаноўваў. І выкінуць усё яўрэйскае з свяшчэнных тэкстаў юдэяў. Не юдэяў, ну юдэя хрысціянаў і гэтак далей. А што гэта значыць? Выкінуць цалкам стары запавет і шэраг хрысціянскіх тэкстаў. Напрыклад, там усе пасланні апостала Павла і яшчэ нешта. І там нават Евангелие збольшага павыкідваць і пакінуць, здаецца, Евангелие ад Лукі толькі. Нешта такое. І яго, кажам так, але пры ўсім гэтым Маркіон, ён зрабіў адзін і толькі ўнёсак. Ён, калі прапановаў, якія тэксты выкінуць, ён апісаў тадачасны, кажам так, камплект тэкстаў, якія лічылі хрысціяне аўтарытэтнымі. Вось. І ён з гэтага канона сказаў, трэба выкінуць то-то, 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 таму што ўсё гэта яўрэйскае, яўрэі вераць у кепскага бога. Вось. Ну і за гэтага Маркіона асудзілі. Вось. Таму што нельга так выкідваць. Але і нельга напрамкі асэнсоўваць старазапаветныя, кажам так, прадпісанні. Таму што яны гістарычна не з'яўляюцца неактуальнымі ў прамым, кажам так, у літаральным сэнсе для сённяшніх хрысціянаў. Вось. Так, і як хрысціяне інтэрпрэтуюць 10 запаведзяў? Таму што, па-мойму, там прасторы для інтэрпрэтацыі не тое, каб шмат. То бок там досыць канкрэтныя рэчы запісаныя. Ну, ведаеш, ты калі гэта загугліш, да, типа, наколькі актуальны дэкалог, то бок заканадаўства Маісея для хрысціян, ты літаральна знойдзеш, што, типа, вось, першы запавет, это літаральна пра то, што ты, типа, ну, кажам так, это монотэізм, то бок монотэізм і вернасць менавіта, ну, хрысціянскаму богу, вось, і ўсё. А астатнія там, ну, то бок там, акрамя монотэізма, просто там я ось заўважываю, што ты кідаў платны час, вось чат, да, дарэчы, у крыніцах збольшага, вось гэтая частка там, типа, то, што я бог караючы і гэтак далей, яна у хрысціянскіх інтэрпрэтацыях, яна апускаецца, таму што яна, кажам так, ну, не адпавядае сённяшняму духу хрысціянства, скажам так. Не, ну мне цікава было больш не пра тую частку, якая там цытавалася, а менавіта пра 10 запаведзяў. Ну, вось давай, каб гэта я не губляў, таму што я іх, на жаль, на памяць не памятаю, вось давай загуглю. Дэкалог, да, каб ён просто быў... Ну, ты там не забіваць, ну, я ведаю, што там не забей і гэтак далей.
Вось, типа, я Господь Бог твой, который вывел тебе, ну, гэта, окей, строгі монотэізм, да, строгі монотэізм, мы верим у аднаго Бога і ўсё, так? Вось, і вось у гэта да строгага монотэізму дадаецца, типа, не рабі куміра і ніякай выявы, так? Вось. Дарэчы, наконт ніякай выявы, вось гэта тут уже ёсць адрозні, таму што, ну, вось, напрыклад, пратэстанты, яны, вось, інтэрпрэтавалі гэта больш жорстка, і таму у пратэстантаў мы не маем, кажам так, ні помнікаў, ні іконаў, ні гэтак далей. У іх з гэтым строга, да? Вось. Праваслаўныя каталікі гэта па-іншаму трактуюць, вось. Што там далей? Ревнитель, наказваючы. А як праваслаўныя каталікі гэта трактуюць? А вось, дарэчы, пытанне цікавае, бо на самой справе я не памятаю, але разумеў, што ў праваслаўным каталіцызме ёсць дазвол на выявы Бога. Акрамя, ведаеш, якіх у праваслаўных не ўхваляюцца непасрэдныя выявы Бога Айца. І асабліва строга гэта стала ўжо недзе стагоддзя 18-го, што смешна. Не асабліва гэта ў Беларусі пачало праяўляцца, тому што ў Беларусі, ведаеш, вось гэта іконы Троіцы, дзе малююць, типа, Бога Айца як дзеда, Бога Сына як Ісуса і Духа Святага як голуба, да? У праваслаўных, асабліва ў Маскве, вось такія выявы Троіцы, яны пачалі ў пэўны момант прям піпец асуджацца, таму што нельга маляваць Бога Айца. Вось. І ад гэтага, вось, дарэчы, магу далей працягнуць інтэрпрэтацыю, гэты і кавалак, ён лічыцца страціўшы актуальнасць і прыдатны толькі да Бога Айца, таму што ёсць Бог Сын, які ўвасобіўся ў плоці, які існаваў, і адпаведна з гэтым, ну, яго можна маляваць. Таму што ён увасобіўся ў матэрыі, то бок ён стаў бачным. І, адпаведна, людзей святых, якія былі, іх таксама можна выяўляць. Нельга толькі Бога Айца, таму што, ну, яго ніхто ніколі не бачыў. Акрамя так званай, ну, неапалімай купіны, вось гэтага кушча, які гарэў. Вось. То бок дазвол у каталіцызме ў праваслаўі маляваць Бога і гэтак далей, ён будуецца менавіта зыходзячы з таго, што, ну, Бог увасобіўся ў плоць. Чакай, там же, по-моему, нават самі 10 прыказанняў, сам дэкалог, яно пратэстанцкай, праваслаўнай, каталіцкай традыцыях выглядае па-рознаму. Вось пра выяву гэта, вось я на Вікіпедыі зараз адкрыў проста. Пра выяву гэта ў пратэстанцкай праваслаўнай традыцыі, а ў каталіцкай ніхуя няма пра выяву. Ну, пра забарону на рабленне выяваў. Ну вот, ну, то бок сам нават бачыш, што... Але гэта супярэчыць таму, што ты сказаў, то бок ты сказаў, што акурат у праваслаўі і каталіцызме прынята маляваць. Ці я неяк неправільна зразумеў? Глядзі, просто у пратэстантаў агулам, ну, ты калі зойдзеш у пратэстанцкую кірху, там не будзе іконаў, і помнікаў. У іх такі строгі іканаклазм, таму што яны вось дэкалог чытаюць вось літаральна, і яны кажуць, што ўсё, ніякіх іконаў. Ну і плюс тут гэта яшчэ заходзіць з лютараўскага скрыптура, што, кажам так, крыніцай духа і крыніцай, кажам так, духоўных ведаў можа быць толькі кніжка, толькі пісанне, так? Але ні ў якім разе не ікона і тым больш не помнік, таму што гэта будзе ідалатрыя, то бок ідалапакланенне. Вось, а у праваслаўных і у католікаў, ну, з гэтым папрасцей, таму што, ну, іконы можна, і у католікаў і помнікі можна. Вось, чаму? Таму што гэта выява, ну, па-перша, там у праваслаўных там яшчэ ідзе вельмі такая складанае тлумачэнне з энергетычна, што, умоўна кажучы, ікона гэта проста выява, да? Это не, кажам так, не магічны прадмет, і мы молімся не на саму ікону, як носьбіт, так, і нейкі, кажам так, візуальны аб'ект, так, а молімся о заступніцтве, на асобу, якая там намалявана.
Вось і тут то бок энергетычна тлумачэнне, а сама магчымасць яна тлумачыцца тым, то што ну па-першае чалавечая творчасць не забаранёная, яна вітаецца сама па сябе. А па-другое, што ну усё, што чалавек можа ўспрыняць, можна маляваць. А паколькі чалавек увасобіўся, то бок прыйшоў да людзей у ўспрымальнай форме, то яго і можна маляваць адпаведна. Вось. Ну давай далей тады. Вось, окей, дзе там яшчэ? Таму што я, дарэчы, даглядзеў самы верх гэтага тэкста, які типа яўрэйскі, да? Не рабі выяву, не вымаўляй імя свайго проста так. Ну, мне здаецца, што гэта болей-меней усе разумеюць аднолькава, да? То бок, то, што ты не звяртайся да Бога па кожнай херне, вось, і ўсё ж такі намагайся нешта рабіць і сам. Праўда, у яўрэяў гэта ўвогуле сышло на тое, што ты, напрыклад, імя Яхве проста так, якое, дарэчы, некаторыя чытаюць як і Егова, непажадана вымаўляць проста так. Вось. Вось, то бок у іх гэта рытуальная забарона, у нас гэта хрысціяну, гэта хутчэй пра то, што типа ну не спадзявайся заўсёды на божніку. Там ўсё ж такі ты, кажам так, і сам, кажам так, рабі нешта нармальнае. А далей шануй дзень суботню хрысціянаў, субота яна перанесілася, разумеў, на нядзелю, то бок ну мей час на малітву, на Бога і гэтак далей. Вось. Ну шануй айца і матку, вось, максімальна літаральна, толькі у хрысціянаў з улікам таго, што там калісьці Христос сказаў, што типа гэта калі бацькі мяне не прыймаюць, то кінь бацькоў. Тут вельмі важна, каб усё ж такі сям'я была ну у хрысціянскім духе, да, то бок усе спавядалі хрысціянства, вось, нагадаю. Вось, не забівай максімальна напрамкі, не прелюбадзейнічай максімальна разумела, не крадзі максімальна прамалінейна, вось, не і ўжо сведчы максімальна прамалінейна, не жадай гэтага, гэта пра зайздрасць. Вось, то бок таксама максімальна прамалінейна. То бок тут інтэрпрэтаваць неяк па-асабліваму можна толькі вось гэтыя першыя там самые, кажем так, працяглыя запаветы, вось з імі ёсць пэўны нюанс. Ну я таму і здзівіўся такому тэйку, таму што ну калі што тэйк светаўскі, хто яшчэ не зразумеў, здзівіўся таму што ну здавалася б такія рэчы як не забей, не крадзі, не пажадай жонкі брата свайго, гэта такі досыць хрысціянскія. Света за таго, што ён не тэолог, ён вельмі крыва сказаў, кажам так, ну, думку пра тое, што ну, ён літаральна сказаў маркіўёншыну, што типа ветхі запавет, ён типа адрозніваецца, да, і типа гэтыя 10 запаветаў яны не для хрысціян. Хаця у тым жа сказе ён напісаў, што типа іх трэба разумець там праз запаветы любові хрысціянскія. І гэта карэктна, то бок ведаеш, я яго тэйк спісваю менавіта на то, што ён хацеў адэкватную думку сказаць, але спрабуючы выказаць, ён натрапіў на выпадкову да, на маркіёншчыну. Вось. Ясненько. А вось пра 3 богі ў хрысціянстве як якая інтэрпрэтацыя у хрысціянаў розных? 3 богі. Ну, ведаеш, гэта ж юдэі ж, яны ж хрысціян лічаць паганцамі, таму што яны лічаць, што яны типа памнажаюць Бога. І яны літаральна, вось юдэі абвінавачваюць хрысціянства, кажам, так, у такім трохбожжы. Вось. Дык, блін, Олег атрымліваецца базюк. Ён за іудэйскі погляд на хрысціянства. Ну, ну, атрымліваецца, што так, кажем так, хрысціянскі фундаменталізм усё параждуе. Хаця вось ён казаў, што тыпу ён падтрымлівае падыход вока за вока, але пры тым, што мы можам да такога падыходу звяртацца, лепей, каб мы не звярталіся, пры гэтым могучы гэта зрабіць, карацей, праяўляць міласэрнасць.
Ну, дарэчы, просто наконт Фрэна яго вока за вока і праяўляць міласэрнасці. Не, ну вось дарэчы, то як ты гэта зараз выказаў, гэта дарэчы нават гучыць цікава. Не то каб я прям гэта ухваляў, але гэта просто гучыць цікава, ведаеш, типа вось у меня такія прадпісанні, але я з хрысціянскай любові праяўляю да цябе міласэрнасць. Ну так, ну гэта... Я літаральна просто пераказаў погляды Фрэна. І атрымліваецца, што погляды Фрэна яны, походу, накладаюцца яшчэ і на погляды Светова. Толькі Светаў ён хрысціянін, а Фрэн іудэй. Веруючы. Юдэй, ён, скажем так, унійны юдэй, ведаеш, типа Ну так, ён паяднаў хрысціянства з іудаізмом. Ну... Ну, Бабруйская унія. Бабруйская. Дзякуй, што ўзгадаў Джиммі Нейтрона. Ну так. Светаў, ён за якога тастамента? За якога? Ён за нового. Светаў, ён за апошняга натурала. Дарэчы, сюжэт трэцяга тастамента ён заключаецца ў тым, што адбылося другое прышэсце Езуса, але калі ён прыйшоў да чалавецтва, апынулася, што ўсе з'яўляюцца гомасексуалістамі. Ён дакранаецца вось да гомасексуаліста, і ён робіцца натуралам пасля гэтага. І потым, карацей, вось ён бярэ вось гэты гомасексуалізм з аднаго чалавека, перакіроўвае яго на натоўп свіней, і гэтыя свінні проста за абрыву скідваюцца. Не пачынай ей оргію. Так. Новая інтэрпрэтацыя запаведзяў таксама належыць. Это ведаеш, гэта трэба было бы сцэнку такую ў Майнкрафце зняць, типа, дзе ўзяць гэтых пінглінаў. Так. Іх пачаць памнажаць. А дарэчы, пінглінаў можна памнажаць, і гэта менавіта трэба неяк зараджаць свінняў дэфолтных. Я не шару настолькі. Ну, просто калі пінглін гэта зараджаная свіня, то можна сапраўды зняць сцэнку, як ведаеш, ты зараджаеш свінню, і яна пераўтвараецца ў пінгліна гея. І на фоне гэтага стаіць хлопчык Олег. Так, а потым апыняецца, што яны проста насілі з сабой сцяг падляшша. Так казаў хлопчык Фрэн. Наш хлопчык, так. Блин, дарэчы, калісьці трэба напісаць кавер на Елізараўскую, на хлопчык Умар, на хлопчык Олег. Так, по-моему, ты ўжо казаў аб гэтым. Ну, гэта я казаў пісьмова. Але рукі не дойдуць бліжэйшы. Таму што ў бліжэйшы час у нас навука, забуга. Забуга. За бугам жыве і паказвае ўсім чырвоную, кажам так, чырвоны білет партыйны. Так, Ты ж ведаеш гэтую... Ты ж ведаеш гэту ж, типа, гэту песню, типа, Житомир, то не место, не село. Не ведаю. Ну так там было такое, типа, ідзе там партыя цэлого из тулупа, вываливается чырвоная партыйная кніжка. Цікава. Слухай, а Олег, ён не піша вершы? Олег вершы? Ён ж у Петрухіна на стріме чытаў свае вершы. Ён ж типа сказаў у Петрухіна. Трэба паглядзець, я так і не глянуў той эфір у Петрухіна.
Конечно, мы тут з сям'ёй паставілі яго фонам. Ну, я правда не слухаў, і там ён пасля гэта типа чытаў Петрухіну вершы, та і спачатку засмушваўся, пачытаў, а пасля яму Петрухін кажа, типа, ну што ты так без выразу чытаеш, дзе твоя экспрэсія, пачытай нормально, давай яшчэ, а? Да ладно, пацан, иди нахуй уже со своими вершами, ёпта. Не, ён там чытаў. Ну, блин, там агулам такі стрым быў, што там Петрухін сядзеў, яго павучаў як баця. Дарэчы, а як даўнечу Петрухіна нармальны гэты, кажам так, сетап з'явіўся? Там я гляджу, яму там завезлі мікрафон буржуйскі, навушнікі буржуйскія. Ну, я не настолькі пільна сачу, каб дакладна акрэсліць калі. Ну, я таксама здзівіўся, нядаўна я зайшоў на стрым, і яго апынулася магчымым слухаць нават без разрываючыхся вушэй. З улікам, што яго такая добрая барада, так ён зараз выглядае, як ведаеш, такі, як рэспектабельны стрымер. Ну так, падкастер. Ну. Такі альтрайт кірунку. Альтрайт. Эх. Калісьці Петрухіну трэба навучыць хаатычнай магіі. Да, магчыма, ён ужо навучыўся, ён жа з Берасці. Палеская магія. Палеская магія. Дарэчы, забаўна, што вось гэтая габрэіца, пра якая, дарэчы, зараз нядаўна публікацыі былі, на ёй менавіта пісалі гэтыя заклёны ўсялякую магію. Чарнакніўнікі так званыя. Я б хацеў бы, дарэчы, калісьці цалкам паглядзець на ўсе гэтыя заклёны, якія там ёсць. Мне, можа быць, гэта і карысна будзе, таму што ў меня ж гэты наступны відос, ён будзе пра магію ў відэагульнях. Я там трохі ў тэорыю магіі, кажам так, закрану, і пасля і то, як магія рэпрэзентуецца ў такіх папулярных тайтлах. І як яна ўплывае, і чаму, кажам так, магія і магічныя такія манізмы, яны з'яўляюцца дамінуючай анталогіяй, кажам так, у пэўных гульнях. Не. Я вось Олега пытаю, дзе ён. Ён, паходу, яшчэ недаступны. Там, дарэчы, нам напісалі, што типа можна толькі свіназомбі ствараць. Так, знайшліся спецыялісты ў чаце. А пачакайце, а пігліны і свіназомбі гэта розныя рэчы? Ну вось я думаў, што аднолькавыя. Ну я таксама думаю, што аднолькавыя. Але, паходу, лор Майнкрафта глыбей, чым я думаў. А пасля ўвогуле апынецца, што Майнкрафт гэта рэлігійная гульня, і ў лоры Майнкрафта ёсць апісанне магічных практыкаў і то, чаму яны працуюць. Дык ты ж разумееш, што літаральна ноч, стваральнік Майнкрафту, ён закладаў у гэтых жыхароў канкрэтную этнічную групу. Серьезно? Ну так, ну типу, загуглі, у прынцыпе, погляды ночча. Не, ну мне нехта казаць, што ноч, скажем так, аматар павітаць сонейка трошачкі. Так, і прычым такі аматар, ведаеш, наш, гэта не антысеміт які-небудзь, а наш вось базюк, які спецыяльна ў сваю гульню дадаў жыхароў, фактычна адзіных такіх чалавечых мобаў, якія жывуць у вёсцы, гандлююць. Гэта, ну, в прынцыпе, адзінае, чым яны займаюцца. І ў іх ёсць металёвы голем, які іх бароніць. А, я зразумеў. Слухай, а гэта атрымлівае глыбіню нават. Ну, просто я думаю, што гэта відавочна. Не, ну, ведаеш, калі я быў малы, мы ўсе на гэту тэму жартавалі. О, драціце. А, так, прывітанне.
Мы ўсе на гэту тэму жартавалі, што кажам так, насыты ў іх не здарма вялікія і не здарма ў іх кошты такія дзіўныя. Але просто ты нават пра голема, як вось такую, кажам так, фігуру з яўрэйскай, кажам так, міфалогіі не заўсёды прыгадваеш. А тут апынаецца ўсё так сходзіцца добра. Бля, слухай, ты для мяне прям Пандору адчыніў, таму што, блин, інтэрпрэтаваць... Вось зараз я адчыніў Пандору для цябе. Гэта, інтэрпрэтаваць Майнкрафт, кажам так, праз юдэйскую магічную міфалогію, слуха, трэба паспрабаваць калісьці. Так, я ведаю, чаму будуць прысвечаныя наступныя пасты на смаўжы. Прывітанне, Олег. Я спадзяюся, у тебе няма эха. Да, потому что я не врубил YouTube одновременно стримы на YouTube и здесь, а у меня на YouTube премиум. Поэтому я просто был лохом, который чисто сидел весь стрим и страдал. Теперь я не страдаю, и я счастлив. І з нармальным гукам мікрафона, з чым я вас віншую, кандыдат. Великий дякую. Вось, раз кандыдат прыйшоў, то распавядзіце пра свае пляны ў літаратуры. Калі можна, вебку таксама было б добра ўключыць. Ой, у меня план написать книгу просто для понимания. То есть 2 книги. Первая — это просто моя хронология Бобруйской колонии с карантина. Это такая очень интересная история. Вообще для понимания, чтобы человек читал и понимал, чтобы типа просто ставил аналогию за ГУЛАГом. Ну, типа, это та книга, которую... Олег, я тебе одразу могу порадить назву «Тихий Френ». Я бы поставил какой-нибудь... Мне почему-то приелось детский сад общего режима, я хотел написать про детскую колонию, но это будет как бы такое... Обычная книга художественная, ну такое себе счастье будет. Я думаю, может, назовут детский сад общего режима нахуй. Я думаю, вот именно назвать почему-то либо детский сад общего режима, либо ГУЛАГ Беларусь, типа, или что-то типа такого. Это первая книга. Потом вторую книгу написать, типа, вот мои домыслы по поводу реального количества политзаключенных, реального их отношений, типа как Виктор Суворов. Нет, Солжевицын. Я не знаю, что написать, типа. Ну, слухай, я, кажам так, ухваляю першую назву, кажам так, дзетсад агульнага рэжыма, гэта гучыць вельмі, кажам так, па-лібертарыянскі. Конечно. Как же еще? Насамрэч, я думаю, табе варта азнаёміцца з творчасцю Максіма Шабуцкага. У яго падобныя былі кніжкі. Вось «Архіпелаг Трудлах», напрыклад. Окей, как бы, вот детский сад общего режима, я назову просто свою историю. За 1,5 года Бобруйской колонии. Я попробую как-то вписать туда хоррор шизофрения, как-то чисто, ну, не можешь выбраться из карцера. Типа, то есть, что якобы ты вот читаешь, я вот начал читать, писать эту книгу, и там у меня идея такая, чтобы ты, типа, вот там читаешь предусловие и думаешь, что это период Второй мировой войны. Но потом, чтобы ты, типа, со временем понял теорию того, что это, как бы, реалии 21 века. Это, типа, детский сад общего режима, то есть между там предусловии стоят, типа, пока коммунисты и нацисты, типа, делят весь мир и держат в лагерях, скажем, политзаключенных и изменников родине. Весь мир... Это ты уже заспойлерил. Ну, это такое, типа, я думаю, типа, в этой книге, типа, ты читаешь ее, да? И ты думаешь, типа, то, что это про Вторую мировую... Вторая книга должна быть как... Ну, как Солжевицын, чисто. То есть это не автобиографическая книга. Кто? Олег, кто? Почекай. Солженицын. Ты читал Солжевицына? Солжевицына? Солжевицына читал. А что? Солжевицын написал такую книгу «Архипелаг ГУЛАГ». И там больше рассказывают за то, что типа было у политзаключенных, то, что там было вообще зэками, что такое ГУЛАГ просто. Я хочу, наверное, отдельно написать книгу наподобие Солжевицына, просто объяснить, что такое белорусская тюрьма, особенно для политзэка. Я ўсё яшчэ хачу параіць чытаць кніжку не Солжевицына «Архипелаг ГУЛАГ»,
Книжку Шабуцкага Шабуцкага, «Архипелаг Трудлах». Архипелаг Процлях. Архипелаг Так, Процлях. так. Ну, архипелаг протяг, это звучит неплохо, кстати. Ну так, гучыць Ну, не. гэта вельмі відавочна, што табе адразу спадабалось. Не, ну дарэчы, калі не іранічна, то назва гэты пра дзецкі сад мне ўсё ж таки она падабаецца больш, чым і другі варыянт, які Олег прапануў, таму я ўсё ж таки буду на. Нет, я говорю, там должны быть две книги. Первая рассказывает историю, как я видел колонию, тюрьму. Вторая рассказывает, что такое вообще тюрьма для политзека. То есть первая детский сад режима, вторая какая-нибудь архипелаг протяг. Ну, типа, калі ты плануеш гэта напісаць? Я 10-ю часть написал. Надо дальше Нихуя писать, как бы себе. просто не могу. А можна на рэцэнзію, калі ласка? Что ты говоришь? На рэцэнзію можна паглядзець? Я не буду, пока не закончу, я публиковать нигде не буду. Не, толькі калі фул будзе напісана, толькі калі фул напісана. Я хацеў вось 10% паглядзець, абмеркаваць, параіць, мабыць, штосьці. Давайте я напишу книгу, и потом я какие-то фулы, каких-то там историй скину вам просто почитать. Окей. А такое пытанне, а як ты пішаш вось тэхналогія? Просто ёсць же не розныя людзі. Вебкі не хочаце ўключыць? У меня тут усё ж таки трохі варушняк у хаце, таму я сёння, напэўна, без. Ну, вообще, как бы я собираюсь просто упаковать одновременно все свои истории, которые были, для понимания, чтобы у тебя в этой, вырисовалась история. Но собираюсь добавить пару манипуляций для книг в формате того, что, типа, главный, ты читаешь, как бы, ты думаешь, что это находится, как бы, то, что вот ты начинаешь писать, типа, там, чтобы обычный человек думал, как бы, что это в период Второй мировой войны, но со временем книги он понимал, что это якобы типа реалии 21 века, чтобы к концу книги он понял, что это вот именно Беларусь и вот именно 21 век. А так вначале, чтобы он думал, что это вот перед Второй мировой войной. Это первое. Еще я думаю, как-то в плане попробовать упихнуть... Я не знаю, как это сделать, но как-то упихнуть тот факт, типа, то, что наш герой сидит в киче, одновременно предыстории, типа, из каких-то бараков, и одновременно, чтобы, типа, до конца середины книги не было понимания, что я с этой кичи выходил, потому что там был 129 дней, чтобы у нашего читателя была такая мысль, что это якобы происходит, например, это все-таки типа одна пятнашка, это первая пятнашка суда кичи. И чтобы только в конце он понял, что это типа, я сидел суммарно не 15 дней, а больше. И, типа я еще как-то размышляю, как это впихать, как бы, но пока что 15 не знаю. Окей. Просто ёсць же людзі, якія, ведаеш, типа, яны записываюць кнігі на дыктафон, а пасля з дыктафона ўсё, што яны нагаварылі, яны перапісваюць. І некаторы просто, ведаеш, гэта праз нейронку праганяюць, каб, ведаеш, типа, нейронка на падставе гука напісала тэкст, і пасля просто Нет, нейронка вообще фигня. Я пытался ранее писать книгу с нейронкой, она пиздоболка, она прет, она не умеет упаковывать текст, ты ей даешь текст, рассказываешь там 3 часа, реально готовую книгу, и она в итоге, типа, тебе ничего не дает, весь текст забыла, а то, что ты на ГС-ку ей рассказывал, она уже все. То есть я уже до этого реально через Ишку писал целую книгу, а она просто весь текст забывала. Окей, а ты б не хотел бы книгу написать, скажем так, не ў пісьменным варыянце, а ў аўдыафармаце, як Озон, типа, ведаеш, гэта узяць, агучыць кнігу на 6 гадзінаў і заліць яе просто аўдыафайлом на YouTube. Кстати, возможно. Возможно. Не ведаеш, яшчэ праз нейронку згенерировать под то, что ты распавядаеш у гук, каб яна малявала нейкіе типа кіно, і каб у тебя, ведаеш, был і фільм нейроначны, і кніга адначасова. Я в Ишке не разбираюсь, но если к тому моменту, как я закончу написать эту книгу, вы мне поможете сформировать ишную анимацию, я буду рад. Да, без проблем. Тады трэба абавязкова кнігу назваць ціхі фрэн. Не, трэба ведаеце, па прыкладзе Тысака, вось у яго рэструкт ёсць аўдыокніжка таксама. І тут тое ж самае.
Який-небудь Інший фрукт. фреструкт, наприклад. Я думаю, если это будет у меня больше времени, какой-нибудь выходной, который прям я буду колбаситься чисто. Может быть, как-то... Вот дай бог до конца следующего месяца, вот наступающего, который будет, я вот закончу это, дай бог. Слухай, а ты не хочешь какую-нибудь такую... Почекай, ты за месяц напишешь книгу? Я договорю, дай бог, если будет свободное время в наступающий месяц, я напишу. Дай бог, если будет свободного времени хватать. А ты не хочешь якую-нибудь такую... який-нибудь маніфест написать політичний? Политический манифест? Ну что ты под ним подразумеваешь? Ну ось якую-нибудь такую ідеологічну книжку про твои погляды. Можно, но, блин, сейчас мы живем в период, блин, не сказал, что гражданской войны, но я чувствую себя каким-то богом забытым белогвардейцем, который распинаюсь, типа, за Деникина нет, я за Врангеля. Ну вот я вот просто сейчас в такой ситуации. И как бы период вот этого распила, типа, и рассуждений, кто лучше, Деникин, Колчак или какой-нибудь Юденич, я как бы, ну, блин, я даже не знаю. Как бы базовая идеология, она присутствует, но просто сейчас у нас происходит процесс атаманщины. И как бы, ну, блин, рассуждать, типа, там, Деникин или Колчак, немножко затрудняюсь. Я могу конкретно ответить, как бы, но тут, как бы, блин, вот смотрите, вот тут есть люди, которые, например, недолюбливают штаб Тихановской. Но она поездила в Киев, и, как ни странно, да, то есть калиновцы, которые высказывали что-то против этого, но по факту это знаменательное событие. Я считаю, то, что в кабинете, там как бы был такой Каманчук, он высказывал какие-то белорусские подразделения в своем заявлении, то, что какие есть в Украине, да. Зеленский, Тихановская, возможно, там еще Каманчук, они сидели с закрытыми дверями, что-то пиздели. Я считаю так. Суть диалога этого заключалась в том, то, что они так сидели, поразговаривали, то, что, ну, зачем называть белорусские подразделения, которые были там, если они собираются из них что-то лепить, в случае чего-то. Я считаю, то, что, как ни странно, это событие какое-то, ну, более-менее положительное. Типа, что, ну, вот так. Да, как бы кто ее не осуждал. И причина как бы есть, как бы, недолюбливать нашего Колчака. Но относительно того, я, наверное, скажу не так. Относительно того, что есть какие-то представители демсил, которые туда вот ездили, на такой случай, которые вот с какими-то такими заявлениями. Говорю, Кабанчук, он же представитель, по-моему, там, министра обороны, по-моему. Оппозиционный, как бы, и формально, как бы, ну, а чё? Ты мне нагадал такую думку, ну не нагадал, а мне до головы пришла такая думка з твоей подставы. Вось не так давно заспавнился новый сервак там палітычны, і маладыя пачалі праходзіць тест на палітычны твои координаты. Одно з пытанняў было, ці павінны людзі мець права на адукацыю. Ну і мне дагэтульсьці заўжды здавалася, ну ў цалым права просто каб ты мог вучыцца. Ну, ў цалым няма праблем з тым, каб людзі мелі, але вось зараз я пачаў сумнявацца. Я, понимаешь, в чем прикол капиталистического общества? То есть ты можешь легко, например, учиться там до 11 класса и колледж. Типа я считаю, что люди, мы, в принципе, обязаны хотя бы бесплатно знать это. Но вопрос университетов, как бы, ну в чем смысл? Человек идет в университет, ему это не нравится, да, он проебывает время, его после 3-го курса выгоняют. Я считаю то, что как бы человек, как бы, ну в реальном смысле может себе позволить пойти за деньги учиться, это нормально. Типа, ну как бы даже красиво бытовать. Школа таксама не падабаецца, таксама не трэба. Не, ну, я считаю, что базовое образование... Нет, это слишком такие либертарианские замашки, потому что когда мы говорим, так ты ж например, о распуске армии, создании ЧВК, это немножко как бы, ну, я не знаю, типа, граница принадлежит пограничникам, и, типа, отдать все, например, школы корпорациям, бизнес-корпорациям, как бы это круто, но как минимум это больше отсылки на анархизм. Я считаю, что общество к этому не готово. Да, ознакомить анархизм с школами, корпорациями. Ну, как бы полное либертарианство, оно выступает за то, чтобы, например, образно говоря, все школы были частные, и как бы, да, это круто, но государство, я считаю, что должно быть минимальным регулятором. То есть, образно говоря, то есть оно говорит, типа, то, что в школе должны детей кормить и должны давать нормальное образование.
Чтобы не было такого, что типа человек учился и вот такое. То есть должно быть минимальное количество, но каких-то Школы не повинны, Олег, либертарианцы не выступают за приватные школы, оно выступает супраць дзяржаўных. Это крыху розніца. У нас акрамя дзяржаўныя і прыватныя школы могуць быць грамадскімі, напрыклад. А я выступоўваю толькі за царкоўна-прыходскія школы і манастыры. Таму калі вам не падабаецца дзяржаўная адукацыя, поступайте у... Давайте еще пенсию отменим. Ну, як бы давайте. Смотрите, давайте посмотрим в теории. Вот если мы людям пенсию отменим, всем людям будет выгодно, например, иметь жилплощадь, вырасти детей, чтобы они за ними стараться смотрели. Это продуктивно, но невыгодно относительно пенсионеров. Ну, да так ими будзе займацца царква. Хай продают свою клубнику, блядь. Нават з таким падыходам, навошта нам скасоўваць пенсіі цяпер нашим пенсіянерам, можна наступнаму пакаленню адмяніць пенсіі, не? Такой опцыі няма? Няма. Не, я согласен, но, блин. Окей. Я считаю, что как минимум очень таки всецело, прям классическим либертарианским реформам общество еще не созрело. Мы можем говорить про близ-либертарианство, я как бы отчасти либертарианец, я больше чем либерал, потому да, что... блядь, мы можем... Мы, блядь, не, Олег, давай ты будешь сказать, что ты супраць либертарианства. Почему? Это будет твой самый каштоўны уклад у либертарианское движение. Ты кажи, что я супраць либертарианства. Либертарианство хуйня. Я за этатизм, кажи. Олег, кажи, я за этатизм. Кажи, этатизм круто. Не, ну зачем так мне уже будете? Я просто говорю то, что общество, оно всецело временно не готово всецелому либертарианству, ну, классическому либертарианству. Блять, громадство ніколі не будзе готово до либертарианства, ніколі. Блять, база. Либертарианство хуйня, блять. Для ружовых пуль. Да, охуенно. Почему не будет никогда не готово? Я думаю, то, что в будущем общество может, например, легко захавать legalize. Она, например, общество легко может захавать эвтаназии. Геноцид, там у нас ужо ёсць прыклады краін, у якіх ёсць легалайз і эвтаназії. Гэта не робіць іх либертарианством. Но это составляющая. Заўжды захочуць, люди заўжды будуць, ну, частка людей. Люди заўжды адоленыя жаданнямі над ідэяй, што трэба... Я табе зараз скажу о тым, што не готова да либертарианскага грамадства. Заўжды будуць людзі, якія будуць упэўнены, што трэба праз дзяржаўную ўладу навучыць людзей добру. Это непазбежна. Я не отрицаю, просто тебе говорю то, что либертарианство классическое это составляющая, например, определенных там факторов и направлений и свобод. В том числе, например, того, что мы в действительности выбираем. Типа, то, что достоин ли человек, например, там, пойти на эвтаназию, например, да? Или достоин ли человек, например, сам выбирать, что ему жрать. Там неважно, табак там или какая-то наркота. То есть это вопрос тут стоит. Но мы имеем практику, то, что какие-то составные факторы в обществе, особенно в Европе, уже применяют. То есть есть такая практика эвтаназии, есть практика, ну, Да, либертарианство, оно ж в первую чергу стоит за эвтаназией и за легалайз. Ну, а что нет? Ну, я для примера говорю, что это тоже как бы атрибутика, как бы, которая относится близко к этому. Блять, Олег, это атрибутика либертарианства, что пиздец. Ну, что не будешь спрашивать. Давай ты будешь просто супрать либертарианство, Олег. Давай ты будешь сказать, что треба просто про державу. Можешь выступать за что хочешь. Не-не-не, Олег, ты все правильно кажешь. Нахуй гэтых и ебанашек, блядь. Либертарианство, и оно все выступает менавіта за эвтаназии, за аборты, блядь, за наркоту. Да. Ты же сказал на попередней трансляции. Секс проституткам, наркотики наркоманам, война войсковым. Я цалкам могу подписаться под тем, что это и есть либертарианство.
Какие у нас есть еще темы? Што карацей, Олег, задам пытанне тебе одно, пасля сыйду. Ты за Вархаммер шаришь трохи? Ай, Вархаммер только мой батя играл. Я не знаю, что такое Вархаммер. Я просто хотел запытацца у цябе, наколькі ты ухваляешь магію хаоса, і ці лічыш, што хаосизм можно получить с либертарианством? Я считаю то, что либертарианство это то есть есть каждый слой общества делится в том числе на идеологию. То есть, в принципе, пролетарии в нынешнем понимании это в основном социал-демократы. То есть это категории, которые требуют соцвыплат, для примера. То есть как бы помощи, социального жилья, социальных пособий каких-то. Это в основном рабочий класс. Высший класс, он как бы более образованный, они больше либералы. Низшие классы это больше больше косят на анархистов, хотя есть примеры на самом деле очень положительные, когда анархисты, они очень такие прям умные. Я считаю то, что прям либертарианство, которым присуще как бы больше даже, чем высшему классу, либерализм обычный классический, если говорить мы за либертарианство, это, чем-то он очень сильно схож с анархизмом. То есть только это уже высококультурный пример. Сказал бы так, я, наверное. Як гэта датычыцца пытання аб хаосистской магии? Ай, я не знаю, я не разбираюсь. Напрамкі ён сказаў, што грамадства яно хаатычнае, то бок кожны слой грамадства ён як гэты струмень зоркі хаоса, ён распаўсюджваецца і кожны мае сваю характарыстыку, то бок ён, як я сказаў, у бамжэй адна ідэалогія, да у інтэлігентаў іншая і гэтак далей. А значит, повеяло бомжей идеологии либертарианства. Я знаю, что у вас преимущественно либералы это высший класс. Колдуны. А либеральщики? В среднем рабочий класс, который живет, там, скажем, они в основном леваки. Вот леваки. Каждый в своей степени. Мне здаецца, што ніжэйшыя клясы, самыя масавыя, яны звычайна нацысты наогул. По поводу нацизма, в основном низшие классы, они больше поддаются в радикализм. Например, раньше в Беларуси мы имели примеры, когда такие маргинальные части населения, они впадались в скинхеды, либо, например, в анархизм. Здесь, например, очень есть крутые клубы анархистов, я туда иногда хожу. Мне не нравится, но, к сожалению, как мне объясняют люди, то, что это все сборище немножко наркоманов. И мне обидно смотреть на таких крутых людей и понимать, что это, торчки. Мне обидно, то, что такие прикольные люди торчки. Мне это обидно немножко. Як можна? У прикольных торчком на тебе. Анархокоммунисты и наркоманы. Это неможливо. Я же не говорю, я же говорю то, что есть примеры того, что, например, низшие слои, они впадают в очень радикальные такие идеологии, наподобие анархизма. В основном маргинальные. Хотя я не говорю, что анархизм, он маргинальный. Есть очень много интеллигентов, которые рассматривают... Анархизм мейнстрим, сука. Блин. Як же гэта ўсё охуенно. Мне здаецца, у гэтай канферэнцыі правы кут гуляе ролю епіфанцева. Я что-то лишнее говорю, ребята, я не пойму. Извините меня, пожалуйста. Не, ўсё добра, ты глядзеў этот зелёны слоник? Правы кут выёбваецца, блядь. Забыл уже бога, блядь, 3 христианских богов забыл. Просто глядите, Олег у нас будзе братишкой, правы кут будзе у нас епіфанцевым, Владимир у нас будзе офицером, а я буду полковником. А потым на парад, блядь, ты на коні, я на коні. Як казалось у одным добрым фильме, я на коні, и сын мой на белом кони, а потом на парад пойдем, а потом салют у гонор наш. Ты ведаешь, что гэта... Пачакай, ты ведаешь, что зелёны слоник існуе на украінскім перакладзе? Я ведаю.
Так я тебе... Ой, страх. Есть у нас какие-то такие более-менее адекватные темы? Іудаізм. Вось мы тут абмяркоўвалі сёння, што ты ў прынцыпе блізка стаіш да сінтэзу іудэйскай і хрысціянскай моралі. Не знаю, по поводу иудаизма, я считаю, то, что на самом деле иудаизм присутствует в основном, то есть, то есть есть мусульмане, есть христиане, они к Торе, то есть иудеи поклоняются Торе. Христиане добавили к Торе Евангелие, это Библия считается. Мусульмане к Евангелиям и к Библии добавили еще и Коран. Но фактически, например, в Торе говорится как, когда там, по-моему, Моисей вел евреев, у него как бы было правило, типа не хавать свиней. Потому что вот надо, то есть он сказал перечень животных, которые хавать можно. Потому что это и в дальнейшем иудеи и мусульмане, они придумали систему, то, что есть животные жвачные и нежвачные. Но нынешние христиане хавают свинину. Я не понимаю, почему. Потому что в Торе, которой поклоняются в том числе иудеи, как единственное святое писание, хотя это святое писание считается в том числе и христианским, свинину хавать можно. Хотя мусульмане, в том числе Торе, они тоже как бы верят, то, что вот как бы в Торе написано, то, что свиней хавать нельзя, них свиней не хавают. Но мы, христиане, свиней хаваем. Зачем? Почему? Вопрос. Так потому что Христос, когда пришел, и он сказал, что пришел зробил апдейт новых обновление. Да, закон, и там литерально, там литерально прописано, что все, что живет и есть, все, что створено Богом, все, что тебе не шкодить, можно есть. Всю мясо, всю рыбу, всю херню. Это есть в Новом Завете. Что? Ты хаваешь свиней? Я больше курятину ем. Тот я... Почекай, а при чим тут курить да свинью? Куратина. Я сказал, что куратина больше. Я в основном не ем, но это не из-за религиозных, потому что особо... Я так само в основном не ем, потому что я бомж, блядь, без грошей. Так свинину больше тоней, чем курица, алло. Ты у давайте донатьте маргинезу. Типа, алло, у бедронки килограмм свинины 6-7 злотых, 8 часом. А курица филехи, по 12 злотых. Алло, свинина у Польши тоней, чем курица. Я что-то першиню такое. Я не знаю, я, например, в Макдональдсе чисто хаваю бутеры, эти крафтбургеры, я там не знаю, что там в них есть. Я их хаваю, но в основном мне нравится больше курятина. Хотя, те же самых пельменях, свинина тоже есть. Я хз. Свинину скушал бы этой хачапури, коли бы я бы тебе его приготовал со свинины. Думаю, да, наверное. Что ты так сомневаешься? Тому що він думає, що я його отрутить хочу, а я щиро по-християнськи хочу. Не, нам треба книга «Тихий френ». Книга рецептов. Давайте, ребята, напишу книгу «С вас хачапури». Окей. Да, и пури, и... Хачапури по-френски. Блин, а есть же книжка, поваренная книга анархиста. Можно какую-нибудь интерпретацию. Книга анархиста? Да. Это там охуительный рецепт, как с бананом бомбы вырублять. Так. Я ще як бананы запихиваю себе в ушные дюры. Мне на самом деле вот здесь часто очень общался с анархистами, здесь тоже имею с ними опыт общаться. Помню, как они мне рассказывали, как анархисты воевали в Украине, потом шли в Польшу и шли в партизанскую войну. Ты так сидишь, слушаешь вот этих людей, думаешь, блядь, какие же вы сумасшедшие, ребят. А что не так? Ну-ка. Мне просто иногда даже завидно, почему вот иногда польские анархисты продуктивнее белорусских националистов. Это очень грустно. Дарэчы, беларускія анархісты, яны таксама больш прадуктыўныя за беларускіх нацыяналістаў. Вось, скажем, Ліза Пракопчык, яна рыхтуецца да вайны актыўна. Яна там удзельнічае ў нажавых баях. Анархістка? Яна казала, што яна вучылася страляць у анархісцкіх нейкіх таксама гарызантальных, клубах.
Ладно, таварышы, я напэўна вас буду пакідаць, наперад сыходам скажу толькі адну рэч, працытую вялікага беларускага паэта Кулінковіча, то ж петушыныя фермы производят сперму, і я думаю, што анархісты яны сапраўды ў гэтым працэсе яны, скажем так, больш прадуктыўныя. Дзякуй, дзякуй. Таму дзякуй за запрашэнне і плённыя размовы далей з нашым кандыдатам ад народа. Абавязкова. Давайте усім. Давай. Ідь. Як ваши справы? Есть у нас какие-нибудь вопросы? Может, что-нибудь по политике, по истории порассуждаем? Правый кут, есть какие-нибудь пытания? Я боюсь, блядь, я боюсь. Чего ты боишься? Там Тебе никто не покусает. Что не пытание, то удар по яблу. Что не отказано пытание, то удар по яблу тому. Ну так ты сяди, чмоня, блядь, соевая, боишься драки интеллектуальной с кандидатом. Я вот не веду, ну... Я тебя не осуждаю, как бы, я говорю, как бы, если ты, как бы, думаешь, что мои высказывания в отношении анархистов дуже такие обидные, я тебе просто скажу такой детейс, как бы, я не признаю, ну, я не отрицаю то, что есть высокие интеллектуалы в вопросах анархизма. Я это высказывал в период своего высказывания. То, что есть, как бы, такие примеры, когда есть такие очень интересные философы. Высказывал, я это высказывал у период своего высказывания. Что ты придираешься до слова? Сяди молчи, блядь. Ты некий нервовый сегодня. Вы зайшоу, пошел чапляться. Не даешь человеку выказаться по-нормальному. Какие-нибудь новины, Олег, ты хочешь обмерковать актуалочку? Ну, я не против по новостям говорить. В принципе, даже будет Москву бомбять. Что думаешь про это? Ось яе трэба бомбить, ці ўсё ж таки проект свободной Московии? Ну, надо бомбить Москву, чтобы люди подумали, а зачем нам жить под... Надо бомбить, я за бомбить Москву, я за. Такая свободная Московия, як тут, яким чином? Ну, смотри, если мы разбомбим Москву, так, значит, местные жители, может быть, подумают о выходе из состава России. Ладно, смех смехом, как бы это... Проекты как бы независимости Москвы, это на самом деле это такой нонсенс, который сейчас происходит, но довольно такой положительный. То, что есть какие-то представители до свободного Залесья. Но сам факт, то, что как бы Россию нужно бомбить, потому что сейчас идет война больше на истощение, и пока мы крупные массы людей не заставим как бы отдумываться, что война все-таки плохо, как бы когда людей бомбят, это невыносимо. Ну, как бы украинцы-то ладно, они уже живут как бы под бомбежками, сейчас у них ситуация получше. Многим украинцам как бы есть возможность поехать там как бы в Польшу, в Германию, потом приехать обратно в Украину, как бы, а тут уже все ПВО американские, в принципе, им норм. А россиянам бежать особо некуда. В этом-то идея. А Беларусь? Мы как бы реально как бы являемся свидетелем того, что украинцы как бы живут сейчас в Германии, во Франции, в Польше, и потом потихоньку даже понемножку эмигрируют обратно в Украину. Как бы. А где мы это назираем? Что ты говоришь? Я пытаю, а где мы это назираем? Я нечто не зауважил, как украинцы вертались в Украину. Я хочу высказать тот факт, что мы сейчас являемся свидетелями того, что украинцы, которые массово эмигрировали там, в Европу, они сейчас понемножку возвращаются в Украину, в принципе, им норм. Как бы, что ты кажешь, мы, ты какой маешь на увазе? Мы в сенсе... Мы в конфе разом? Мы либертарианцы. Ну, как минимум, вот я наблюдаю такую тенденцию того, что украинцы, которые массово эмигрировали, они понемножку возвращаются в Украину. Единично, но возвращаются. Как бы, ну, я не сказал бы, что это там прям в ноль уходит сейчас миграция с Украины. Ну, сейчас как бы... Ты не думал на это поглядеть так, что с того, что ты бачишь,
велизарная большасць украінцаў нихуя не повяртаецца ва Украіну. Я не отрицаю, что большая часть может из них не вернуться. Я не отрицаю, такое будет. Но я просто высказываю тот тезис, то, что сейчас есть такая практика, то, что украинцы возвращаются в Украину спустя продолжительное время войны. Большая часть логично, то, что останется, например, в Европе, осядет. Но сейчас мы являемся в тот период, когда они обратно эмигрируют в Украину. Единично, не большинством, но такая практика. Так не ясно, а Беларусь трэба бомбить ці не? Я бы только Беларуси бомбил. Ну это ясно. Есть какие-нибудь такие адекватные вопросы наподобие бомбить Москву, не бомбить, что-то такое по новостям? Какие вообще сегодня новости? Давайте почитаем ТГшку какую-нибудь. Почакай з навінамі, Олег, почакай з навінамі. Як ты лічыш, на России живут свободные, люди схильные до свободы, до волі, ці люди схильные до такого больше рабского менталитету? Это больше рабы, к сожалению. Это проблема. Так. Гэтыя рабы, яны таким чынам, як рабы, яны зараз яны не выдагаюцца, правильно? Рабы яны терпяць, правильно? Сутыкненне лбамі, блядь. Ну да, терпят. А калі мы пачнем гэтых рабоў бомбіць, яны пачнуць яшчэ мацней цярпець? Яны пачнуць бунтаваць? Я тебе скажу так. Я когда был, получается, на Бобруйской колонии, то есть перед 20-го года у нас на колонии был бунт. То есть в чем суть? Были зэки у нас, в основном до политиков, как массово нас начали сажать, были наркоманы. У нас было такое объединение «Мама 328», признали в Беларуси экстремистской организацией, пересажали всех участников. Там они выступали, что в Беларуси за наркотики дают как бы по 10, по 20, по 15 лет, как бы это было очень много. В чем суть? Наркоманов до политиков как бы у нас были как бы дискриминировались как бы наркоманы, у них были отдельно зеленые бирки, а не желтые, как у нас. Практика была какова? Получается, что у них по жизни? Типа они работают без зарплаты, в магазине они могут купить на свои базовые либо чай рассыпной, либо сосульки, либо Camel, либо Block Power, 2 марки сигарет, все. Как бы, жизнь просто невыносима, рабы. И видят, как бы, люди вот по телевизору, то, что начинается вот как бы психоз, люди выходят толпами в Минске, в Могилеве, в других городах. Сами конвоиры говорят, типа, то, что, дай бог. И у зэков начинает просто подгорать. То, что как будто, типа, терпило, да? Выходит, по-моему, полотряда какого-то отряда людей после отбоя на улице. Говорят, отряд выходи, отряд выходит. Потом говорят другому отряду, выходи, зэки выходят. Потом вся локалка вышла, 300 человек кричат на соседнюю локалку, выходите. Там викинги, там хутор, неважно кто, выходите. Вся зона вышла, и начался психоз. Блять, как бы тебе привести аналогию? 7 дней не выходили на работу, администрация на 0, понимаешь? То, что те события в 2020 году был настоящий психоз. Это пример, когда общество рабов просто вот сбунтовалось. То есть, понимаешь, это уже был конец всего, то есть, как бы, понимаешь, это, это, как даже привести пример. Зэки, понимаешь, вот, зэки это те, кого, как бы, не то, что раба, последнюю суку. И пойми, вот в этом психозе даже последние козлы, они тоже приняли участие в этом бунте. Даже последние козлы, понимаешь? Потому что все поняли то, что если мы не выйдем, зачмырят и забьют ногами. Понимаешь? И вот такая сейчас в России ситуация. Пока русские не заебутся, то, что их бомбят 24/7, они на какие-то там митинги, демонстрации, там, со словами «банду Гэтс» не выйдут. Понимаешь? Вот как-то, все мы помним, наверное, теракт в 2011 году в Минске, да? Я помню, с одним человеком общался по поводу этого, как бы он как бы ветеран, он очень интересно такую философию рассказал. То, что помню, он был, получается, я не помню, то ли в кино, то ли в театр, говорит с бабушкой, то, что вот там какая маленькая зарплата, не знаю, как выжить. На лекарства денег не хватает, а кушать нечего. И это впритык, то, что проходили первые в Беларуси акции молчаливых. То есть в Беларуси пассивность, все молчат, люди просто выходят на акции, те просто молчат и хлопают.
Лукашенко психует, типа страх, типа что это происходит? Люди просто психанули, начали выходить на... То есть это было не спланировано. Так получилось, что люди начали выходить. Просто психи случилось, когда люди выходили, под кортежи, блядь, белорусских политиков, они хлопали в ладоши. Все, психоз. Теракт в 2011 году, это была специально созданная тема, чтобы отвлечь от людей от внимания, бедности. Так и сейчас. Пока Россию будут бомбить, только по причине бомбежек русские могут психануть. Только из-за бомбежек. Потому что если Россию не бомбить, русский народ, он не восстанет. Это пример того. Таким чином у нас что расейцы, что белорусы, яны аднолькавыя, і ў цалым так выходит, что и тых трэба бомбить. Да, поверь. Пока тебя не будут хуярить ногами, ты не встанешь. Правильно, дарэчы, так яно і ёсць. Пакуль правага кута не пачнуць хуярыць нагамі, Беларусі свабоды не відаць. Я не говорю, что свободы так не будет, если нас начнут бить ногами. Есть такое понятие, как бы психоз. Мое понятие, и когда люди просто не могут держать только народная масса, то есть это есть признаки, то, что люди перестают, скажем, терпеть, то есть у них все, они не могут терпеть, они в рабстве. И случается искорка. Самая последняя искорка, она была в 21 году. По-моему, или 22 или 21 год, не суть, это был Новый год, Новый год 21 года, 22 по 22. В Казахстане один богом забытый мужик выходит с плакатом: зачем повысили цену на газ? А там машины ездят на газе. Все. С этого момента в этом старом каком-то богом забытом городе вышла целая толпа, потом в других городах вышли на митинги, потом начали митингующим раздавать бесплатную еду. Все. Это начался психоз. И через буквально 7 дней в столице Казахстана Астана вооруженные мужики, либералы, я сам общался с этими мужиками, либералы, исламисты, они вместе с оружием в руках штурмовали казахский аэропорт. Был захват аэропорта, штурмовали казахский парламент. ОМОН, более 5000 сотрудников были ранены. 5000. Понимаете, это пример искры, которая породила психоз. Да. Там не было никакого психоза, это просто была планированная акция такая, как ладу занять. Блин, это то, что вы стреляете по Москве, это фигня. Вот когда начнут бомбить нормально, вот только тогда может стать русский народ. Да. Вот пока их не будут бомбить, чтобы потери, там наши гражданские погибали 24/7. Пока там целые дома, пока людей не будет работать, что не будут жить на улице. Это так, да. Этот рабский народ может встать только тогда. Олег, а ты ведаешь, что такое войсковое злочинство? Я понимаю, что это военное преступление, да, я осуждаю, но я понимаю, что есть такой термин, как военное население. Россия делает преступление в отношении мирного населения, я осуждаю бомбить мирные дома, но есть такое понятие, как военное население. Вот, например, в Луганской области, в городе Луганске, украинцы разбомбили, по-моему, военное училище, погибло там на какие-то там, не знаю, там сотня женщин каких-то, я не знаю. Суть такова, что они были военным населением, потому что они учились в каком-то военной кафедре, где учились там на БПЛА. И по факту вот эти женщины, которые учились в военном учреждении в Луганске, это считалось военным населением. А гражданский дом, школа, это не военное население, это мирное население. Но попрошу внимания, то есть есть такое понятие военное население. Так. Добро, что есть понять. Вот когда мы говорим, например, за Палестинскую войну, есть пример такой, как бы вам сказать, пример, почему очень много мирного населения погибло в Палестине, ну, особенно в секторе Газа. В чем была суть? Есть система ПВО, есть система ракетная, она находится в жилом доме. Израиль, Цахал стреляет по жилому дому, по БПЛ, по системе ракетных установок, которые запускают ракеты по Израилю. Взрывается дом. Вопрос, как уничтожить ракетную систему, чтобы не пострадали мирные жители? Никак. Это война. Народ сам выбрал, голосовал за Хамас, он выбрал войну, и потом вопрос, а почему это у нас военное население в первую очередь мирное? Как воевать, извините меня, с Хамасом, за которого проголосовали люди, стрелявшие по системам ракетным, которые находятся в гражданских зданиях? Блять, я здзіўляюся, што я гэта кажу, але за сённяшні дзень
Вось Олег, зайшоўшы ў гэтую канфу, ён сказаў больш базы, чым за ўсю мою кар'еру стрымерства сказаў я, ці хто-кольвіш з нашай канфы, у прынцыпе. Я зусім пагаджаюся на 100%. Да. Тут пишуть у чаце, спытайце у гостя, як ён ставіцца да сваіх прадзеда, аб якім піс... Ой, бля, ідзіце нахуй. Так. Я згодны. Вось расійскае насельніцтва, яно таксама вайсковае, таму што яно галасавала за Путіна. Вось. Военное население — это то население, которое, как бы объяснить? Вот есть, например, учреждение, где учатся на военных. Это военное население. Есть, например, колледж, который стал военкоматом. Потенциально все учащие становятся военным населением. Там принимают заявки для обучения. Я против стрельбы как бы по детям. Я бы, наверное, как воздержался. То есть, понимаешь, есть же такие ублюдки, которые ставят, например, призывные пункты, военный госпиталь как раз там, где вот учатся дети. Вот я такое осуждаю. Но формально, как бы, я не считаю тех, кто голосовал за Путина, я больше ставлю с Хамасом. Люди выбрали в Израиле, они голосовали, то есть в Палестине, в секторе Газа, они голосовали за Хамас, выбрали войну, а потом удивлялись, почему погибали мирные дети. У России то же самое, литерально. Люди голосуют военные за дети Путина. погибают, тады добра. Я нихуя не зразумел. У России люди голосуют за Путина, так само обирают войну. Я скажу так, в России большинство населения за Путина, но не в тех процентах, которые заявляют, значительно меньше. Потому что Россия — это автократия, она не тоталитарная власть. То есть, например, любой человек, как Фургала, он вступил в ЛДПР, победил в каком-то регионе, стал губернатором и начал наводить свои порядки. И так, знаете, почему брали Фургала? Потому что у него был рейтинг больше, чем у Путина. А это был страх у Кремля. А человек, то есть независимый кандидат, только через тот факт, что он вступил в ЛДПР, стал независимым кандидатом. Вы заметите, КПРФ России организовала митинги против свободы интернета. Вы подумайте сейчас, КПРФ — это не коммунистическая партия. КПРФ — это просто партия активистов, которые номинально туда вступают. Потому что, прошу внимания, Зюганов в российском парламенте просил, чтобы не притесняли российских предпринимателей. Зюганов, коммунист, просит защищать предпринимателей. Это смерти подобно. Блядь, голова не стоит от этого. Это в шоке вообще. Вы подумайте, коммунист, левак, просит не давить на российских предпринимателей. Это бред. Попрошу внимания, я за предпринимателей, но чисто физически понятие коммунизм и частный бизнес не может сочетаться. То есть даже идеологии нет. Либертарианство и приватная уласнасць не могуць суіснаваць. Я згодны. Спросите это у российских коммунистов, я просто не понимаю вообще, как коммунисты, либертарианцы, коммунисты, я за частный бизнес, но тоталитарная партия политическая, которая запрещена, идеология, которая запрещена на территории всей Восточной Европы, и которая потенциально идеологически против частного бизнеса, идет в парламент и говорит: а зачем мы давим частный бизнес? Я сам за частный бизнес, но я не пойму, как. Партия левая может защищать частников. Это неадекватно. Это не социал-демократ, не левый центрист, это классические ультралевые. Это ненормально. Это не коммунисты. Это бред какой-то. Это и то я осуждаю эту партию. Она запрещена. Она защищает идеологию, которая запрещена во всей Восточной Европе. А як ты ставишься до забороны нацизму? До обороны чего? Забороны нацизму. Я считаю так, мы либо должны по пути какого-нибудь США, где существует и коммунистическая партия, и фашистская, либо по пути Восточной Европы, где коммунизм и фашизм, оба это тоталитарные режимы, пропаганда которых запрещена. То есть я считаю, что надо дать народу свободу слова, потому что вот есть такой человек, как забыл, чеченский Шамиль Басаев. Он был командиром разведывательного батальона, он организовывал захваты заложников в территории Российской Федерации. Все мы помним Беслан. Он лично сам организовал международный ООН, он был признан как международный террорист. Но я не могу говорить, что Шамиль Басаев классный, потому что это оправдание. Потому что он охуенный. И вот тут появляется еще раз свобода слова. То есть
Я не против, я за свободу слова даже сейчас. Внимание, да, то есть Европа это свободно. Вы понимаете, вот до США, Европе еще далеко. То есть, ну недалеко, но, например, то есть формально мы общество свободно, но у нас не все еще пока остаются такие понятия, как оправдание, реабилитация. Мы будем арабским обществом. Я ставлю так, то, что мы должны быть обществом свободным, чтобы любой человек может, то есть без расизма, то есть чтобы мы не запрещали, что такое расизм. Потому что вот когда вот мы сейчас заставляем период, когда вот той же самой Англии есть такая практика, когда вот есть люди, которые против, например, миграции стоят. Но из-за законов, которые типа, запрещают дискриминировать расизм, то есть тот факт, что ты назовешь типа там мигранта каким-то там плохим словом, прошу внимания, у тебя может быть какая-то статья, и это незаконно. Хотя я считаю, что это как бы неправильно. Потому что любое мнение, оно понятие объективное. Как мы можем зародить объективное мнение, когда мы боимся высказываться в кому-то? Когда мы говорим, например, то, что вот выходцы из арабских стран какие-то такие плохие бандиты, этим же людям становится стыдно, то, что их так называют. Со временем это понятие должно будет уйти, если эти люди захотят от этого отказаться. То есть я считаю, что мы должны отказаться от понятия там, расизм, там, реабилитации, то есть мы должны говорить в меру свободы слова. Пока тебя не касается, пока не нарушает твою личную неприкосновенность, ты можешь говорить все, что угодно. Это нормально. Пусть тебя там, образно говоря, в метро вот сейчас меня будут оскорблять, то, что я фашист, нацист, мне все равно. Главное, чтобы не громко, и главное, чтобы меня не трогал. Пусть будет так. Тут у чаті питають, як ти ставишся до ФБК? ХБК это христианский. Что такое ХБК? Попрошу. ФБК. Фонд по борьбе с коррупцией. Христианский белорусский корпус. Иди нахуй. Это навальнистская структура, короче. Я такое не знаю ХБК, но... ФБК, блядь. Навальнисты. Навальнисты? Я считаю так. Навальный дотик был поначалу, потому что вот помним мы все такие события, когда в Киеве 2014 года вот были такие шествия, типа «Кто не прыгает, москаль». Все мы такое помним. И Навальный лично сам принимал в этом участие. В общем, были в Киеве шествия, типа «Кто не прыгает, москаль». Но это было взято с примером с России, где Навальный лично сам прыгал и говорит «Кто не прыгает, чурка». Это появилось в России. Навальный был тот, кто призывал бомбить Грузию. Но Навальный в отношении, например, Крыма как-то пытался типа юлить, как классическая политическая проститутка, но в дальнейшем он как-то, по-моему, даже судил какого-то человека за вопрос, типа, чей Крым. Он потом даже подал на него в суд, я это точно не помню, какая история была. Суть такова, что в начале карьеры он был, обычным депутатом оппозиционной партии «Яблоко», которая, в принципе, по мне, единственная такая последняя России партия, которая адекватная, депутатов которых, заводят уголовные дела, или что за то, что они против войны. Это единственная последняя адекватная партия в России. Но не всецело, но хотя бы, самый адекватный среди адекватных. Единственное, кому бы я пожал бы руку, это может какому-то партии «Яблоко». И то, я понимаю, что могут быть к ним вопросы, но это не суть. Навальный начинал как политическая проститутка, как такой полулиберал, который который говорил то, что хотят слышать люди. Но перед своей смертью, когда он был, когда его вывезли там, то, что отравили его старичком, он был в Брюсселе, высказывал лучше санкции налаживать на Российскую Федерацию. Он общался, по-моему, с какими-то европейскими представителями, это правильно было. И потом он сам выбрал путь поехать в Россию, чтобы его посадили, чтобы его, что он там умер. Он сам выбрал путь, и на самом деле он к концу жизни, я, по-моему, все-таки ссылаюсь на то, что как-то более стал адекватным. То есть он отказался. То есть я думаю, что вот если бы он не умер, если бы его там не убили в Российской Федерации, он был бы за РДК. Но формально нам остались только видео на Ютубе, где он высказывал, что Грузию бомбить правильно, в Крыму был неправильный референдум, надо провести правильно, и украинцам он по-любому не понравится, да, сохранились такие данные, но к концу своей жизни он был более-менее адекватным. Нынешний фонд Юлии Навальный – это фонд додиков, попрошу меня внимания, потому что те мальчики, которые воюют за Путина, это тоже наши мальчики, блядь, простите меня, это проституция какая-то. Потому что в российских демократических сил нет ничего такого толкового, это бред. Я могу как-то уважать Цезаря, я могу уважать как-то РДК,
Попрошу внимания, пока ни одна российское политическое движение не заявит, что РДК и Легион Свободной России это наше, для меня это не политические движения, а лизожопы такие же, как Волков. Потому что когда какой-то русский оппозиционер Волков в Литве, прошу внимания, заявил то, что умер глава РДК, ну и хрен с ним, ну и хорошо. Для меня сразу было понятно, то, что это московская, прошу меня внимания, гыбня. Это не оппозиционер. Вот пока говорю, я могу уважать только тех оппозиционеров российских, которые говорят, что РДК или там Легион Свободной России это база. Если они база не говорят, извините вы меня, это фуфло. Я не уважаю Навального за слова, то, что вот те мальчики, которые воюют за Россию, это наши мальчики. Это бред. Поверьте, вот если Лукашенко начнет буквально завтра войну, я скажу, те, кто добровольно идет воевать, попрошу внимания за Лукашенко, это не наши мальчики. Я буду сам говорить вот этим ВСУшникам с просьбой просто, что сделать так, чтобы, если какие-то там отбитые будут кричать за Русь, с Русь, просто сделать так, чтобы они не ходили на нашей белорусской земле. Понимаете? А трахнул бы Навального? Блядь. Скажи, что ты курил перед этим вопросом? Это пытание с шату. Навальная такая неплохая. Навальный, такой. Старый. Так, я слишком много замутикался, простите меня. Да, ладно, неважно. Як гость ставіцца да палітычных прастытутак? Ці з'яўляецца маргінез і жоўты кут палітычнымі прастытуткамі? Маргінез, а у цябе нешта з мікрафонам не змянілася? Ты быццам як яго чымсьці засланяеш так крыху. Да не. Мяне хуёва чуваць было? Быццам стало горш. Ну ладно, можа удалось. Добро. Политическая проститутка – это категория граждан, которые ради того, чтобы получить какую-то поддержку масс, говорит все то, что хочет слышать масса. Это как те какие-то политические деятели белорусские, которые говорят, что надо пойти на переговоры с Лукашенко. Вот это политическая проститутка, которые говорят все то, что хотят слышать люди. Наши маргинесы правый кут – это просто богом забытые блогеры, которые, чем-то занимаются, чем-то хорошим, о чем-то говорят, признаны экстремистами, а они до сих пор снимают блог. В принципе, хорошие мальчики. Наши правый кут, ты хороший мальчик. Проститутка – это хорошая. А я плохой. Очень плохой. Олег, а калі у нас вось, напрыклад, ёсць грамадства, і ў гэтым грамадстве ёсць праблемы людзей. І ты, як палітык, хочаш вырашыць гэтыя праблемы. Для гэтага ты кажаш, што вам не падабаецца А, вам не падабаецца Б. Мне таксама гэта не падабаецца, дайце мне ладу, надзяліце мяне паўнамоцамі, я вырашу гэтыя праблемы. Я так разумею, што гэта палітычная прастытутка, правильно? Нет, понимаешь, политическая проституция... Я же скажу то, что хочет почуть люди. Это не всегда политическая проституция, это не всегда. Получается, любой, например, либерал или любой консерватор тоже может быть политической проституткой. Либерал поет, например, к геям, геи скажут, что нас притесняют, он получается политическая проститутка. Консерватор пойдет к священникам на религиозный какой-нибудь ход, скажет, типа, я буду защищать верующих. Да геи уже пошел этот либерал. Что ты говоришь? Так либерал уже пошел до гея, на что ему до священника вести? Нет, я говорю то, что консерватор пойдет, например, до геев. Такая аналогия, понимаешь? Я тебе просто хочу сказать, что политическая проститутка – это тот человек, который идет против каких-то своих устоев. Смотри, вот, например, есть у нас деятели в КР, я не буду называть какие. Они говорят, надо идти на переговоры с Лукашенко. Я говорю, это бред, это полнейший бред. Человек говорит то, что хотят слушать люди. Кто вы такие, как с ним размовлять? Сапраўды, это, блядь, бред. Да, это политическая проституция. А вот мы сделаем так, чтобы белорусы могли ездить в Беларусь. Гениально, скажите, ребят. А як яны гэта зробяць? Типа, почакай, белорусы не могут в Беларусь ездить? Я просто давно не был. Одного нашего кандидата, которого мы все знаем, и она там говорила то, что
сделай так, Ведаем, что вот, так, надеемся, усе. что в будущем белорусы смогут, скажем так, ездить в Беларусь, и их не будут сажать. Гениально, скажите, ребята. Гэта ты про Прокопчик ты кажешь, а Прокопчик тут таким чином не говорю політичная про... Я не говорю проститутка. про... Нет, я такого не говорю. Маргинес, в общем, вырежешь это, хорошо? І асобны хайлайт зробіш. Не, ну ты Так, ж сказал, добра, что ты- это не про яе, навошта гэта выразаць-то? Я не хочу показывать пальцем на кого. Так и не просто треба, и не хочу стать показывай. культурным. Добре, давай так, просто адпавядзі. Лиза Прокопчик політична проститутка? Да. Потому что женщина. Потому что за переговоры говорит все то, что хотят люди слышать, блядь. Ну, она человек, который вроде что-то понимает, вроде что-то шарит, но она не сидела, она говорит за политзеков. Я ей говорю, блин, ребят, поймите вы меня. Я говорю, у нас вместо старых политзеков Не сидел занимают- ни мужик. Не сидел ни мужик. У нас в Беларуси говорили как? Не сидел ни белорус, вы понимаете? Ну, конкретно и просто. Я просто хочу сказать, то, что это человек, который заявляла то, что простите вы меня, но что она дословно говорила, то, что вот я и говорю, типа, ну, мы там сидим в баре, даже не так, даже до бара, я говорю, давай мы с тобой сейчас подиспутируем, она, получается, ну, вот где-то... Давай попиздимся, блядь. Давай попиздимся. Давай попиздимся. Выйдем на Я разы. получается, в Познане брала вопросы, типа, я говорю, можете задам пару вопросов про Бабарику, про всякое такое. Я подготовил такую диссертацию, типа, хронологии Газпрома. Она в итоге сказала, ну, сфоткаю, что я нарисовал там на доске, она сказала, в конце я задал ей вопрос, она такая, ну, извини, у меня уже времени нет, пошли мы в бар, ну, сфоткал, конечно, мою хронологию Газпрома и Бабарики, окей. Потом мы, получается, в баре, она там сидит, уже убежала, как бы я с ней пытаюсь поговорить, она как-то виляет с моих вопросов, типа, нет, я такого не говорил, нет, я такого не говорила. Потом про политзеков я говорю, ну смотри, я тебе говорю как политзек, то, что место старых политзеков занимают другие. Она говорит, ну нет, у меня есть информация, то, что зеков стало меньше. То, что вот сажают меньше, чем освобождают, то есть освобождается больше, чем сажают. Я говорю, ну я сам лично видел. Она говорит, ну нет, такого я не знаю, вот у меня есть данные. И вот на любой мой вопрос она не хотела отвечать. Вот говорю, вот когда были какие-то вопросы, она максимально... Олег, секунду. Заходит неяк бар, політична проститутка і політзек. И починаю спиздиться. Ножами. Не, ну вы простите, я не хочу никого оскорблять, но это такой... Там, да, мы политический не... термин. Ну, я говорю, как бы, ну, я и пытаюсь задавать Нам вопросы, она похуй. как-то их виляет, как змея, вот. Понимаете, я змея. Змея. Виктор Бабарыка, виляя Лизой Прокопчик. Я не хочу с кем-то, понимаете, я не хочу с этой Лизой Прокопчик сраться, но я просто говорю то, что, как бы, ну... Мы бачимо. Ну да, яна же проститутка, а не засранка, правильно? З ёй трэба іншым займацца. Можна зашкварыцца, калі з ёй срацца занадта шмат. Ну, Мы зразумелі Да. цябе, Олег, так, можаш не працягваць. Тут пытаюся... Не-не-не, ніхуя, працягвай. Не, тут просто яшчэ ёсць пытанні цікавыя. Які ў госці спіс яго улюбёных ТГ-каналаў? Ой, блин, я бы вам не называл такие каналы, ибо вы еще маленькие для такого. Ясно. Не, ну почему? Я подписан вот на этот канал Наступрена, бомблю на тех, кто делает про меня такие критики. Так, Потом, Роман Кунигас. на что я подписан? Я подписан на Зеленского, на Порошенко. Потом, что еще? Какие-то таких пара А на СМИ. Каршинскага? Подождите-ка. Так. Что ты говоришь? На Каршинскага подписаны. Я не знаю, кто такой Харчинский. Да, еще подписаны. Харчинские ваши нам не потребны. Я не знаю, кто такой Харчинский. Ну, гэта глава ХБК. Новый Блин, муж я не Навальный. Муж Навальный? Так, новый. Новый муж Навальный, нормально. Звучит А на что, самом деле.
Звучит, на самом деле, очень страшно. Типа, был муж, потом жена, потом муж жены. Потім динозаври. А потім Звучит, на самом деле, страшно. ХБК. Пока российские оппозиционеры не объединят РДК и Легион и не скажут, что это русская освободительная армия, я не буду считать российскую оппозицию серьезно. Простите Ну, за меня. об'єднати РДК і Легіон може бути складано, улічуючи, що Легіоном Свободна Росія керує ФСБшник, блядь, були. Цезарь? Я не пам'ятаю, як його на ім'я. Ну, про Цезаря, глава который, да? Ну. Ну, блин, понимаете, есть очень много примеров, когда бывшие, например, силовики становились кем-то. И когда мы говорим, ну, я вот, например, не верю в то, что, как бы, например, там глава там какой-то бывший ФСБшник, если он управляет чем-то, и командует, например, вот были походы, например, на Белгородскую область. Вы думаете, реально ФСБшник предложил бы сделать поход на Белгородскую область? Так там же ж РДКшники были, насколько я памятаю. РДКшники, кстати, да. Ну, не Свободная Россия там была. Ну, кстати, да, там были РДКшники. Ну, хорошо, если положить, в Брянской области были... Что істотного перешкоджає гэта робить ФСБшник? Ой, блин, понимаете, вот, например, сейчас среди нас есть такие тенденции, этот хоббист, мы боимся хоббистов, да, предателей среди наших рядов. Такие же философии в 1937 году, вот лично такая шизофрения Сталина породила 1937 год. Когда поначалу у него была шиза, то, что все хотят его снять, и он устроил просто массовую резню. Хотя во многом, например, 1937 год обусловливался тем, чтобы уничтожать целую группу населения. Типа наподобие Холокоста, который лично Сталин проводил в отношении целых республик, чтобы убирать политических активных. Сталин лично проводил Холокост. Ну, Сталин организовал первый Холокост еще до Гитлера на территории Советского Союза. Первые еврейские уголовные дела против евреев, попрошу внимания. И после войны Сталин проводил Холокост в отношении тех депутатов, бабушки, которые были еврейки. Это было масонское уголовное дело. Сталин протягнул его справу. Да, Сталин продолжал справы. Сталин перед своей смертью планировал массовую депортацию евреев по целому уголовному делу. Да и Сталин, по-моему, хотел вообще Берию, получается, посадить по масонскому уголовному делу. У него было уголовное дело то ли масонское, то ли что-то типа такого. Все те, у кого бабушки были, вплоть до бабушек, которые были еврейки, могли подвергнуться уголовному преследованию. То ли масонское, то ли москальское. Не, масонское уголовное дело. Сталин после Второй мировой войны продолжил начинание Гитлера и уничтожал евреев. Он хотел, получается, начал уголовное дело масонское. Вот ты вот, образно говоря, белорус, украинец, хрен с ним, да? У тебя бабушка еврейка, тебя расстреляют. У Гитлера такие репрессии до такого не доходили, помимо у Гитлера, да? А Сталин догадался. Понимаешь, там... Прозорливый розум, конечно, у Сталина был. Да, и Сталин собирался всех евреев депортировать в еврейский автономный округ перед своей смертью. На Дальний Восток. То бок ён хацеў зрабіць яго сапраўды габрэйскім. Да, он планировал перед смертью депортировать всех евреев. Ён хацеў стварыць такую дзяржаву Израиль на далёкім На Дальнем Востоке, конечно. Калі ён гэта планаваў, навошта ён удзельнічаў у стварэнні такой краіны, як Израиль? А на самом деле... Удзельнічаў, я маю на увазе, што ён был тым, хто актыўна пушыў гэтую ідэю. Нет, Сталин хотел создать еврея-палестинское государство. Это первое. А европейцы хотели сделать отдельно палестинское, отдельно израильское. Это надо правильно говорить. Это разные проекты. Сталин хотел арабо-израильское государство, европейцы хотели отдельно израильское, отдельно арабское. Это разное. Так что так. Олег, ты там захворел? Ай, помираю, что вы хотите.
Каб ты жил, Каб я жил, хочешь? цікавив свою творчую діяльність. Ну, конечно. Добре, буду. Дякую. Есть еще вопросы какие-нибудь? Ну тут питання ў чаце выключна пра Лізу Пракопчык, пра тое, ці ты парыў яе ў лазні. Але... Я отказываюсь отвечать на этот вопрос. Я так сам. Я не... Пожалуй, ты бы попарил, ты парил просто без бы. Тут я не без хочу бы. показать, поэтому я считаю этот вопрос провокационным. Я так Потому сам. что независимо от ответа на вопрос, я буду сексистом. Ну так. Але нават без адказу на гэтае Смотрите, пытанне ты ўсё роўна сейчас будзеш. Чем минусы быть сексистом? Смотри, в Америке есть такая философия. Вот тебе подходит женщина, она говорит, ты бы со мной переспал? Отвечаешь, да, сексист. Потому что... Философии, блядь. Для вас нема. Поэтому я буду молчать и не буду отвечать на этот вопрос. На Беларуси так само есть философия, до женщины подходишь и кажешь, писку дашь, ебать. Это белорусская философия. Страх. Давайте серьезно, есть какие-нибудь вопросы? Так я тебе задал питание, чем минусы быть сексистом? На самом деле, вот, как бы даже правильно показать на это питание. И вот сейчас я общался вот буквально недавно со своим очень старым другом. Он сейчас воюет в Украине. Знали друг друга много лет. За кого? Неважно. И у нас была такая философия, типа, как вообще жить в дальнейшем. Он отвечает, типа, ну, как бы у меня как бы путь, я, типа, живу путем воина, сдохну, не сдохну, не сдохну, не сдохну, как бы, ну. Что? Ты сказал, у нас коммуняк? Не-не-не, он, типа, у нас там был диалог по поводу того, что, типа, ну, в чем суть? Да, то, что, типа, ну, сдохну, не сдохну, путь воина, всякое такое. У нас была такая философия, типа, ну, он говорит, типа, ну, вот, ну, типа, то, что, типа, ну, если не умрет, типа, вот, придет время, как бы, встретимся в окопах под Минском, он говорит, да. А будешь ли оставаться в Беларуси, он говорит, не знаю. Может, найду себе здесь женщину какую-то. Я говорю, типа, ну, ты же реалист. Какая женщина? Жанчын не існуе, гэта праўда. Ну, блин, будем реалистами. Ну так. Я склоняюсь к тому, что... Да. Я... Так. Да. На думку До чаго госця, ты схіляешся? блядь, на думку госця, ці з'яўляецца беларускі жаўнер крамлёўскай падстилкою? Я не знаю, кто такой белорусский жаунер. Я раньше сам создал еще в 22 году такой канал «Белорусский жаунер» или «Белорусский партизан». По-моему, «Белорусский жаунер». Но он сейчас мертвый канал. Вы можете зайти в первый тикток-блог «Оппозиция 1», нижнее подчеркивание, единичка 1, да? Это в тиктоке где-то есть. Там еще 50 косарей подписчиков. Это был бывший канал. А меня в 22 году за него хотели дать 2 оскорбления президента, но это не суть. В чем суть, получается, у нас? То, что там еще есть, получается, ссылка на телеграм-канал, который, по-моему, то ли называется «Белорусский жаунер», то ли нет. В общем, мой бывший поддельник Тёма ее подзабросил. Кто такой белорусский жаунер, я не знаю. Я знал, что у меня была идея проекта белорусского жаунера, где у меня было там больше 1000 подписчиков. Что такое белорусский жаунер, я в душе не знаю. Хотите, чтобы я что-то вам объяснил? Объясните, кто это такой. Нам патлумачыць табе, хто гэта такі, каб ты нам патлумачыў, кто гэта такі. Да. С большего, может, я узнаю, что это вообще, про что. Олег, давай все-таки мы с тобой почнем, блядь, мы с тобой либертарианцы, давай все-таки мы почнем с тобой топить за то, что право на адукацию трэба заслугоўваць. Агульная адукацыя — гэта памылка.
Ну, как? Среднее и базовое образование — это Какая, база. Олег, у тебя там машина проехала? Я говорю среднее и базовое образование. Но я считаю, то, что, Но я считаю, право на образование мы должны заслужить. Ну, как бы в теории как. Ну, например, высшее образование, ну, почему бы нет? Я не знаю, как выразиться. Ну, например, если ты отличник, например, что нет? По каким-то определенным стипендиальным программам. Так ты же годину тому Тикольке казал, что не повинна быть, что вся агульная эдукация повинна быть. Ну, я считаю как, типа, человек, как бы, должно образование быть платным. За бабки это факт. Можно с отработкой, потому что это мы тратим деньги налогоплательщиков, а налоги платим все мы. Зачем тратить налоги на наших детей? Пусть наши дети просто отучатся в колледже, если закончат колледж, будут потом отрабатывать. Надо экономить деньги, меньше социальных направлений, больше чего-нибудь положительного. Давайте построим что-нибудь хорошее. Зачем нам тратить деньги на социалку? Так можно далее пойти. Можно сказать, что и право на життё — это так само этатизм. Ну, я считаю, что эвтаназия норм. Типа, если человек, например, старенький, да, он не хочет жить, мы можем, например, дать ему героинчика, пусть поторчит, ну, образно говоря, извините меня, да? Ну, если человек такой старый, например, у человека, например, болят органы, он, например, не может жить, если у человека, например, постоянные боли, у него отказывают органы, если ему лет 120 лет ему, почему он не имеет права, например, на эвтаназию? Почему я не маю права, блядь, ёбнуть его просто в ложку прямо? Подушку вось так на голову ему покласть, блядь. Потому что гэта этатызм. Але, Олег, я хочу яшчэ павярнуцца крыху да адукацыі. Давай мы зробім з табой гэты рашучы неабходны наступны крок. І акрамя таго, што ўся адукацыя будзе толькі плат і не будзе абавязковым, мы ўсё ж таки пойдзем на тое, каб некаторым людям просто забароніць саму магчымасць атрымання адукацыі. Ну, блин. Я за платное образование. Я за платное, но я считаю, что... Давай, нават каб за грошы яны не змаглі ніколі ў сваім жыцці навучыцца чытаць і пісаць, а потым у них з'явілася жаданне там пісаць нейкія кнігі. Как по мне, это какой-то уже перебор. Я считаю, то, что мы базовая, там, флот, то есть мы должны сейчас сделать так, как, например, в Европе. Ну, сейчас Беларусь такая практика делает. Среднее образование и колледж обязательно, например, да, то есть 9 классов, после 9 класса ты идешь в колледж. А чем тут поридж? В Европе зараз поридж, типа, надают. Ну, образно говоря, 8 классов и коляга. 8 классов и ты поридж. И потом универ. И в универ платно, логично, что будет. Так у шэрагу еўрапейскіх краін універы дармовыя. Бесплатные ты имеешь в виду или платные? Да. Да. Ну, правильно. Пизда. Ну, значит, правильно. Значит, если... Бесплатный, Олег, бесплатный. На самом деле можно колледжи сделать и платными. Пусть люди немножко хотя бы полгодика отработку пройдут. Отработку? Нихуя себе. Выжатанка. Но без рабства, потому что сейчас белорусская отработка, она смакасывает на рабство. Смотри, вот ты поступаешь в школу, и чтобы вот оканчиваешь, например, 11 Дякую, что ты 8 класс, лет тлумачишь, что такое отпрацовка, Олег. Что бы я без тебя робил? Нет, так смотри, вот ты, образно говоря, оканчиваешь 11 класс, чтобы тебя не призвали в военкомат, ты идешь в универ. После этого универа там учишься 4 года, и, блядь, ну, например, ты там уже обязан, получается, отработать, например, еще 5 лет. Вот ты уже 4 года отучился, 5 лет прошел отработку, и после 5-летней отработки 1,5 года службы. Ты отслужился к тому моменту, у тебя уже 30 лет, ты уже старый, у тебя седые... Ты вообще ты не то, что седой, ты лысый. Такой бородатый, старый, который, ну, даже квартиры не имеешь, ты вот просто, блин, ну, блядь, учился, работал за копейки, вот ты вот отучился в универе, жил в богом забытой общаге, у тебя была стипендия 40 рублев, после этой 40 рублев ты идешь работать на какой-то богом забытый колхоз, например, да, заробляешь там тоже 200 рублей, потому что должен отработать, заплатить учителям зарплаты, которые, получается, те, ну, которые тебя учили. Блять.
Какая на отпрацовке ты платишь наставникам зарплаты? Kurwa, zapierdasz twójca, wypierdalaj kurwa, to jest Polska! Wypierdalaj, bo cię Ну скажи, блядь, что... Не, уже не польска, блядь. Здравствуйте, kurwa, wypierdalaj szosonie! Да. Won kurwa! Олег Сикимио, Олег Сикимио. Kurwa, zaraz cię zleję, kurwa, nie? Wypierdalaj kurwa! Куда их? Stoisz, kurwa! Kto stoisz? Jeszcze stoisz. Довольно интересная картина. Олег, включи вебку, покажи, что отбывается. Я не желаю больше снимать камеру. Лучше. Олег, включи вебку. Я... Ну... Олег, покажи ему Маргинеза на телефоне, скажи, что ось ён Я, зараз. я так розумію, з'їбався уже кудись. Да, это справа в том, что я белорус, как бы, да, ему не подобается, что я на мове какой-то размовляю, вот я сейчас телефонуюсь, как бы размовляю с кем-то, ему не подобалось то, что я какие-то там краевец, мигрант, типа, с Беларуси, а я беженец вообще на самой справе, как бы я, если вертаюсь в Беларусь, меня там забьют. Я себе ти почав шпьохати по-білоруську, та одразу. Хотя бы, понял. Ось так польська знов научила білоруса в родній мові. И самое интересное, что я стою такой, думаю, блин, получу сейчас по лицу такой. Говорю, типа, что такое? Не, помню, а что здарилося? Можешь описать ситуацию? Потому что мы только в аудиоформате как-то все чули. Только что. Я, получается, иду по улице, телефон такой держу, как бы, с камерой, как бы с вами общаюсь. И там, получается, поляк, типа, кричит, типа, что ты там говоришь громко? Я говорю, нормально. Он такой, типа, начинает бросаться. И он, типа, там, спердаляет, там, его там, польская наша. Я говорю, типа, стоп. Что тебе такого сделать? Уже не наша. Стоп. Уже все, блядь. Ну да. В итоге там... В итоге его друг начинает растягивать, получается, типа такой, типа, успокойся, типа. Потом я прохожу, там на лавочке сидят два поляка, начинают, типа, говорить, что происходит, я как-то, типа, объясняю им, типа, то, что, типа, вот я, как бы, беженец, как бы, говорю, типа, не на польском, и они, типа, ну, один из поляков, типа, из-за этого разозлился, для примера. Я такой, ну, они говорят, типа, там, забей, типа, все нормально, типа, окей. Так что так. Вось самае ахуеннае, што гэта на стрым патрапіла. Шкода, что вебки не было, на самом деле, вот все вот это радикализм наподобие того, типа, наша польска, не наша польска. Прикиньте, захуярили Френа просто в прямом эфире, мы, блядь, не пережили. Понимаете, вот в Украине была такая партия «Свобода», она была зарезали, блядь. Близко ультраправа. Олег, почекай, ти можеш гэта не нам зараз тлумачыць, а тому поляку? Да так, знайди его, блядь. Потлумачь ему. Ребят, на самом деле, я как бы вам не клоун, как бы на потеху вам делать не буду. Я от него не убегал, как бы я стоял напрямую, как бы, ну, типа, вопрос, что происходит, типа, цол, блин, простите меня. И, типа, ну, в итоге он начал другого успокаивать. Я пошел дальше, другие поинтересовались поляки, что происходит. Я им объяснил, они говорят, все нормально, извини, все, вопросов не имею. Я на рожон не лезу, как бы, я... Тобой поляки пробачились? Ну, поляки поинтересовались, что произошло, я им как-то объяснил. Ну, типа, ну, они сказали, типа, ну, извини, как бы, ну, типа, все нормально, окей. А ты им по-польску это сказал, типа, по-российску? По-польску? Я не знаю, вы вроде слышали, как бы, ну, такой наломанный польский. Не, мы чули только спердали. Не, это потом я шел, блин, это потом я от них отошел. Там два поляка у меня поинтересовались, типа, что произошло, я как-то им объяснил. Давайте какие-нибудь нормальные темы будем. Пишуць, калі я заданачу Маргінезу, то гость можа адхуярыць яго. Я спадзяюся, не Маргінеза. А так у бомжа, блядь. Давайте, ребята, по-нормальному. Когда-нибудь соберемся летом в Варшаву и сделаем какую-нибудь реконструкцию, а? Соберем всех белорусских блогеров, сделаем какой-нибудь фильм. Давайте соберемся в Варшаве и сладим шествие «Варшава наша».
Не, давайте по-нормальному. Давайте зберемся Вот, в Варшаве, берем будем с ходить и какой-нибудь бомжей фильм. пиздить. Это жарт Ребят. или что? Я про GTA RP. Так, нет. Что ты говоришь? Я вот кажу, ну, треба у GTA RP нам собраться. Зачем нам на РП? мапе Давайте Варшавы. вот... Прикинь, в Варшаве у У нас, GTA например, RP. из много кто с Варшавы. Давайте когда-нибудь соберемся, снимем какой-нибудь реальный фильм со всеми блогерами. Ну чё, плохая идея, что ли? Ну, Когда-нибудь всеми всеми блогерами, всеми Петрухин туди на блогерами. своїм драндулеті Ну, прискакав. какие есть вообще, например, собраться как-то в Варшаве, как там блогерам всем, знаете, себе придумать, например, какой-нибудь фильм снять. Что думаете, какой-нибудь ролик такой? Фильм. Влад А4. Можно экранизацию твоей книжки «Последний натурал» снять. Ну, блядь, тоже такая идея неплохая. Так. Я голову какой-нибудь, просто последний турал и все. Пишуть реконструкция здымку, где Френ и Прокопчик целуются, а Мас глядить. Так само неблагая идея. На самом деле есть страшная теория, то что, возможно, я пойду на зырувку в Познань, где Прокопчик тусуется. Потому что мне там готовы дать работу в радио в Свободном Смоленске. А потом я пойду обратно учиться в Варшаву в универ. Но учиться я буду не 5 лет, а больше, потому что я планирую взять академический отпуск, скажу вам так. Так, радио «Свободный Смоленск» это серьезно. Ну, блин, вообще мне предлагали как-то написать что-то там, ну, как-то контакт уже старый, как в связи. Ну, такой типа, ай, хрен с вами. На Белсате. Да, по-моему, на Белсате. Гэта вельмі шмат чаго кажа аб гэтым тэлебачанні. Ты мне толькі патлумач, што бок ты нават яшчэ не тое, каб не паступіў, ты нават яшчэ не на зыруцы, але ты ўжо плануеш акадэм от. Ну да, планирую. Но я не унываю, я по-любому найду чем заняться, и чем-нибудь очень интересным. Я думаю, к 23 годам я соберу максимально много плюшек о себе, которые, как бы, ну... Дай бог, к 23 годам соберу побольше плюшек о себе, дай бог. Каких-нибудь из биографии. Где-то 23-24 года. Як табе ідэя адну з такіх плюшак гэта піздзелка з палякам на стриме Маргинеза? Тебе реально нечем заняться, ну, будем честны. Ну, ты сейчас вот такую хуйню прости. Не, я сяжу на стриме Маргинеза з-за таго, што ў мяне вельмі мала часу. Я вельмі заняты чалавек. Ну, я понимаю, и что? Ну, вось. Так, я Будзе думаю, цікавая плюшка. Я думаю, нам трэба сённяшнюю плюшку ўжо закрываць. Олег перажыў гэты стрым, а гэта ўжо плюшка, гэта ўжо дасягненне. Да, мог и не пережить, кстати. Я стрымлю ўжо больш за 6 гадзін, таму давайте. Усім дзякуй, што прыйшлі. 6 часов стримишь, ты сумасшедший? Так, гэта правда. Положительно, положительно. Вось, Сколько ты за стрим Что? Сколько ты за стрим обычно денежек зарабляешь? Звычайна я 0 зарабляю. Вось, напрыклад, за сёння у мяне ніводнага донату не было. Грустно, грустно, грустно. Але ёсць людзі, якія данацяць на некалькі месяцаў наперад, таму як бы я не унываю. Вось. Давайте, да пабачэння ўжо тады. Усім добрай ночы. Добрый, добрый, а тебе спокойной ночи. Дзякую. Это, ну ладно, похуй. Я хацеў сказаць, што у яго будзе магчымасць потым паглядзець стрым у запісе. Я зрабіў гэта, я спаймаў IRL момант на стрыме. Ледзь не страцілі чальце канфы. Вось гэта было б, канешне, сумна.
Ось, ну ладно, тады давайте таксама дзякую усім, хто сёння глядзеў, хто пісаў каментары. Не забывайце ставіць падабайкі на трансляцыю. Не забывайте подписываться на YouTube канал, на Twitch, на Kik, на Telegram, на Patreon. Долучаться до серваков у Дискорде. Подписывайтесь, долучайтесь докладней до нашей платной конфы у Телеграме. На инсту мою можете подписаться и на Твиттер так само. Здаецца ўсё. І данатьце, калі у вас ёсць свабодныя грошы. Усе спасылкі ў апісанні. Усім дзякую за сённяшнюю трансляцыю і да пабачэння на наступным тыдні. Давайте усім добраніч.